У эфіры Радыё Свабода, з вами Валер Каліноўскі, вітаю вас, і мы вядзем жывы рэпартаж з кіеўскага скверу Менску, дзе сёння адбываецца святочны канцэрт мітынг з нагоды 101 гадавіны абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі, Дня Волі. Менск сёння прымае эстафету ад Горадні. Учора ў Горадні некалькі тысяч чалавек у Калоскім скверы пачалі святкаванне Дня Волі, угодкаў незалежнасці. А сёння ў Менску іншая частка дэмакратычнай супольнасці наладзіла як бы альтэрнатыўнае, але ў працяг такое святкаванне, ну, крыху бы канкуруе, ну, але насамрэч нельга пра гэта сказаць, таму што все імкнуцца, і арганізатары ў Горадні канцэрта, і тут, годна адзначыць вялікае свята. Хацеў бы звярнуць увагу і прайсціся спачатку па так, як прыходзяць людзі сюды на святкаванне. Прашу аператара, калі можна, паказаць, як заходзяць людзі і як адбываецца удзел у гэтым святкаванні. Мы бачым, што вакол пляцоўка кіеўская сквера агароджаная турнікетамі адмысловымі, па вуглах стаяць міліцыянты у форме, а не і стаяць яшчэ без формы. І вось ёсць некалькі такіх пунктаў уваходу, чэкпоінтаў такіх, дзе правяраюць, пабачце, вельмі шчыльна правяраюць, і курткі просяць расшпіліць все, што ёсць у кішэнях, нагавіцы і так далей. Даволі марудна это ідзе праверка, як нібыта як бы людзі сапраўды не на свята ідуць, а збіраюцца нешта іншае, пры тым што побач людзі ходзяць і ніхто іх не чапае. Міліцыя, паслугі міліцыі, дарэчы, каштуюць некалькі тысяч рублёў, за іх арганізатарам трэба будзе праз 10 дзён заплаціць, таксама як і паслугі камунальнікаў. І вось людзі, прайшоўшы гэтыя чэкпоінт, могуць ўжо далучыцца да святкавання. Якім чынам? Ну, напрыклад, яны могуць сабе нафарбаваць аквагрым, бел-чырвона-белы сцяжок ці сэцайка. Скажыце, калі ласка, ці шмат ужо да вас звярнулася? Ну, чалавек 10, пэўна. Можа, болей трохі. А як вас завуць? Надзея. А вы святкуеце ці працуеце? І святкую, і працую. А ўвогуле ваша такая самастойная ваш бізнес ці гэта просто вот вы прадпрымальнік, ці як вас статус? О, я рамеснік. Рамеснік, раблю яшчэ сувеніры і працую так, аквагрым раблю. Так, добрага бізнесу вам і свята таксама. Ну, я не буду маляваць, хаця, конечно, хацелася б. Вось. Калі хто намаляваў, і можна тут яшчэ купіць сабе розныя сувеніры беларускія з пагоняй. Вось, пабачым кубачкі, цішоткі, дыскі. На тым баку выдавецтва «Архэ» прапануе вельмі вялікі набор літаратуры беларускай, гістарычнай, пазнаўчай, кнігі, часопісы, слоўнікі расійска-беларускія, матэрыялы, якія выйшлі ў іхным выдавецтве. Вось Валер Булгакаў тут непадалёку. Валер, вітаю вас са святам. Скажыце, што цікавага, можа, што новае? Вот бачу, «Наша гісторыя». Ну, выйшлі тут свежыя нумары часопіса «Наша гісторыя» і свежы нумар часопіса «Архэ». Так апынулася, што яны абодва маюць Тадэвуша Касцюшку на вокладцы. То гэта тое, што вот, як мы бачым, просто цяпер выклікае вялікае зацікаўленне чытачоў. А апрача гэтага у нас, як заўсёды, новыя кнігі на кантраверсійныя, спрэчныя тэмы. Вось, беларускі партызанскі рух падчас Другой сусветнай вайны, вайсковыя фармаванні беларускія падчас утварэння дзейнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. І хачу таксама звярнуць, што толькі ў нас самая грунтоўная манаграфія, прысвечаная, власна кажучы, сённяшняму святу. Гэта манаграфія беларускай даследчыцы з Беласточчыны Дароты Міхалюк «Беларуская Народная Рэспубліка 18-20 для вытокаў беларускай дзяржаўнасці». Ага, так, такім чынам, насярод гэтага вялікай колькасці розных кніжак ёсць таксама і прысвечанай Беларускай Народнай Рэспубліцы. Валер, вы вчора працавалі ў Горадні? Скажыце, як учора гандаль прайшоў? Ну, гандаль вельмі паспяхова. Трэба сказаць, што учора Гародня нас сустрэла, апрача таго, што сонечным цёплым дзянёчкам, вялікім папросту. вялікімі натоўпамі моладзі. І адно з найлепшых уражанняў учорашняга мерапрыемства ў Гародні палягае ў тым, што, ну, па маіх прыкідках, працэнтаў 70-80 наведнікаў гэта была моладзь ад 15 там і да 28 гадоў. І гэта тая група, якую вельмі, ну, фактычна нерэальна зачапіць, жывучы пастаянна, напрыклад, у Менску і працуючы тут у Менску, ў ваколіцах. І мы учора мелі жывы кантакт і вярталіся ў Менск з грузам, які значна стаў меншы ў параўнанні з тым, што мы вывозілі з Менску туды, ў Гародню. Ну, пакуль яшчэ не будзем параўноўваць Менск і Горадня. Так. Будзем спадзявацца, што будзе не горш у Менску, чым у Горадні. Вось, ну, хто ўжо сабе намаляваў там аквафрэшам бела-чырвона-белым і купіў кніжку па гісторыі БНР, можа яшчэ і падысці і апрануцца. Давайте мы пабачым, што і хто нам прапануе. Вельмі цікавыя адзенні, спагоні, куртачкі всякие вось з вышыванкай. Чыё гэта, хто гандлюе? Это ваше? Не. А хто прадае такія прыгожыя? Гаспадара, можна на одну хвіліну, гаспадара? Я перапрашаю, бізнес вас перапыняю, ну, але давайте мы яго як бы прарэкламуем. Так, што гэта і хто вырабляе? Я сам вырабляю. Шыеце сваімі рукамі? Да, своими Як вас руками. зовут? Дима. Дмитрий. Дмитрий Валерьевич. Фірма, Да. як называецца? Костик, просто Костик, и все. Моя фамилия Костик. Дима Костик, прыватны прадпрымальнік, шые. Што гэта, курткі? Да, это куртка-байка. То есть получается, да, с натуральной подкладочкой идет, капюшончик отстегивается. Гэта вы спецыяльна да свята прымеркавалі такі И до свята, и на вот так, так же продаю. На Это фестах. можна будзе На фестах. кожны дзень купіць. Да, можно купить. А дзе вы прадаеце? В основном в торговом центре, где ремесленники продают свою, выставляют продукцию, там и мы продаем. Это там торговые центры, как галерея, Арена Сити. Вот. Ну, Ясна. І вось гэта якраз на такое надвор'е, якое сёння ў Менску, добра падыходзіць, так? І гандаль ідзе добра. Да, ну, хотелось бы лучше. Са святам вас, яшчэ толькі пачатак Спасибо, свята, да, удачы, добрага гандлю вам сёння. Так, калі апрануўшыся ў такую як бы куртку батнік з пагоняй, можна яшчэ пайсці шапку купіць. Давайте паглядзім, ці ёсць якія цікавыя шапкі. Ёсць шапкі. Вецер сёння ёсць, шапка бы не пашкодзіла. Так, шапкі з пагоняй, кубачкі, розная цікавая атрыбутыка да свята, вокладкі для пашпартоў. Так, бачыце, значит, кошельки, нешта у мяне самога такі падобны, відаць, вашай вытворчасці. Добрый дзень, раскажыце, што вы прапануеце святочнага? Все для годнага святкавання нашага свята. І значыкі, і сцяжочкі, і нейкія аксесуары в аўто. Все для того, каб заўтра беларусы маглі начапіць нашу сімволіку і паказаць, што гэта наше свята. То бок мы лічым, што варта і ў машынах, і з вакон, з балконаў вывешваць сцягі, трэба паказваць, што гэта наше свята, што мы хочам яго святкаваць і будзем святкаваць. Скажыце, калі ласка, як вас зовут? Сергей. Сергей, а ваша фірма ці прадпрыемства? Крама «Князь Вітаўт», мы з Берасця, і «Князь Бай», наша інтэрнэт-крама, дасылаем по всім свеце, так што раім звярнуць увагу. Сергей, у вас такая Гэта наша вытворчасць, лідар продажаў у Берасці, вось, ну і ўжо мінчукі таксама. Гэта натуральная вышыўка, вось. Я пра тое, што намалявана на вашай майцы, звярнуў увагу. Это ж автозак, сімвал Беларусі. Ну так, конечно. А вы там ездили? Не даводзілася і спадзяюся, не давядзецца. А ну а чаму вот вы лічыце, на такое свята? Ну, дарэчы, вельмі часта на гэтым свяце 25 сакавіка, дзень Волі, у Менску вот такія атрыбутыка была. Ну, ведаеце, вось, напрыклад, у мінулым годзе мы вельмі шмат паездзілі па фестывалях і ў тым ліку былі на славянскім базары, дзе мы не заўважылі. Заўважылі шмат нецвярозых людзей, але ж не заўважылі аўтазакаў чамусьці. Былі на той жа камяніцы, дзе ўсе культурныя людзі ходзяць у вышываначках з дзеткамі маленькімі, шмат турыстаў, і там, здаецца, ці адзін, ці два аўтазакі былі. Таму, ну, гэта ўвогуле дзіўна, чаму так адбываецца і чаму, ці гэта адмыслова для запалохвання нейкага робіцца. Ну, то бок не ведаю, але на ўсіх святах гэты транспарт ёсць. Ну, таму запрашаем в Беларусь. Дзякуй вялікі. Кнігарня, крама «Князь» з Берасця прыехала ў Менск. Князь Вітаўт адзначыць Дзень Волі і прапанаваць сваю прадукцыю. Ну так, і мяне здзівіла крышачку папулярнасць гэтай майкі, на якой намаляваны аўтазак. Вось сімвал твой, забыты краю родны, вялікі МАЗ аўтазак. Ну, дарэчы, тут в аколіцах ёсць таксама аўтобусы, хіба я не бачыў такіх вялікіх мазаў аўтазакаў. Ось, але аўтобусы з АМОНам, з міліцыяй прыехалі, як кожнае свята, такая атрыбутыка суправаджае, а часам і выкарыстоўваецца ў транспартных мэтах. Ну вось, напрыклад, 2010 годзе такі транспарт. Ну і літаральна яшчэ 2 гады это адбывалася, прыблізна такія арышты і затрыманні, перашкаджанне святкаваць. Вось, але апошнія 2 гады, у мінулым годзе, калі было 100 гадоў Беларускай Народнай Рэспубліцы, было вялікае свята каля опернага тэатру, і вось сёлета такое святкаванне адышло ад канфронтацыйная, так бы мовіць, хвалі і уяўляе сабой, ну вот, канцэрт, ну вось, продаж сувеніраў, ну вось, папіць кавы, гарбаты і усюды існыя шашлыкі. Можам паглядзець, вось там прадаюцца шашлыкі, пахне нават ад іх адсюль. «Мінск» написано 2018 на спине, о, полевая водичка. Ну, можа, не будзем да яго падыходзіць, яму бізнес перашкаджаць. Зато звернем увагу на тое, што ёсць цікавыя паштоўкі з партрэтамі Гедыміна, Альгерда, Кейстута, Вітаўта і іншых вялікіх князёў, нашых старажытных уладароў. Гістарычныя цікавыя паштоўкі прадаюцца, мапы. Станіслаў Манюшка, 200 гадоў сёлета адзначаецца, можна купіць як календар ягонай памяці. А гэта што, карты для гульні, 100 гадоў БНР. Вось, якія цікавыя сувеніры нам прапануе. Зараз мы спытаем, хто это нам прапануе такія цікавыя сувеніры. Як вас? Выдавецтва «Тэхналогія», Марія Кавальчук. Вось яшчэ сувенірныя значкі мы толькі вось надоечы зрабілі з нашымі славутымі асобамі: Скарына, Касцюшка, Хаткевіч, Леў Сапега, Міндоўг. Гэта вось першая партыя, далей працягваць будзем. Слухайце, Міцкевіч, вельмі цікавая кніга, так? Так, ну але гэта ўжо даўно выйшла у нас. Ну, вы да, гадалі дзе? Добра. Але мы вас рэкламуем, вы не Не, мы за тут. купляйце беларускія кнігі. Так, я б сказаў, вярну да чытачоў і слухачоў. Наша Радыё Свабода, наша стрыма на сайце Радыё Свабода і Ютубе. Кнігі выбар вялікі. Сказаў, што не все з іх я прачытаў асабіста. Ну, пасля стрыму, магчыма, што-нибудь куплю. Так, і яшчэ хіба, ведаеце, калісьці 100 гадоў, 101 год таму было свята беларускага значка у Менску. Это такое, ведаеце, паўсюдна, па ўсім горадзе праналі беларускія значкі. Вось, і весь горад быў такі беларускі. І вось зараз хтосьці нам таксама прапануе нейкую такую акцыю з беларускімі значкамі, але бел-чырвона-белымі, ну, але не толькі. А вы скажыце, это вы самі зрабілі ці купілі? Раскажыце, што вы зрабілі беларускае? Ручная работа. Ручная работа. Гэта можна насіць як брошку, можна насіць як значок. Вось гэта вышытыя. Это ваша вышыўка. Это моя вышыўка, так. І вось яшчэ такія вышываныя майкі. Скажыце, а вот гэту зорачку, колькі яна каштуе? Эта зорачка 4 рублі. 4 рублі. А можна я сабе куплю? Я думаю, што на свята такую прыгожую зорачку. Зорка счастья белорусская. Давайте я возьму вас за 5. Может, не вот эту. И з умовай, што вы мне прышпіліце. Добра, то свята, а у мяне няма такой прыгожы значок. А вы, кто-нибудь уже купил у вас, не? Вы першы. О, это ж добрая прыкмета, калі мужчына першы пакупнік. Ну, кішэню можаце пакласці, а і мне прычапіце мне дзе-нибудь сюды, калі ласка, так? І я буду таксама, як. Ну, бо у мяне таксама святочны настрой сёння, прыгожы я дзень, каб было бачна, што я святкую беларускае. Так? А так вы ўвогуле сёння зусім зорка будзеце. О, так, дзякуй вялікі. Ага, а з вамі мы яшчэ не пагаварылі. Валер Каліноўскі, Радыё Свабода. Мы ў прамым эфіры, мы паказваем, як святкуе Менск Дзень Волі. Так, не, это калі ласка, это вам для пачатку. Так, у вас уже я не куплю, толькі інтэрв'ю з вамі можна. Але у вас таксама файныя значкі. Хто гэта зрабіў? Гэта мы з мужам вырабляем. Мяне завуць Александра Звездзянкова, і я прадстаўляю свой праект беларусам кропка бай. Учора мы былі на БНР у Гародні, таму Я сёння так пару гадзінак патанчу, папляшу, папяю і паеду да хаты. А вы з Менска, не? Не, я з Бешанковіч. Бешанковіч. А скажыце, калі ласка, як гародні гандаль прыйшоў? Вельмі добра. Раскупілі? Канешне, вось. Для Менску мала засталося. Канешне. А што ў вас за шапка такая цікавая? Гэта энергія космоса. А так я гляджу за ўсімі. Дзякуй вялікі, вельмі прыемна было з вамі пазнаёміцца. Што вам космас гаворыць? Усё будзе добра. Жыве Беларусь. Жыве. Ну, бачыце, нам гарантавана добрае свята. Космас нам сказалі, што і надвор'е будзе добрае, і святкаванне добрае, а неўзабаве і гурты музычныя пачнуць сваю частку праграмы. Вось. Ну, мы прыйшлі, так, на это, конечно, может есть. Шашлыкі, я бачу, добра разыходзяцца. Сцяжкі чырвона-белыя, не горшы значкі святочныя. Так, ну, на шашлыках засяроджвацца мы не будзем. Это заўжды кожны па паху можа знайсці. Давайце падыдзем да гэтай часткі пляцоўкі Кіеўскага скверу святочнай. Гэта, так бы мовіць, палітычны куток. Тут палітычныя партыі, арганізацыі, якія з'яўляюцца заяўнікамі, ініцыятарамі і арганізатарамі гэтага святкавання. Вось яны тут прадстаўляюць свае палітычныя праграмы, сваю сімволіку. Вось першая это у нас якая, сацыял-дэмакраты тут ці хто у нас? Так, о. Павел Северинец тут. Павел, это беларуская хрысціянская дэмакратыя тут. Так, ну, добры дзень, вітаем са святам вас, спадар Павел. Скажыце, калі ласка, ну вот, ну там значки прадаюць, там кніжкі, а вы что? Кніжкі, збіраем ахвяраванні на свята бел чырвон-белыя сцягі. Ну і рыхтуемся выступаць таксама. А тут што звычайны чалавек можа, апрача кніжак, яшчэ з вамі запісацца ў партыю? Запісацца ў партыю, ён можа ахвяраваць на Дзень Волі, ён можа набыць бел чырвон-белы сцяг, атрымаць сцяжок з партыйнай сімволікай, далучыцца да нашых кампаніяў абарону жыцця ці супраць алкагалізму. Скажыце, калі ласка, як вы ж адзін з арганізатараў, як ідзе збор грошай? Ці хопіць расплаціцца прынамсі з міліцыяй? Прынамсі з міліцыяй хопіць, але тут яшчэ і ганарары музыкам, тут яшчэ і арганізацыя сама, трэба больш. Таму запрашаем ахвяраваць. А на гэты момант 20%, 30, колькі сабралі? Каля 30, здаецца. А нейкія бізнесоўцы не падтрымліваюць? Не, бізнесоўцы таксама падтрымліваюць, але, можа быць, не так добра, як хацелася б. Таму запрашаем прыходзіць і далучацца. Скажыце, а што заўтра плануецца ў Менску? Будзе якраз 25 сакавіка. Ці будзеце вы што-небудзь як партыя, як лідар? Ну, я буду ў Курапатах, таму што ў нас абарона Курапатаў вырашыла ўзмоцненую варту на 25 выставіць. Там у Курапатах адбываюцца вельмі кепскія падзеі. Ну, а некаторыя лідары, я ведаю, што будуць у цэнтры з ускладаннем кветак. Ага, дзякуй вам вялікі. Дзякуй. Павел Северынец распавёў, што ён прапануе удзельнікам сённяшняга святкавання, ягоная партыя. Ну, купіць кніжку, взять бел-чырвона-белы сцяжок, запісацца ў партыю, унесці так, падпісацца супраць дзяржавы, вось там прапануюць. Ну, там ёсць подпісаў супраць дзяржавы з Расіяй. Ну, відавочна, это ультыматумы Медведева, Пуціна, якія вымагаюць ад Беларусі падзяліцца з Расіяй часткай суверэнітэту. Так, і партыя хрысціянскай дэмакраты выступае супраць. Вось ідзе яшчэ адзін арганізатар. Я папрашу два-тры слова. Мы прыйшлі да вашай намёту. Скажыце, калі ласка, як ідзе, значыцца, збор грошай, як ідзе арганізацыя, ці няма ніякіх праблем з міліцыяй, з пажарнікамі? Ну, з раніцы былі праблемы в том, что справитесь, я вас верю. Сёння была праблема ў тым, што МНС не прысутнічаў на сустрэчы ў Мінгарвыканкаме, таму яны прыйшлі, кажуць: «Дзе вашы вогнегасільнікі?» То бок аператыўна прыйшлось ехаць, набываць пад сцэну, там, дзе ёсць электрычныя вось гэтыя кропкі, таму мы аператыўна гэта вырашалі. Ну а як атмасфера? Сонца, гэта самае галоўнае, дажджу няма, хмар няма, людзі прыходзяць, і я думаю, значна будзе больш, таму што пакуль толькі першы гурт, вось, і нават першы чалавек, які прыйшоў на гэту пляцоўку, ён сказаў, што хоча ўступіць і далучыць да нашай партыі, і гэта прыемна. Таму Ну так добрага святкавання, падвядзем вынікі крыху пазней. Дзякуй вялікі. Ігар Барысаў, значыць, лідар беларускай хрысціянскай дэмакратыі. Вось. Ну, а вот хрысціянская дэмакратыя вось не толькі можа збірае і запісвае, яшчэ і гарбатай і кавай частуе удзельнікаў святкавання. Ну, падыдзем, як замёрзнем тады. Ну, але ў Менску сапраўды цёпла і прыемна. Вось, так што надвор'е спрыяе святу і святочнаму настрою. Так, «Рух за свабоду», яшчэ адзін удзельнік вот этой арганізацыі свайго свята і таксама арганізацыі сваёй такой палітычнай часткі праграмы. «Рух за свабоду» прапануе што? Розныя паштовачкі. Так, дзякуе дзеду за Беларускую Народную Рэспубліку, і дзеду, і прадзеду, канешне. Вось, і раздае інфармацыю, якая прысвечаная святу. Можна мне что-нибудь такое взять, ваш «Рух за свободу». И стужечки такие чырвона-белыя у вас еще есть. А это что такое? Можна удзельнічаць у латарэі, так? Так. І прыз сцягнуць. Добра, так я не паспяваю, а можна проста без запаўнення паспрабаваць? Добра, пазней падыйду, запоўню, пабачу. Ага. Ад паштовачка. А, і накіраваць кого-нибудь віншаванне. Добра, я хіба, ну, можа, цесця павіншую. Сёння за пошту пайду, на марку прыклею і павіншую, як да заўтра дойдзе на дзень-два. А, добра, так, марку наклеім. Ну, бачыце, цікавыя вы прапанавалі рэчы і мяне зацікавілі. А пра прызы потым падыйду. Так, это «Рух за свабоду» таксама прапануе паўдзельнічаць актыўна, інтэрактыўна, спрабуе прыцягнуць таксама новых удзельнікаў. Так, і, відаць, это апошняя з палітычных сілаў, якія тут прадстаўленыя на гэтай вуліцы партыйных. Это Аб'яднаная грамадзянская партыя. Аб'яднаная грамадзянская партыя нешта арыгінальнае прыдумала. Вось, яна прапануе зрабіць сэлфі у якасці вершніка на пагоні. Ну, як я выглядаю? Нормально, так? Сэлфі ёсць, так, супер, дзякуй. Вось. Тут і я бачу Анатолія Лябедзька, лідара этой партыі, і бачу іншых актывістаў. Ну, а вот папулярнасцю пасля мяне пачалі здымацца людзі на пагоню. 100 гадоў БНР, ну, на сёння уже 101 год БНР. Аб'яднаная грамадзянская партыя. Ну, тым часам ужо пачаўся канцэрт. Вось, і спяваюць гурты, я, канешне, выбачаюся, можа, я не ўсіх ведаю, НРМ то я дакладна ведаю. А тут зараз, канешне, як і в горадзе, новыя, маладыя, цікавыя гурты прыехалі і выступаюць. Першы выступае менскі гурт «Водар». Ну, я, шчыра кажучы, яшчэ не ведаю хітоў. Давайце паслухаем. Вось, давай паглядзім, які натоўп сабраўся. Ну, даволі шмат людзей. Вось. Улічваючы, што это не цэнтр Менска, што это такі спальны раён Менска, недалёка ад знакамітай плошчы Бангалор. Вось, Кіеўскі сквер літаральна адзін прыпынак. Вось каля кінатэатра «Кіеў», тут непадалёк помнік Тарасу Шаўчэнку. Добры дзень, са святам, са святам. Віншуем вас. Калегі вітаюць у нас па дарозе са святам, а мы працягваем нашу працу Радыё Свабода ў жывым эфіры на менскім свяце да Дня Волі, свята незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Роўна 101 год таму ў Менску была ўхваленая трэцяя ўстаўная грамата, якая абвясціла незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі ў этнічных, этнаграфічных межах беларускага насельніцтва. Давайце крыху паслухаем, можа, это сапраўды новы цікавы гурт «Водар». Дзякуй вялікі. Самае дзіўнае, мабыць, у беларусаў той, што звычайна. У беларусаў усё вельмі проста і звычайна. А можа, і не, не ведаю. Не? Да? Не, дзякуй. Наступная песня, не ведаю, спадабаецца вам ці не, таму проста мы пачнем граць. Зійшла земля навокал мяне, пануе спакой. Сышлі над табой. Ночы цемра віруюць наўкол, сны хаваюцца пад коўдрай з табой. Птушкі замоўклі, замерла ўсё, спяць усе, як малое дзіцё. Усе паснулі, сціхла ўсё, сонца буйное дасць развіццё, калі раніцою пачнецца жыццё, каб зноў заснуць і забыцца пра ўсё. Выйдзі на вуліцу, сябра ты мой, паглядзі на месяц, на зорачны столь, паглядзі на неба, пад ім ты постой, глыбока ўздыхні, як тут пахне расой. Сінічкі ляцяць насустрэчу табе, дотык начны турботы скрадзе, водар расы распаўзецца ў сне у краіне, дзе няма месца слязе. Усе паснулі, сціхла ўсё, сонца буйное дасць развіццё, калі раніцою прачнецца жыццё, каб зноў заснуць і забыцца пра ўсё. Сціхла ўсё, дасць развіццё, калі раніцою прачнецца жыццё, каб зноў заснуць і забыцца пра ўсё. Сціхла ўсё, сонца буйное дасць развіццё, калі раніцою прачнецца жыццё, каб зноў заснуць і забыцца пра ўсё. Я ўсё хацеў пытацца, ці не заснулі вы ад песенак пра ночку і такіх лайтовенькіх песенак. Добренька. Ведаеце, чым можна ганарыцца? Ганарыцца можна хаця бы і тым, беларусам можна ганарыцца хаця бы і тым, што ў нас самая прыгожая мова. Можа, не самая прыгожая, але для мяне самая прыгожая. Усе кажуць, што самая-самая. Але яшчэ больш ганарова той, што можна нарадзіцца хлапцом у Беларусі і ведаць, што ў Беларусі самыя прыгожыя дзяўчынкі. Ось. Наступная песня будзе кавер на Стаса Михайлова з праграмы зараз, шоу-праграма, якая называецца «Для милых дам». Конечно, жартую, але штосьці з гэтага плана, з гэтага жанра. Весна, весна. Ты приди ко мне весной, кветкаю приди. Ты приди ко мне росой, натхненнем напои. Нагадай мне, як б'ецца агонь у сэрцы, як калісьці вясной. Ты спявала са мной. Як калісьці вясной. Ты лятала са мной. Ты приди ко мне землей, Со мной. Я зимой. Это были мы с тобой. У нас тут лакальны жарт, прабачце. Добранька. Так як мы А сярод іх я бачу гарадзенца Вадзіма Саранчукова. Добры дзень! Са святам вас! Взаимно, дзякуй. Гэта арганізатар гарадзенскага свята. Ну, відаць, дзень як на менскім свяце падвесці ягоныя вынікі. Сколькі было людзей, сколькі было прададзена бел-чырвона-белых сцягоў, як прайшлі канцэрты, як паводзілася міліцыя. Скажыце, калі ласка, задаволеныя? Я задаволены. Адзінае, што я б не стаў называць святы гарадзенскай ці менскай Беларусі. Я абсалютна перакананы, што такія святы, як у Менску, як у Гародні, павінны быць у кожным горадзе як мага шырэй. Наконт гарадзенскага свята на сённяшні дзень я задаволены. Тэхнічны момант, который мы ставили перед собой, это 4 дні падрыхтоўкі, которые у нас были, мы выканалі. То бок быў фудкорт, была і продаж сувенірнай прадукцыі, быў выдатны канцэрт, былі выступы са сцэны, настрой у людзей быў проста цудоўны. Надвор'е, может быть, это я привез у Менск надвор'е, потому что ў Гародні учора было выдатна, сонца. Сёння ў Менску таксама, не гледзячы на прагнозы, таксама свеціць сонца і вельмі цёпла. Я вельмі, вельмі рады, вельмі выдатнае мерапрыемства. Я задаволены, што прыехаў сюды. Можа, выступіце са сцэны з вітаннем ад гарадзенскага свята да менскага? Ну, гарадзенцы мяне не ўпаўнамацвалі, не паўнамочылі выступаць на сцэне. Таму, як звычайны беларус, я проста святкую Дзень Волі. Ну, а якія падказкі арганізатарам ад вас? Усе людзі вельмі дасведчаныя. Я думаю, што мае падказкі нікому не патрэбныя. Дзякуй вам вялікі, са святам. Дзякуй вам. Ну, бачыце, і нават гарадзенцы прыехалі. Учора мінчукі ехалі на гарадзенскае свята, а сёння гарадзенцы на менскае, бо гэта, як сказаў Вадзім, агульнае свята беларусаў, Дзень Волі, Дзень незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Ужо 101 год Беларуская Народная Рэспубліка адзначае сваё, часам святочна, часам, скажем так, у нейкіх бойках з міліцыяй, часам пад акупацыяй. Ну, але на сёння гэта свята, свята і для Менска, і для Горадні, і для Бабра, і для Вільні, дзе ўчора адбывалася святкаванне, і для Варшавы таксама, і ў іншых месцах, дзе жывуць беларусы. Вось гэта другі чэкпоінт на прыступках кінотэатра «Кіеў». Там таксама, бачыце, ёсць невялікая чарга, людзі працягваюць ісці сюды на свята і з дзецьмі, і старэйшае пакаленне, і маладзейшае пакаленне. Вось, пік, магчыма, яшчэ наведвальнасці яшчэ не наступіў, яшчэ ў нядзелю, можа быць, даўжэй людзі спяць. Вось, ну, але пляцоўка перад кінотэатрам у гэтым скверы ўжо запоўненая, шмат бел-чырвона-белых сцягоў, партыйных сцягоў, нацыянальных сцягоў. І ёсць арганізатары. Тут адзін з іх, учора мы гаварылі, Юрась Губарэвіч. Можа, мы яго спытаем. Можна, Юрась, вас са святам павіншаваць ужо са сцэны? Учора вы былі ў жывым эфіры, калі мы вялі стрым з Горадні, распавядалі пра свае пляны. Ну як, больш-менш рэалізоўваецца тое, што запланавалі? В прынцыпе, так. Пляцоўка добра абсталявана, ёсць фудкорты, ёсць рамеснікі, намётавы гарадок арганізатараў. Я гляджу, што людзі падцягваюцца, падыходзяць. На дадзены момант можна сказаць пра недзе 1500 чалавек, якія ўжо бяруць удзел. Но это фактычна толькі пачатак, бо это першы гурт. Агулам праграме у нас будзе 6 гуртоў, і само мерапрыемства працягнецца як мінімум да 6:30 вечара. О, мы будзем з вамі гэты час, калі будуць выступы, канцэрты. Ну скажыце, але палітычная частка, скажем так, ці не падвісае на канцэрты, фудкорты? Палітычная пачнецца літаральна зараз, пасля выступу першага гурта. Мы рыхтуемся выйсці на сцэну. Як арганізатары таксама паміж іншымі гуртамі будуць выступы прадстаўнікоў грамадскасці, мастакоў, нават двух дэпутатак палаты прадстаўнікоў са сваім пасланнем, з віншаваннем з Днём Волі. І будзе прынята напрыканцы рэзалюцыя. А, ну так яшчэ і, скажем, значная палітычная частка, таму што вы хочаце гэтым дасягнуць чаго? Гэтым святам? Мы канцэнтруемся на пытанні незалежнасці Беларусі, тых пагрозаў, якія зараз ёсць. І мы гатовы казаць пра гэта адкрыта. Тут не трэба заплюшчваць вочы на агрэсіўную палітыку ўсходняга суседа, не трэба думаць, што сённяшняе кіраўніцтва здольнае быць абаронцам незалежнасці. Гэта ўсё мы павінны казаць беларускаму грамадству і разам з грамадствам прымаць рашэнне, што рабіць у такіх умовах. Дзякуй вялікі. Юрый Зубарэвіч рыхтуецца з іншымі палітыкамі, арганізатарамі гэтага святкавання. І як толькі закончыцца выступ першага гурта, давайце мы слухаем гэты выступ і пачакаем палітычную частку гэтага свята, мітынга, які абяцаюць нам, што будуць дэпутаткі апазіцыйнай палаты прадстаўнікоў нават. Зоймем лепшае месца, каб было лепш бачна. Смяяться бязгучна з астатняга свету, бо быццам павінен зусім іншы свет. І бясконца шукаць, не губляючы мэту, бясконца стары сцерагчы. А рэкі ў нізінах вядуць толькі ў вырай, але сцеражыся ты гэтых дарог, бо панны лясныя дачкі небасхілу за вырай, за гэты тваю вып'юць кроў. Лясах тых вядуць толькі ў вырай, дзе наша свабода, дзе край зямлі шырай. Сцеражыся, вандроўнік, ты гэтых лясоў, за вырай, за свой тваю вып'юць кроў. Дзякуй. Сябры, гэта быў гурт «Водар». Вашы апладысменты не смалкаюць, яны працягваюцца, маладыя хлопцы. Усіх з Днём Волі, усіх са святам, добры настрой, добры сонечны надвор'е. І гэта ўсё таму, што сёння сапраўдны праздник, сапраўдны беларускі дзень, дзень волі, сябры. Як настройце ёсць яшчэ разочак, ёсць вы тут ці не? Усім добрага настрою, сябры. У нас пачынае рыхтавацца на гэтай сцэне другі гурт, беларускамоўны гурт. Як яго назва, трышку пазней я вам абвяшчу. Ну а вось у данный момант, на дадзены момант на гэтую сцэну запрашаюцца дэмакратычныя сілы, асноўная эліта дэмакратычных сілаў Рэспублікі Беларусь, а гэта старшыня Беларускай сацыяльна-дэмакратычнай партыі Ігор Барысаў. Апладысменты вашыя! Выконваючы старшыня Аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалай Казлоў. Апладысменты! Старшыня Руху за свабоду Юрый Губарэвіч. Сустаршыня Беларускай хрысціянскай дэмакратыі Віталь Рымашэўскі і Вольга Кавалькова. Са святам, сябры! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Віншую вас са 101 угодкамі заснавання Беларускай Народнай Рэспублікі. І я думаю, першае, што мы скажам разам з вамі, скажам тым людзям, каму сёння не стаяць помнікі на нашых гарадах, але тым людзям, которые з'яўляюцца заснавальнікамі і волатамі Беларусі, ад Канстанціна Астрожскага і Еўрасініі Полацкай да Васіля Быкава і Уладзіміра Караткевіча, скажам ім нашае дзякуй! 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 Але быць іх годнымі нашчадкамі — гэта не толькі ўшаноўваць іх памяць. Быць іх годнымі нашчадкамі — гэта таксама працягваць іх справу, бараніць Беларусь і яе незалежнасць. А незалежнасць Беларусі пачынаецца з ушанавання продкаў, нацыянальных сімвалаў і адраджэння нашай роднай беларускай мовы. Бо той, хто зганьбіць родны сцяг, тое самае, што плюне ў твар свайму бацьку. А хто адмовіцца ад роднай мовы, всё равно, што забудзе родную маці. Таму сёння мы прапануем разам з вамі распачаць кампанію «Наш сцяг, наша мова, наша незалежнасць». І першы крок, который вы можаце зрабіць, далучыцца, паставіць подпіс у абарону бел-чырвона-белага сцягу, у падтрымку беларускай мовы. Каб паўсюль ужо ў 2019 годзе бел-чырвона-белы сцяг быў ушанаваны беларускай дзяржавай і абаронены законам, каб ужо з 1 верасня 2019 года кожны малады беларус мог свабодна абіраць навучанне на беларускай мове. Каб па ўсём свеце, дзе б'ецца сэрца беларусаў, гучала беларускае слова і жыла Беларусь. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Дарагія сяброўкі і сябры, ад імя Беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі Грамады віншую вас з Днём Волі! Жыве Беларусь! Мне, як сацыял-дэмакрату, удвайне прыемней стаяць тут на гэтай сцэне, таму што ля вытокаў Беларускай Народнай Рэспублікі якраз такі стаялі сацыял-дэмакраты. І першы ўрад быў сацыял-дэмакратычным, а аўтарам трэцяй уставной граматы быў сацыял-дэмакрат Антон Луцкевіч. 101 год таму бацькі-заснавальнікі Беларусі думалі пра тое, што Беларусь будзе дэмакратычнай дзяржавай. Дэмакратычнай дзяржавай павінны адбывацца свабодныя і справядлівыя выбары. На жаль, мы ведаем, у якой дзяржаве мы жывем, і пра гэта казаць не выпадае. Адзіная магчымасць, як дамагацца гэтага, гэта больш актыўна ўдзельнічаць у кампаніі назірання за выбарамі. Гэта больш прынцыпова адстойваць сваю пазіцыю, свой выбар. І што трэба сказаць на канцы? Жыве Беларусь! Далучайцеся да нашых палітычных арганізацый, будзьце больш прынцыповымі, і разам мы можам змяніць нашу будучыню. Будучыня за намі! Жыве Беларусь! Прывітанне, сябры! Віншую усіх з сённяшнім святам, з такім сонечным надвор'ем. І незалежнасць, як казалі мае калегі, гэта Таксама незалежная судовая сістэма. Гэта калі чыноўнікі абараняюць і прадстаўляюць нашы з вами інтарэсы. Незалежнасць — гэта калі міліцыя з намі, калі яна нас абараняе, а не катуе. У гэтым ёсць незалежнасць нашай краіны. Незалежнасць — гэта таксама годнае жыццё нашых сем'яў. Незалежнасць — гэта калі кожны пенсіянер у нашай краіне можа дазволіць сабе годны лад жыцця. Незалежнасць — гэта калі і жанчыны, і мужчыны ў нашай краіне маюць роўныя правы і абавязкі. Незалежнасць складаецца з вялікай колькасці складнікаў. Гэта эканоміка і сацыяльная эканоміка. І сёння, у гэты дзень, калі мы святкуем Дзень незалежнасці нашай краіны, мы павінны казаць, што незалежныя суды, незалежныя чыноўнікі і все тыя людзі, якія прадстаўляюць нашы інтарэсы, павінны быць з народам. Таму што народ абірае ўладу. І народ — гэта ўлада нашай краіне. Я вас усіх віншую, я жадаю вам добрага настрою. Я жадаю, каб кожны дзень бел-чырвона-белыя сцягі і беларуская мова гучалі паўсюль, каб з кожным днём наша моладзь бачыла перспектыву ў нашай краіне, каб мы не з'язджалі на заробкі, каб мы мелі магчымасць уладкавацца на працу ў нашай краіне. І я вас віншую, усіх абдымаю. Жыве Беларусь! Шаноўныя сябры, дазвольце ад імя Руха за свабоду прывітаць вас з Днём Волі. Гэта цудоўнае свята, і нас ужо тут тысячи, я веру, што цягам дня будзе яшчэ болей людзей. Бо Беларусь жыла, жыве і будзе жыць. Жыве Беларусь! Больш за сотню гадоў таму айцы-заснавальнікі Беларускай Рэспублікі знаходзіліся в вельмі складаных умовах. Распад Расійскай імперыі, нараджэнне бальшавізма. Тым не менш, яны знайшлі ў сябе сілы і волю, каб заявіць пра стварэнне новай незалежнай беларускай дзяржавы. Гэтую надзею яны пакінулі на спадчыну. Дзякуючы гэтаму мы ўжо маем незалежную Рэспубліку Беларусь. Але што робіць сённяшняе кіраўніцтва? Яно першымі крокамі ідзе і здае нашу незалежнасць, наш суверэнітэт. Яно падпісвае дамову аб стварэнні саюзнай дзяржавы з імперскай Расіяй, усходняй суседкай. Яны не пытаюць нас, не пытаюць грамадства, ці хочам мы гэтай залежнасці, ці хочам мы жыць в адной саюзнай дзяржаве, залежаць як палітычна, так і эканамічна. Таму зараз я хацеў бы звярнуцца да вас, і каб вы адказалі на гэтае пытанне, адказалі гучна, каб ваш голас быў пачуты ў Драздах, які адсюль значна бліжэй, чым ад цэнтру Мінска. Ці патрэбна нам саюзная дзяржава са сталіцай Маскве? Ці патрэбны нам расійскі рубель і выбары ў саюзны парламент? Ці можна назваць гарантам незалежнасці чалавека, які падпісвае ганебныя саюзныя дамовы? А ці хочам мы жыць у сапраўды незалежнай Беларусі? Ці хочам мы, каб Беларусь была паўнапраўнай часткай сям'і еўрапейскіх народаў? Ці зробім мы ўсё магчымае, каб пабудаваць незалежную еўрапейскую і дэмакратычную Беларусь? То ці жыве Беларусь? Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Здравствуйте, друзья! Я от имени Объединенной гражданской партии поздравляю вас с этим замечательным праздником. Независимость страны – это прежде всего и безопасность страны, и суверенитет страны. Мы вспомним слова одной из известной песни «Мы, белорусы, мирные люди». Помните, да, такое? Статья 18 Конституции говорит, что целью Беларуси является безъядерный статус и нейтралитет. Безъядерный статус мы уже получили, мы отдали ядерное оружие. Но у нас остались стратегические военные объекты Российской Федерации, иностранного государства. Разве нам это добавляет безопасности, суверенитета и независимости? Нет. Я считаю, что наша задача и требуем Чтобы иностранные базы были выведены. Наша цель не нейтралитет. И нас договор ОДКБ нас совершенно не приближает к этой цели. Друзья мои, мы должны требовать от властей, чтобы выхода из договора о коллективной безопасности. Мы должны требовать вывода иностранных баз с территории Беларуси. Жыве Беларусь! Сябры, давайце моцнымі апладысментамі падтрымаем нашы дзяржаўныя сілы, дзяржаўную моц нашай краіны, нашай роднай рэспублікі Беларусь. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Сябры, усім прыемнага настрою, а мы працягваем. І пад вашы апладысменты ўжо на гэтай сцэне з'явілася беларускамоўная наша родная менская група «Гурт Кас». Апладысменты! І пакуль вот літаральна яшчэ адна хвіліначка, нагадаю. І ад імя арганізатараў асабліва дзякуем за падтрымку Дня волі згуртаванне беларускай моладзі ў Амерыцы. Мы працягваем трансляцыю з Менскага свята незалежнасці, Дня волі з Кіеўскага скверу. Толькі што закончылася палітычная частка, такі мітынг, выступы лідараў пазіцыйных слухаў. Былы лідар, а цяпер намеснік старшыні Беларускага народнага фронту Аляксей Янукевіч. Аляксей, вот скажыце, як вам выступы лідараў, наколькі яны крэатыўныя, наколькі яны сучасныя, наколькі яны адпавядаюць фармату такого свята? Ведаеце, выступы павінны ацэньваць удзельнікі мерапрыемства, таму я не хацеў бы даваць ацэнкі. Я думаю, што Я гэта маю на увазе чыста падача, як бы, на мой погляд, не былі шматслоўнымі, былі уцямнымі і былі дарэчнымі. Натуральна, тыя рэчы, якія былі сказаныя, это актуальныя рэчы, вельмі актуальныя для сённяшняй палітычнай сітуацыі. Так, канешне, тут Як я вы пагаджаюся. святкуеце асабіста гэтае свята сёння? У якасці госця ці ў якасці удзельніка ці арганізатара? Я думаю, что гости и удзельнікі это одно и то же. Конечно, я не организатор. Наше основное святкаванне все ж таки было учора. Сёння такое автопарти. І, дзякуй Богу, выдатнае надвор'е і настрой у людзей, здаецца, таксама добры, таму свята працягваецца і заўтра яшчэ таксама шмат важных рэчаў будзе адбывацца. Трэба пераходзіць, скажем, дэманстрацыяў на канцэрты ў святкаванні Дня волі. Это пазітыўна ці назад всё-таки? Не, у цяперашнім часе гэта пазітыўна і гэта надзвычай важна, таму што дзеля таго, каб мы маглі не залежаць ад уладаў, мы спачатку павінны вось гэтую новую хвалю, асабліва моладзі, якая, можа быць, не так шмат ведае пра БНР, якой трэба яшчэ і смеласці набрацца, і вось гэтага патрыятызму натхніцца. І гэтую менавіта хвалю прыцягнуць, даць ёй умацавацца, працаваць дзеля таго, каб нацыянальная ідэнтычнасць умацавалася. І канцэрты дзеля гэтага это самае лепшае. Канцэрты свята гэта самая лепшая форма, каб прыцягваць новых людзей, шукаць сваю базу. Калі база ўжо шырокая, тады сапраўды адна залежыць не ад уладаў. Рабіць канцэрты, рабіць дэманстрацыю санкцыянаваную, несанкцыянаваную, таму што калі выходзіць 100 чалавек на несанкцыянаваны мітынг, гэта на мінус, гэта ганьба, гэта патрэбна ўладам. Калі выходзіць 100 тысяч, натуральна, то зусім іншы склад. Сёння мы не маем магчымасці выводзіць гэта 100 тысяч, але збіраць тысячы на канцэртах, гэта вельмі важна, гэта тое, што будзе працаваць на будучую перспектыву. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам за святам. Аляксей Янукевіч, удзельнічаў арганізатарам гарадзенскага свята, якое адбылося учора, і яно было такім, можа быць, і не горшым, чым тут. Вось, не хочуць людзі параўноўваць. Чаму? Таму, што гэта агульнае свята. Аляксей Янукевіч гаварыў пра тое, пра што трэба новыя твары, што каб такія канцэрты, такія святкаванні даюць магчымасць прыцягнуць іншых людзей. Давайте мы пройдземся крыху па такіх абапал вось гэта святкаванне, пабачым гэтыя твары. Ці прыйшлі новыя людзі, незнаёмых. На шчыра кажучы, я бачу шмат незнаёмых людзей. Вось пабачым, хто прыйшоў. Вось там яшчэ трэці, чэкпоінт, там працягваюць людзі стаяць у чэргах, прыходзяць і выходзяць, удзельнічаюць у канцэрце, чакаюць сваіх любімых гуртоў. Зараз выступае беларускамоўны гурт «КАС» з Менска. Мы яшчэ вернемся да яго, мы паслухаем, што спявае гэты гурт. Ну вось людзі сядзяць паабапал, нехта паліць, нехта размаўляе, нехта ў прыгожых такіх, вось глянь, які прыгожых там клоунскіх адзеннях. Это, відаць, для дзяцей нешта там наладжваецца, так? Там нешта наладжваецца, куточак для дзяцей, будуць гульні. Мы туды падыдзем, пабачым пазней, як это адбываецца. Дзіцячая частка сённяшняга святкавання. Вось, а вялікі сцяг бачым беларускай хрысціянскай дэмакратыі. Вось, падыдзем, пабачым, што там яшчэ за ім. О, нехта прыйшоў з зялёнымі балёнікамі на гэтае свята. Так, я бачу, яны маюць сцяжок. Сцяжок, написано «Рух Маці 328». Добрый день, добрый день. Вы прыйшлі святкаваць і нешта дэманстраваць? Хто з вас тут? Ну, мы святкуем. Вы святкуеце? Так. Ну и Вы вместе ж лідарка руху, так? Так, да. Расскажите, ну вы пришли святковать. И Ну, что мы и нашу волю изъявлять, конечно, потому как, судя по тому, что 17 тысяч молодого поколения у нас в местах лишения свободы закрыто, то, конечно, мы пришли, наверное, заявить, опять же, и нашему правительству, и нашим депутатам, что все-таки надо изменять законодательство. И, конечно, сейчас, так как к 75-летию готовится амнистия, чтобы и амнистию применить к нашим ребятам, особенно к первоходам и несовершеннолетним. Ну, вы ўжо некалькі разоў сустракаліся ў палаце прадстаўнікоў, у міністэрстве унутраных спраў. Які прагрэс? Ці бачыце вы, ці гатовыя яны на нейкія саступкі ісці, маці? Я думаю, что они готовы. Не так давно у нас проходил круглый стол в Палате представителей. У нас было много и депутатов на круглом столе, и были представители всех, в общем-то, структур силовых и других органов власти. И вы знаете, ну, я понимаю, так мы поняли, что к матерям они все равно относятся довольно таки доброжелательно. То есть вместе мы донесли всю проблему, которая творится, которая отбывается и в местах лишения свободы, потому что тюрьмы, колонии переполнены. И, думаю, вместе, сообща, мы чего-то добьемся. Мы так и сказали, что только, наверное, сообща с государством и идя на какие-то действительно мирные переговоры, на мирный шаг, мы добьемся того, что ребят нужно освободить. Освобождать нужно. Дзякуй вялікі, з Днём Волі вас. Дзякую. Это актуальна. Ларыса Жыхар, лідарка руху «Маці 328», якія дамагаюцца змякчэння заканадаўства, якое карае за ўжыванне наркотыкаў. Прынамсі да тых, хто ўпершыню па няведанні патрапіў, быў злоўлены і вельмі жорстка засуджаны, пакараны. І тое, што, напэўна, яны там не ў беларускіх калоніях, напэўна, яны там не папраўляюцца, гэта не тыя умовы, і працягваюцца вось это руху маці, якія раней і галадалі, і праводзілі галадоўкі пратэста, і выкарыстоўваюць кожную магчымасць легальнай дэманстрацыі сваёй пазіцыі, вядуць перамовы з урадам, з дэпутатамі палаты прадстаўнікоў, і нейкі пачаўся сапраўды рух на тое, каб змякчыць пакаранні па гэтым 328 наркотычным артыкуле. Вот, хаця пакуль што, скажем, даволі нязначныя, і маці незадаволеныя, патрабуюць больш. Ну, трэба стукацца, і, магчыма, удасца нечага больш. Ну, вось, на гэты момант, калі мы вярнуліся зноў на гэтую пляцоўку, дзе палітычныя партыі прадстаўленыя, мы бачым, што людзей стала болей, актыўнасць у гэтых намётах апазіцыйных партыяў аб'яднанай грамадзянскай, руху за свабоду, сацыял-дэмакратычнай партыі, людзі падыходзяць, цікавяцца, бяруць іхнія матэрыялы, магчыма, записываюцца гэтыя рухі, партыі, злучаюцца. Тут ідзецца збор подпісаў у падтрымку беларускай мовы, супраць саюзнай дзяржавы Беларусі Расіі, кампанія ў падтрымку бел-чырвона-белага нацыянальнага сцяга Беларусі, які фактычна толькі на гэтай пляцоўцы дазволены. Калі пайсці далей, выйсці за межы горада з бел-чырвона-белым сцягам, можна быць арыштаваным. А гэта сцяг, пад якім была абвешчана Беларуская Народная Рэспубліка. Гэта сцяг. Белыя колеры. Таму што вопратка беларусаў была белая і была упрыгожаная чырвонай вышыўкай. Фактычна, адсюль паходзіць вот гэты сцяг, які у пачатку 20 стагоддзя беларускія нацыянальныя сілы ўзялі на свой узбраенне. Зараз, хлопцы, хочу пагаварыць вельмі. Ён скарыстаўся паслугай аквафрэш і намаляваў з аднаго боку бел-чырвона-белы, а з другого боку Украінскі. Украінскі сцяг. Да. Скажыце, калі ласка, чаму, што вы хочаце гэтым выказаць? Тым я хочу выказать, что украинцы братский народ, у меня также есть родственники с Украины. И как бы Россия выступает страной-агрессором по отношению к Украине. И, возможно, такая же участь может ждать нас, если она продолжит свою имперскую политику, так сказать. Ну, вот. Но я хочу сказать, что наших народов может быть одна судьба, поэтому нам надо, ну, держаться вместе. А вы студэнт, вы вучань школы? Я школьник. Яшчэ школьник? Да. Вас бацькі пусцілі сюды? Да, пустили. Мои бацькі таких же взглядов. А в школе не говорили, приходить, не приходить? В школе не говорили. То есть можно было свободно выйти? Ну, я думаю, если бы это проходило во время учебного года, сейчас же каникулы, тогда вряд ли бы там что-нибудь не разрешили, организовали бы какой-нибудь сход, например, на хоккей, ну, или так далее. Ну, чтобы школьников согнать куда-нибудь, чтобы сюда они не пришли. Вам падабаецца? Што тут падабаецца вам? Ну, мне, конечно, падабаецца, что много народу пришло сегодня достаточно, но могло быть и больше, и территория достаточно ограниченная. Вот. Добрага свята вам. Вам таксама. Ну, давайце яшчэ пашукаем якіх цікавых маладых суразмоўцаў. Хлопцы, вітаем. Можна вас? Мы ў эфіры Радыё Свабода, ужо мы расказваем, як ідзе святкаванне. Вось вы прыйшлі, скажыце, вы студэнты, вы школьнікі, хто вы? Школьнікі. А дзе вы вучыцеся? В Бобруйску. Бобруйску? Так. А дзе вы ўзялі бел-чырвона-белыя сцягі? Купили у Символбай. А скажыце, што значыць гэты бел-чырвона-белы сцяг? Вы ведаеце? Гэта наш нацыянальны сімвал, які пайшоў ад Вялікага Княства Літоўскага. А вы вот прыйшлі святкаваць з якой мэтай сюды? Проста патусавацца ці паслухаць? Я прыйшоў святкаваць, бо гэта наша нацыянальнае свята, яно звязана з нашай гісторыяй, і, на жаль, такі свят не падтрымлівае наша дзяржава. Ну, але гэта не перашкаджае беларусам годна святкаваць. Вы таксама з Бабруйска? Не, я з Магілёва. Полацку. А як вы сабраліся разам? Ну, як сабраліся, пазнаёміліся ў інтэрнэце. Вы ў сацсетках, так? А з ім я пазнаёміўся на алімпіядзе геаграфіі. Ну, вось, а потым мы даведаліся, што ў нас аднолькавыя гісторыі Беларусі. Ну, і сабраліся, і прыехалі сюды. А скажыце, сярод вашых аднакласнікаў шмат такіх, як вы? Не, на жаль, не шмат. Вы ў меншасці? Так. А вы знаходзіце сабе сяброў па-за школы? Так, знаходзім сяброў, і насамрэч, у нас вельмі шмат тых, хто ў Беларусі. У школе у вас расійская мова навучання ці беларуская? У нас расійская школа. А вам дастаткова вучыць беларускую мову, той, што вы трэба больш факультатыва? Не, калі вучыць беларускую мову ў школе, то будзе, мне здаецца, даволі цяжка размаўляць. Ну, вось я акрамя школы гляджу Радыё Свабода, чытаю артыкулы, гляджу Белсат, чытаю Нашу Ніву, ну, усю беларускамоўную прэсу. Вось. І тады вам дастаткова ўжо беце інфармацыю і практыку ўжывання, чытання беларускай мовы. Так, тады шмат, ну, легчэй пачаць размаўляць па-беларуску. Ну, вы зараз якраз у эфіры Радыё Свабода, мы вядзем жывую трансляцыю на сайце, на канале YouTube, у іншых сацыяльных сетках. А што б вы хацелі больш ад Радыё Свабода, як наш сталы слухач, глядач, чытач? Ой, я не ведаю, бо Якія пажаданні? мне ўсё падабаецца, шмат цікавых артыкулаў, ну, ёсць што паглядзець, і што пачытаць. Заўсёды актуальныя навіны. Ну, мне падабаецца. Спецыяльных заданняў для нас вы не маеце? Не, не маю. Добра, але мы будзем працягваць старацца для таго, каб вам і вашым сябрам было больш магчымасцяў чытаць цікава па-беларуску і глядзець таксама і слухаць. Дзякуй вам вялікі. Вельмі маладыя, прыемныя людзі, школьнікі, якія прыехалі, сабраліся з розных гарадоў, спісаліся праз інтэрнэт, праз сацыяльныя сеткі і разам прыйшлі на гэтае свята. Прыехалі ў Менск. Прыемна было пачуць, што яны слухаюць і чытаюць і глядзяць нашыя праекты ў сеціве Радыё Свабода, Белсат і іншых незалежных СМІ. Но это значит, што мы не дарма працуем, што людзям даем дадатковую і інфармацыю, і погляды, і тлумачым, што важна ведаць у гэты час. Давайте зараз мы падыдзем бліжэй да сцэны. Там выступае гурт КАС, менскі беларускамоўны гурт КАС. Все, што магу, на жаль, пра яго сказаць, можа быць, пазней я даведуся болей. Бачу, маладыя сімпатычныя людзі пяюць на беларускай мове. Адзін з аднаго разам, разам, разам. Мы можам усё разам. І гэтак далей. Разам адзін за аднаго, разам мы можам усё. І ў прыпеўчыках разам давайте будзем спяваць. Андруха Махнеш, да, дасі сігнал людзям, так? Зразумеў. Погнали! Поехали! Разам! Тутейшие люди, знаёмые слабы, стоптанные стежки, брамки рвять, под небом огульным разом працуем, под солнцем подбирать. Ржавы ланцуги, звязанные руки, один як солома, а разом стена. Слёзы порвутся, хворобы загинут, и будет не страшна любая беда. Разом, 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 один за одного разом, разом, разом. Мы можем усё разом, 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 один за одного разом, разом, разом. Мы можем усё разом. Ветер мощнее, кусаются сосны, так и на хатах хочется рвать. Раптом светлее промедзи власны, что нечто хочу сказать. Эй, жито сопей, килятся вербы, оленные струны, в тишине. Разом мы сила, все добро в хате, семьи, сябры, свояки, земляки. Поехали! Разом, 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 один за одного разом, разом, разом. Мы можем все разом, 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 один за одного разом, разом, разом. Мы можем все разом. Разом! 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 Один за одного разом! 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 Мы можем все разом! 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 Один за одного разом! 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 Мы можем все разом! О, разом! О, разом! О, один за одного разом! О, разом! О, разом! О, мы можем все разом! Разам, сябры! Дзякуй выдатна! Вы лепшыя! Вы супер! Паважаныя сябры, невялікая абвестка. Нагадаю, што з 2 до 4 гадзін вось там вот у гэтым напрамку каля апошняга намёту там вось будзе працаваць дзіцячая анімацыя. Таму што падыходзьце, бярыце дзетак, не хвалюйцеся, усе разам. Жыве Беларусь, сябры мае! Жыве Беларусь! Жыве вечна! Усім прыемнага настрою. Працягваем. А Цяпер, мабыць, самая лепшая песня, самая спакойная, самая лайтовая. Яна заставіць. Крыху пасумуем крыху, так? О, яна заставіць успомніць кожнага сваіх бацькоў, свайго бацьку і маці. Для таго. І дзеда, і бабулю. Усіх. Для таго, тых, хто даў нам жыццё. І трэба даць гэтаму ўсё, што ёсць у сабе. «Дзякуй» называецца наступная песня. Веселиться и заиграем позитивную песню, якая называется «Живи», якая была написана 17 годов тому, але актуальна по сегодняшний день. Живи, братка, и не помирай. Поехали, живи! пагавораць, бо свята не абмяжоўваецца толькі канцэртам. Сапраўды гурт КАС даволі энергічны, цікавыя песні выконвае. Вось перад тым яшчэ выступаў гурт «Водар». Вось, і яшчэ наперадзе будзе некалькі цікавых гуртоў, у тым ліку «Няхай», «Разбитое сердце пацана», «Дай дорогу» і у канцы НРМ гурт мае выступіць. А мы давайте паглядзім, як арганізаваная дзіцячая анімацыя. Вось мне вельмі хацелася і самому паглядзець, і нашым гледачам трансляцыі Радыё Свабода паказаць, бо там яшчэ есть дзіцячы куток. Вось яшчэ цёплае надвор'е спрыяе гэтаму, каб прывесці дзяцей пазабаўляцца разам з тымі, хто ўжо прыйшоў на гэтую пляцоўку для кіеўскага сквера. Вось таксама. О, давайте пабачым. Там нейкая цікавая гульня. И у нас тут что? Что? Приходим! Яшчэ раз. Дамовіліся. Цяпер толькі вы вельмі уважліва глядзіце, што там. Адэлька, што там? Пачакайце. Там нічога няма. Давай, чакаю. Ева, што там? Нічога няма? Але ж вы ведаеце. Рукі наперад. Мама, Галя. Вы як наша ўлада. Далей крыху паглядзім, як гуляюць дзеткі з беларускамоўным клоунам, а праз 5 хвілін арганізатары абяцаюць нешта нам распавесці, падыдзем туды да іх намётаў. Правільна? Я магу нават топтацца па ім. Там жа нічога няма. Праўда? Але ў нас ёсць яшчэ чароўнае слова. Руку наперад. Памахалі. А не, разам і гучна. Жыве Беларусь! Атрымалася! Дзеткі крычаць «Жыве Беларусь» і атрымліваецца цуда. Хочацца сказаць, як гэта будзе апладысменты. А цяпер у мяне да вас будзе пытанне. Скажыце, калі ласка, у чым сакрэт адзінства? У чым? Хто ведае? Не ведаеце? Калі мы разам, правільна? Вось у мяне ёсць... Што гэта? Так, дакладна. Вось тут. Вось. А паходзьце, а яшчэ ў мяне ёсць. Подзорная труба. Подзорная труба. Усіх бачу. А яшчэ ў мяне больш ёсць. Знаеце? І трымайце. А што адбудзецца? Давай. Які гэта колер? Працягваем сваю трансляцыю з кіеўскага скверу у Менску, дзе адбываецца святкаванне 101-годкаў абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Вельмі цікава было паназіраць, як анімацыя адбываецца, беларускамоўны клоун. Дзякуючы словам «Жыве Беларусь», знаходзіў цікавыя рэчы, здаецца, у парожніх пакетах. І дзеткі былі вельмі зачараваныя. Вось. А зараз чакаецца, што вось тут, у палітычнай частцы, дзе прадстаўленыя палітычныя партыі, будзе брыфінг арганізатараў, яны хочуць нешта нам распавесці. І ў прыватнасці з'явілася інфармацыя, што некаторых удзельнікаў, якія хацелі сюды прыйсці, не затрымалі. Нібыта затрымала міліцыя, назвалі нават прозвішча блогера з Бярозы Кабанова. Вось я паспрабую высветліць у арганізатараў. Добры дзень, яшчэ раз. Слухайце, такая інфармацыя з'явілася, што некаторых затрымалі нібыта. Не чулі вы? Не, мы... Не пусцілі сюды, затрымалі вось міліцыя. Кабанаў, маецца на увазе Кабанаў з... А, блогер не, бо ведаю, што бярозаўскага Кабанова, які планаваў сюды даехаць, яго заблакавалі і праводзяць следчыя дзеянні. Тут на пачатку былі пэўныя пытанні да людзей, якія прыйшлі нецвярозыя. І міліцыя аднаго нават выводзіла з пляцоўкі, но каб былі затрыманні звычайных удзельнікаў, такой інфармацыі няма. На подступах, не? На подступах таксама няма, бо хіба што пытанне да тых, хто мог быць у нецвярозым стане. Як толькі нам стане вядома, што затрымліваюць звычайных удзельнікаў, натуральна, мы будзем абвяшчаць пра гэта са сцэны, звяртацца да прадстаўнікоў міліцыі, бо Но гэта полное глупства, і я думаю, что зараз просто такое не адбываецца, наўрад ці это ёсць. Был один інцыдэнт з чалавекам, які прыйшоў у нецвярозым стане, і яго вывелі просто за межы пляцоўкі. Зараз у вас нейкі брыфінг запланаваны ці што? Так, мы можем абнавіць дадзеныя, што тут адбываецца, які спіс выканаўцаў, колькі людзей па нашай ацэнцы. Ну от, калі ласка, тады зможам. Збірайцеся, чакайце. Праз які час? Праз які час? Літаральна цягам бліжэйшых, можа, 5 хвілін. 5 хвілін. Ага, дзякуй вялікі, дзякуй вялікі. Ну, нас арганізатары супакоюць, што як бы нейкіх затрыманняў тут не было, хаця вось блогера Кабанова заблякавалі дома ў Бярозе, ён сюды збіраўся прыехаць, але ў яго свае адносіны з мясцовай бярозаўскай міліцыяй. Вось, відаць, перашкодзілі яму весці стрым, як ён звычайна плануе і робіць на падобнага рода акцыях, і асабліва ён вядомы тым, што вядзе стрымы з Берасця, дзе кожную нядзелю адбываюцца акцыі пратэсту супраць будаўніцтва акумулятарнага завода, і, магчыма, ў гэтыя хвіліны і ў Берасці людзі таксама выйшлі і пасвяткаваць, прынамсі планавалася, гадавіну Беларускай Народнай Рэспублікі і пратэставаць супраць акумулятарнага завода, які вельмі блізка будуецца ад горада і нясе пагрозу, экалагічную пагрозу ягоным жыхарам, і ўжо шмат-шмат месяцаў адбываюцца гэтыя пратэсты, але як бы яны не прыводзяць да таго, каб улады спынілі будаўніцтва гэта акумулятарнага завода. Сярод удзельнікаў гэтага свята я бачыў Ганну Канапацкую, дэпутатку Палаты прадстаўнікоў. Чакаецца, што яна выступіць таксама са сцэны гэтага свята. Гавораць, што яшчэ будзе Ганна і таксама спадарыня Алена Анісім, іншая дэпутатка Таварыства беларускай мовы. Вось, так што, скажем так, прадстаўнікі ўладаў, прынамсі тыя, якія ёсць у Палаце прадстаўнікоў, прысутнічаюць на гэтым свяце. Брыфінг, так? То, калі ласка, пачынаецца брыфінг арганізатараў. Віталій Рымашэўскі, якія апошнія звесткі па наведвальнасці і па інцыдэнтах? Ну, па-першае, тут был один провокатор на пачатку, пьяный человек, который приходил, но пришлось попросить милицию его вывести. Яны насамрэч не павінны былі яго ўпускаць. Ну, так як атрымалася. Больш інцыдэнтаў такіх і правакацый не было. Я хочу таксама падкрэсліць, што пачала вось літаральна паўгадзіны таму працаваць дзіцячая анімацыя. Людзі падыходзяць. І я думаю, да выступа НРМ, который адбудзецца праз 2,5 гадзіны, тут будзе ўдвая болей людзей. Наши ацэнкі, што ўжо больш за 2000 чалавек далучылася да святкавання. Я хочу падкрэсліць, што нам не важна колькасць там. Хай журналісты дадуць менш альбо больш. Свята адбылося. Для нас самае важнае, што мы захавалі фармат мінулага году. Я уже адразу хочу сказаць, што мы бярэм на сябе арганізацыю свята ў наступным годзе. Таму што зараз для нас было сапраўды неспадзяванкай. Мы прапаноўвалі тым, хто браўся арганізоўваць, каб яны не пакідалі пляцоўкі менскія, арганізоўвалі ў Гародні, ў Менску, але яны адмовіліся, і нам за 4 дні з нулявым бюджэтам прыйшлося з нуля арганізоўваць гэта свята. Я лічу, што гэта поспех, потому что, ну, гэта для нас і новы досвед. 4 дні з нулявым бюджэтам, без падрыхтоўкі арганізаваць такое свята, гэта выдатна, гэта цудоўна. У наступным годзе мы уже зараз аб'яўляем тое, што будзе ў шасці абласных гарадах як мінімум і ў горадзе Менску. Мы будзем намагацца цэнтральных пляцовак альбо будзем выкарыстоўваць тыя, которые ёсць. І свята будзе. Патэнцыял гэтага парку — это десяткі, ну, больш за 10 тысяч людзей. Пакуль што менш трохі. Ну, заклікаем всех далучацца. Все толькі пачынаецца насамрэч. Топавыя гурты наперадзе. А не давядзецца кватэры прадаваць, каб разлічыцца з міліцыяй і з іншымі пажарнікамі всякімі? Прадаваць? Кватэры. Вы ведаеце што? Па-першае, мы зараз збіраем грошы ўжо тут. Зараз ну, вот за 2 гадзіны сабрана каля 1000 рублёў уже на месцы. Зараз мы маем агульнага бюджэта 10, больш за 3000, три з паловай, там, каля 4000 беларускіх рублей. Трэба 14. Збор будзе працягвацца яшчэ 10 дзён пасля сканчэння гэтага свята. І я заклікаю ўсіх далучацца. Міліцыя, ведаеце, мы аплацім ее ў самы апошні момант. Магчыма, нас чакаюць яшчэ там. Перформансы з гэтай нагоды, ну, хай пачакаюць гэтай аплаты, да. Справимся без проблем. Я думаю, что нават до конца дня большую палову сродкаў сёння мы збярэм. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Ну, працягваецца канцэрт, і мы чакаем яшчэ мітынгі палітыкаў, грамадскіх дзеячоў. Вось давайте падыдзем бліжэй да сцэны. Шчыра кажучы, мне вельмі спадабалася эта анімацыя. Самому не верылася, як там дзеткі паўдзельнічалі ў гэтым цудзе. Крычалі: «Жыве Беларусь!», і вось у такім парожнім мяшэчку з'яўляўся цікавы сувенір. Трэба будзе потым падысці, распытаць гэтую беларускамоўную фокусніцу, як это ёй удаецца. Эта анімацыя яшчэ будзе працягвацца некалькі гадзін, прынамсі да 4 гадзіны, так што дзетак можна яшчэ прыводзіць. Тут бяспечна, прыгожа і цёпла. І канцэрт будзе ўвогуле, і само свята будзе, паводле арганізатараў, да 18:30. Ну і мы будзем з вами працягваць гэтую трансляцыю, стрым з гэтай пляцоўкі. Пакажам яшчэ вось гурт. Зараз так, гурт КАС працягвае свой канцэрт. Так, мы бачым, спадарыня Багінская прыйшла з плакатам «Беларусь, штрафы, да, краты і катаванні. Беларусь рэпрэсаваная». Спадарыня Багінская, добрый дзень. Скажите, это вы сами написали такі плакат крэатыўны? Моя творчая. Ваш творчы ўнёсак у Дзень Волі? Так. Ці это хоць у Дзень няволі? Волі. А вам падабаецца сённяшняе свята? Падабаецца. Падабаецца. Ну, але шкада, што мы ўсё ж не ў цэнтры горада. Трэба ўсё ж нам не баяцца выходить на плошчу Незалежнасці, не звяртаць увагі, што нас арыштуюць. Всех не арыштуюць. Вось, но я лічу так. Я падтрымліваю і ціхамірных, і радыкальных палітыкаў. І таму моя мэта — удзельнічаць во всех акциях. И больш-менш ціхамірных, как тут зараз адбываецца. Ну і радыкальных. Калі паклічуць на плошчу, я пойду і на плошчу. Вось магу сама выйти на плошчу. Ну, мы гэта ведаем. Вось. А чаму не? Мы на сваёй зямлі, наша свята. Вот бачыце, люди танчаць, меня падтрымліваюць. І мы все тут солидарны. Таму я лічу, кто-то хочет танчить, будем танчить. Кто-то хочет со стягами, будем со стягами. Кто-то пойдзе, можа, и вызвалять наших палітызняволеных. Я лічу, это таксама важно. Няма чаго ім таміцца за кратамі. Можа, устроить акции под гэтымі пастарункамі, каб люди там не сядзелі. Дзякуй вялікі. Все методы усталявання нашай дзяржаўнасці, нашай этнічнай годнасці, панавання нашай мовы, нашай культурнай на нашай зямлі павінны адбывацца. Дзякуй вялікі. Гэта ветэран акцыяў на Дзень Волі Ніна Багінская. Вось яна заўсёды выходзіць з бел-чырвоным белым сцягам, не баіцца ні аўтазакаў, ні амапаў. І сёння она прыйшла са святам, з плакатам, але і з кветкамі. І яна і святкуе, і пратэстуе адначасова. Таму што ёсць супраць чаго пратэставаць. Не всё, як бы, не всё так прыгожа ў краіне. Вось, але яна пагаджаецца і танчыць, і пагаджаецца і пратэставаць. На любыя, толькі дзейнічаць. Ніна Багінская. Ну, давайте далей яшчэ паслухаем сапраўды цікавы выступ гурту КАС. Менскі гурт КАС. Музей валуноў, карта Беларусі, што ад продкаў засталося, тым і ганаруся. Музей валуноў у любы час года, быццам недзе ў мінулым вось яна, свабода. Музей валуноў, што ад продкаў засталося. Музей валуноў, быццам недзе ў мінулым вось яна, свабода. Дзякуй, дзякуй. Можа, ўжо мы надакучылі? Не? О, выдатна! Але іншым таксама трэба выступіць, таму мы зайграем апошнюю песню, самую вясёлую і спартыўную песню, якая называецца «Ровар». Пришла весна, все на ровары крутим педали, Все дружно. за ровары поехали! Давай, Саня, Праўды няма, хацелі, хадзілі, усё дарма. Як капынуцца недзе там, хутка і без напругі нагам. Можа зрабіцца ведзьмаком, а можа чортам ці бабай-ягой. Мабыць, лепей прыдбаць сабе лайку. Я што? Адказ на пытанне. У мяне ёсць ровар, бусел, бусел, у цябе ёсць ровар, дамка, дамка. Потым сядзем на дарослі, дарослі, каб цябе вазіць на рамцы. О, у мяне ёсць ровар, бусел, бусел, у цябе ёсць ровар, дамка, дамка. Потым сядзем на дарослі, дарослі, каб цябе вазіць на рамцы. О, Спыніўся гадзіннік. Сцёрліся лічбы, Усе маладзеюць. мяняюць абліччы. Назад у дзяцінства. А ты без турботы Рабі з паперы сабе самалёты. Цікавыя гульні, сябры і сяброўкі. Дома нікога, усе ў вандроўках. Простае шчасце рулі ваколы. Хто ты? Кіроўца вясёлы. У мяне ёсць ровар, бусел, бусел, у цябе ёсць ровар, дамка, дамка. Потым сядзем на дарослі, дарослі, каб цябе вазіць на рамцы. О, у мяне ёсць ровар, бусел, бусел, у цябе ёсць ровар, дамка, дамка. Потым сядзем на дарослі, дарослі, каб цябе вазіць на рамцы. О. Давай, крути педали! На-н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 а. Разам! У мяне ёсць ровар, бусел, бусел, у цябе ёсць ровар, дамка, дамка. Потым сядзем на дарослі, дарослі, каб цябе вазіць на рамцы. О, у мяне ёсць ровар, бусел, бусел, у цябе ёсць ровар, дамка, дамка. Потым сядзем на дарослі, дарослі, каб цябе вазіць на рамцы. О. Дзякуй, сябры, за падтрымку! Гэта быў гурт «КАЗ». Прыходзьце 2 траўня у ТНТ Рок Клаб, зайграем весь сет. Дзякуй, вы былі сёння класныя. Дзякуй, што вы сёння тут ёсць, за гэту прыгажосць. Усіх з Днём Волі! Жыве Беларусь! Жыве! Сябры, апладысменты, гэта беларускамоўны гурт «Кас», ён толькі што заявіў, хто не ведаў яе, ўжо пазнаў, гэта нашы менскія хлопцы, менчакі, сапраўдныя патрыёты, ды проста добрыя хлопцы ды дзяўчына. Апладысменты гэтаму гурту. Дзякуй! Усім добрага настрою, сонейка сёння вельмі цудоўны, ды і настрой таксама у нас смешлівы ды сонечны. Пакуль будзе рыхтавацца наступная калегія музыкальная, наступны музычны калектыў. На гэтай невялікай, але ўжо вельмі моцнай сцэне з'яўляюцца пад вашы бурныя апладысменты дэпутатка Палаты прадстаўнікоў Ганна Канапацкая, выконваючы абавязкі рэктара першага беларускамоўнага універсітэта імя Ніла Гілевіча Алег Трусаў. Вось ён падымаецца ўжо на нашу сапраўды знамінальную сцэну. І яшчэ прадстаўлю, а таксама старшыня таварыства беларускай мовы, дэпутатка Палаты прадстаўнікоў Алёна Анісім. Вашы апладысменты ды падтрымка. Прывітанне, сябры, са святам! Я шчыра віншую вас з сапраўды незалежнасцю Рэспублікі Беларусь. І сёння я веру ў тое, што наша гісторыя, наша мова і наша культура будуць спрыяць таму, што Беларусь будзе сапраўды незалежнай дзяржавай. У мяне для вас ёсць невялікі падарунак. Гэта праект закона аб ужыванні бела-чырвона-белага сцяга. Той сцяг, які сведчыць аб тым, што Беларусь сёння можа і павінна быць незалежнай дзяржавай. Я дзякую вам за тую падтрымку, якую вы робіце для таго, каб Беларусь сёння была развітой краінай у цэнтры Еўропы. І таксама я, як дэпутат Палаты прадстаўнікоў, кажу сёння, што мы павінны разам аб'яднацца для таго, каб дамова аб саюзнай дзяржаве была скасавана. І Палата прадстаўнікоў можа быць тым дзяржаўным органам, які прапануе рэферэндум аб скасаванні данай дамовы. Я заклікаю вас быць разам, я заклікаю вас помніць пра тое, што сёння Беларусь незалежная дзяржава, і яна павінна мець добрыя стасункі як на ўсходзе, так і на захадзе. Са святам вас, з незалежнасцю нашай краіны! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве! Дорогие сябры, 101 год назад у Менску, недалёка от гэтага места, наши дзяды и прадеды обвестили незалежную Белорусскую Народную Республику. У той час никто не думал, что эта республика может навогул існаваць, бо нават такі народ, як беларусы, ніхто не прызнаваў. Католікі, палякі, праваслаўныя расейцы, і тут троху габрэяў, цыганоў, і можна гэты край браць голымі рукамі. Аднак 25 сакавіка нашы людзі сабраліся ў Менску і якраз вясновым днём, раніцай абвесцілі нашу незалежнасць. І колькі потым гэту БНР не брудам аблівалі ў розных там падручніках, розных газетах, потым знішчылі амаль усіх тых, хто узначаліў БНР, все роўна працэс пайшоў. Пасля БНР узнікла БССР, і менавіта БССР у Белавежскай пушчы паўтарыла тое, што казалі ў 18 годзе. Менавіта ў Белавежы сканаў Савецкі Саюз і паўстала Рэспубліка Беларусь. Чым вас усіх і віншую. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Шаноўнае гаспадарства, наша краіна не можа жыць без роднай беларускай мовы. Таму заклікаю вас, аддавайце дзяцей беларускамоўныя садкі, аддавайце дзяцей беларускамоўныя школы, патрабуйце беларускамоўную адукацыю ў нашых універсітэтах, каледжах і акадэміях. Бо калі застанецца мова, нам ніякі акупант нічога не зробіць. Чаму нашу мову увесь час стараліся затаптаць, казалі, што это калгаснае, вясковае і гэтак далей. Зараз мы самая гарадская краіна ў Еўропе. Мы займаем трэцяе месца ў Еўропе па гарадскому насельніцтву пасля Брытаніі і Бельгіі. У адным Менску жыве 2 мільёна чалавек, а ўсе падзеі адбываюцца ў гарадах. Таму віншую вас яшчэ раз з нашым святам і спадзяюся, што 105-ю гадавіну БНР будзем святкаваць пад бел-чырвона-белым сцягам, пад пагоняй і на дзяржаўным узроўні. Жыве Беларусь! Дарагія сябры, шаноўная грамада, сёння мы святкуем 101-ю гадавіну БНР. І, як водзіцца, у добрых сем'ях з добрым дабрабытам мы робім гэта не адзін дзень, а цэлых тры. Пачыналі учора, а скончым, напэўна, заўтра. І хочацца верыць, што гэтае свята прыйдзе ў кожную сям'ю. І тады не будзе пытання, каб адзначаць гадавіну БНР на дзяржаўным узроўні. Але каб гэтая справа, стаўшы дзяржаўнай, не ператварылася ў фармальнасць, важна, каб мы кожны дзень штосьці рабілі для таго, каб увасобіць ідэалы БНР у нашай незалежнай Беларусі. Таму, як сказаў Олег Анатольевич, штодня працуем на беларускую мову. Я хацела б вітаць сёння тых бацькоў, якія дамагліся ў Менску адкрыцця беларускамоўных груп у садку. Я буду рада вітаць тых бацькоў, хто паспрыяе адкрыццю школ у кожным раённым гарадку. І таму, шаноўнае спадарства, святкуючы, не забываемся пра тое, што для таго, каб у святочны дзень сказаць, мы слаўна папрацавалі, мы маем добрыя вынікі, будзем пра гэта помніць штодня. І тады ідэалы БНР здзейсняцца. І тады наша Беларусь стане сапраўды незалежнай і такой, якой мы хочам яе бачыць. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве вечна! Дзякую вам усім. І спадзяюся, што мы сустракаемся не апошні раз, а кожны год у гэты дзень у самых лепшых месцах нашай краіны. Закончыўся мітынг, чарговая частка, палітычная частка святкавання ў Менску Дня незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. А перад гэтым выступалі музыкі, вельмі цікавы малады гурт, энергічны такі. Я, шчыра кажучы, мала ведаю пра вас, хацеў бы расказаць. Дык, можа, музыкі самі раскажуць пра гурт КАС, які зрабіў сёння фурор сапраўдны. Як вас завуць і як давно вы сабраліся, ваша каманда як грае і якія вашы творчыя пляны? Мяне завуць Александр Віскун, гурт наш называется КАС. З'явіўся гэты гурт не так даўно, але песень вельмі шмат, бо гэтымі песнямі ёсць двигатель гэтых песень, знайшлася нітачка, якая, вось, як вы правильно сказали, бадзёрыя, добрыя песні, простыя, даступныя кожнаму чалавеку, які можа спяваць разам з намі. Вось такі вось ключ я знайшоў, і ў гэтым ключы мы працуем. І нам гэта падабаецца. Хто аўтар песень? Я аўтар песень. І музыкі, і словаў. І музыкі, і словаў. Астатнія людзі дапамагаюць рабіць цікавыя аранжыроўкі і ўсё астатняе. Назавіце яшчэ іншых вашых удзельнікаў. І удзельніцу, так, здаецца, яшчэ дзяўчыну. Так. Яшчэ ў нас грае Андрэй Мароз, ён спявак, Сергей Гаев, бас-гітарыст, таксама Алексей Шыла на бубнах, Александр Вашенко гітара і Вікторыя Салтанова на скрыпцы. Вось такі. І дзе вас можна пачуць апрача гэтай сцэны? Дзе вы яшчэ выступаеце? Па Беларусі і ў Менску? Планіруем выступы. Першы з іх будзе у 2 траўня ТНТ Рок Клаб. Там зайграем весь свой сет. Так што прыходзьце, будзе весела, горача, будзем рады А в іншых гарадах Беларусі? Пад Віцебскам ужо 23-го будзе. Таксама там байк слёт, нас туды позвали, будем граць. Так что, ну, пакуль што фарміруецца толькі. На Купальскім коле будем таксама выступаць. А ёсць у вас альбомы? Ёсць дэма-альбом, які называецца «Разам». І зараз уже новыя песні паявіліся, якія яшчэ на один альбом іх можна сказаць. Вось, песень шмат, будем записывать, будем пробовать сур'ёзна рабіць дело далей, бо цікава ж, сапраўды цікава. І чаму абралі беларускую мову? Для мяне гэта цікавая мова, і прыемна і цікава пісаць именно на гэтай мове, на сваёй народнай. Дзякуй вялікі. Я сёння з прыемнасцю паслухаў ваш выступ. Я думаю, слухачы і гледачы Радыё Свабода, які зараз у гэтыя хвіліны глядзяць, працягваюць глядзець нашу прамую трансляцыю, таксама з захапленнем вас паглядзелі. Дзякуй, поспехаў вам творчых, да пабачэння і са святам. Са святам. А свята працягваецца. Зараз на сцэну выйшаў гурт «Няхай». Гурт «Няхай» з горада Барысава. Ён больш вядомы. Давайте паслухаем. Забылося тое, што было ў сумневах маіх. Ветры і хваніны, футбол ветраных веліканаў. Я пазабыў больцу грамадыну тваіх. Раздаў гору і вечу дарозе каханаў. Чорнай смугой пад мною палоска ляціць. Белы мігае разметка хутчэй і хутчэе. Сэрца маё так з машынным маторам стучыць. З кожнай хвілінай адлегласць сябе ўсё дажэе. Наперед ветру, души свежий ветры, пошел снегопад. На кожным со знаков дорожных яскрава и кроку назад. Там километры наперед ветру, души свежий ветры, прошел снегопад. На кожным со знаков дорожных яскрава и кроку назад. Знову запалом леті. Я через пропасть несусь на другий конец свету. Тени сяброў, адышоўшых у думках, лятуць. Всё вернули мяне, але столькі аспекта. Чорнай смугой подо мною полоска летить. Белым мигая, разметка худшей и худшее. Сердце мое, как с машинным мотором стучит. С каждой хвилиной я бегла себе задолжение. Бегут километры, наперед ветру, души свежий ветры, прошел снегопад. На кожным со знаком дорожных яскрава и кроку назад. Бегут километры, наперед ветру, души свежий ветры, прошел снегопад. На кожным со знаком дорожных яскрава и кроку назад. Выступае гурт «Няхай» з Барысава, і Салістам выступае Іван Памаз, які вядоўца сённяшняга свята. Ён абвяшчае розных выступоўцаў, тым ліку ён абвяшчаў выступ дэпутатаў Алены Анісім і Ганны Канапацкай. І Ганна вельмі важную рэч сказала, вельмі цікавую, наконт законопроекта аб бел-чырвона-белым сцягу. Раскажыце, што вы прапануеце ў гэтым законопроекце? У гэтым законопроекце я прапаную, каб бела-чырвона-белы сцяг быў гісторыка-культурнай каштоўнасцю, і кожны грамадзянін, кожны жадаючы мог выкарыстоўваць яго без усялякіх наступстваў, асабліва вось як зараз, калі мы бачым, што бела-чырвона-белы сцяг, за яго ўжыванне можна атрымаць нейкую штраф, альбо яго ўжыванне, выкарыстанне нясе нейкую пагрозу. Я веру ў тое, што Беларусь будзе незалежнай краінай, і бела-чырвона-белы сцяг як сімвал гэтай незалежнасці будзе выкарыстоўвацца кожным. І скажыце, калі ласка, вот ваш спадзеў, наколькі магчыма, каб гэтая палата прадстаўнікоў, гэты склад і Савет Рэспублікі, і Лукашэнка падпісалі такі законопроект? Ну, ведаеце, гэта ўсё будзе залежаць таксама і ад нас, і ад грамадзян, таму што мы можам бачыць, што калі мы разам, калі мы можам аб'ядноўвацца, то мы можам надыходзіць да тых цэлей, да тых мэтаў, якія мы перад сабой ставім. І я вельмі ўдзячна тым людзям, якія ўжо паставілі свае подпісы ў падтрымку гэтага законопроекта. Я ўдзячна тым, хто збіраецца і хто будзе гэта рабіць. Я вельмі ўдзячна за гэтую падтрымку, і я веру ў тое, што у бліжэйшы час гэты законопроект будзе накіраваны ў палату прадстаўнікоў, а далей будзе залежаць і таксама і ад палітычнай волі. А вось ініцыятыва наконт рэферэндуму па саюзнай дзяржаве, гэта можна спадзявацца на нейкі рух? Уся справа ў тым, што згодна дамове аб саюзнай дзяржаве, выхад з гэтай дамовы можа быць толькі праз рэферэндум. Сёння па існуючай канстытуцыі палата прадстаўнікоў можа быць тым органам, які мае магчымасць ініцыятаваць гэты рэферэндум. І ведь сёння тыя пытанні, якія пастаюць перад беларускай дзяржавай, перад беларускім народам, гэта незалежнасць і эканамічная, і палітычная. І калі мы ствараем, ужо у нас ёсць саюз, это Еўразійскі эканамічны саюз, які працуе, то менавіта ў гэтым саюзе, які працуе, мы павінны вырашаць усе свае пытанні. І я веру ў тое, што Беларусь, якая знаходзіцца ў цэнтры Еўропы, павінна мець добрыя стасункі як з Расіяй, так, напрыклад, з Польшай, з Літвой, а таксама і з іншымі краінамі і Захаду, і Усходу. Таму вось саюзная дзяржава нам сёння як палітычны праект не патрэбна. Беларусь незалежная дзяржава ў цэнтры Еўропы. І вось з гэтай мэты палата прадстаўнікоў можа ініцыятаваць рэферэндум па скасаванню дамовы аб стварэнні саюзнай дзяржавы. Дзякуй вялікі. У эфіры Радыё Свабода была дэпутат Ганна Канапацкая. Яна выступала са сцэны, са святам павіншавала ўсіх і таксама распавяла падрабязнасці свайго законопроекта аб тым, каб прызнаць бел-чырвона-белы сцяг нацыянальнай каштоўнасцю, каб з ім можна было вольна хадзіць, як дэпутату Алене Анісім і Алегу Трусаву сёння за загародкай, але і не толькі за загародкай, так? Скажыце, калі ласка, вот вашае меркаванне. Вот Ганна Канапацкая нам зараз распавяла, што будзе такі законопроект унесены, чтоб прызнаць каштоўнасцю, чтоб можна было вольна выкарыстоўваць і бел-чырвона-белы сцяг, і пагоню, гістарычныя сімвалы Беларусі. Вы там толькі двое ў палаце, ці можна пра яго прасунуць, вот гэты законопроект? Ну, самое простое, это калі будзе дадзена каманда зверху прызнаць, то адразу прызнаюць. Але насамрэч, я думаю, што многія з дэпутатаў у душы гатовыя ўжо за гэта прагаласаваць і прызнаць. Гэтаксама, як, напрыклад, усе разумеюць, што трэба падтрымліваць беларускую мову, трэба шырэй яе ўжываць, але пакуль што яны не гатовыя самі на актыўныя дзеянні ў гэтым накірунку. Таму нам і трэба абедзвюм працаваць, адна другую падтрымліваючы з тым, каб нашыя ідэалы, нашыя мэты і задачы нашых арганізацый, палітычных партый, каб яны Выходзілі на высокі дзяржаўны ўзровень і каб яны падтрымліваліся. Але я хочу сказаць, што вось гэтае сённяшняе свята, на якое людзей ніхто не зганяў, а толькі запрашалі, паказвае на тое, што грамадства даўно ўжо ўспрыняло ідэалы БНР як свае, асабістыя, як тое, што ім блізка да душы. І калі мы штогод будзем дамагацца таго, каб гэтае свята праходзіла менавіта ў такім фармаце, з магчымасцю выказацца па набалелых пытаннях і ў той жа час чуючы беларускія песні з найлепшых беларускіх гуртоў, то гэта і заваюе, безумоўна, і самы вышэйшы дзяржаўны ўзровень. Ну і шмат вы новых твараў, новых абліччаў тут пабачылі. Безумоўна, тут палова людзей, напэўна, якіх я не ведаю, нягледзячы на тое, што ўжо гадоў 20 як мінімум заангажаваная ў наша палітычнае патрыятычнае жыццё. Дзякуй вялікі. Дзякую вам. Са святам. Са святам. Святам. Алена Анісім, дэпутатка Палаты прадстаўнікоў, якая актыўна там прасоўвае беларускую мову і імкнецца таксама дамагацца, каб і бела-чырвона-белыя сцягі, якія тут пануюць на гэтай пляцоўцы, былі легальнымі, каб можна было з імі выходзіць на вуліцы вольна і за гэта ніхто не караў. Вось. Зараз давайте паглядзім, як выглядае святочная пляцоўка у Менску. Сапраўды запоўнілася вся плошча, выступаюць гурты, зараз спявае гурт «Няхай» з горада Барысава, саліруе Іван Бамаз. Это артыст, які і вядзе сёлетняе святкаванне, запрашае іншыя гурты і палітыкаў на сцэну. Шаноўнае спадарства, я прашу заставацца з намі на трансляцыі, жывой трансляцыі з Менска Радыё Свабода, але праз нейкі час нам трэба будзе зрабіць тэхнічную справу, памяняць батарэйку, каб мы маглі працягваць нашу працу далей, таму будзе кароткі перапыначак, не адключайцеся, можаце папіць кавы. Вось, ну, але калі хочаце пабачыць, што адбываецца тут, то можна, калі вы жывеце ў Менску, то можна проста прыехаць. Невялікі перапынак тады. У шлях праз празрысты тонкі хвілін застануўся. Ну вось, шаноўнае спадарства, мы зноў у эфіры. Перапынак быў нядоўгім. Вось, і давайте мы пагутарым, мы гутарылі з дэпутатамі, дэпутаткамі, давайте пагутарым з тымі, хто яшчэ, можа, будуць дэпутатамі, а зараз вучацца ў школе ці в універсітэце. Добрый дзень. Мы ў жывым эфіры Радыё Свабода вядзем рэпартаж пра то, як святкуюць Дзень Волі ў Менску. Можна з вамі пагутарыць? Так. Мяне завуць Валера, вас? Анастасия. А вас? Анна. А вы школьнікі ці вучыце? Не, Студэнты? Да. Студэнткі. Адкуль вы? Витебск. Якога ўніверсітэта? Это колледж медицинский. Медицинский колледж Так, в Менску. так. А вы БТУ. з Магілёва? Нет. Я тоже с Витебска. З Віцебска. І таксама там вучыцеся? Нет. А вас не папярэджвалі, што нельга прыходзіць на апазіцыйныя канцэрты? Не. Вам тут падабаецца? Так. І што, Вельмі. вы носіце з сабой Пагоню і бел-чырвона-белыя сцягі? Так. Што гэта такое? Это символика нашей краіны. А што вас вучылі ў школе і што вы ў вашым каледжы кажуць на гэты конт? Не будем на гэта размаўляць, таму што, ну, Неправільна кажуць. Так, да. Ну, насамрэч, як вы думаеце, трэба, каб вот эта сімволіка была не толькі дазволеная, але афіцыйная? Так. Ну, дзякуй вам вялікі, жадаю вам стаць наступнымі Ганнай Канапацкай і Аленай Анісім. І калі ім не ўдасца дамагчыся такіх законаў, то вы ўжо ў парламенце Дзякуй будзеце дамагацца. вялікі. Дзякуй. Са святам. Са святам, поспехаў вам ужо. Дзяўчаты не хацелі сказаць, што вучаць, як вучаць цяпер у школах беларускіх і каледжах, і універсітэтах наконт бел-чырвона-белага сцяга, Пагоні, гісторыі. Агулам гэта такая і для іх зразумелая тэма, што несправядліва. Вось яны лічаць, што бел-чырвона-белы сцяг, які ўзнік 100 гадоў таму, больш за 100 гадоў таму, як адлюстраванне нацыянальных колераў беларускіх і стаў такім чынам як сімвалем Беларускай Народнай Рэспублікі, якая 101 год таму была абвешчаная незалежнасць, дзе незалежная і якая, можна сказаць, такім чынам зрабіла першы крок у аднаўленні незалежнасці і стварэнні самастойнай Рэспублікі Беларусь, якая цяпер ёсць. Так, давайте паглядзім яшчэ, якім чынам бавяцца дзеткі на гэтым свяце. Тыя, каму можа быць загучна на канцэрце, вось яны могуць лопні шарык, да, з бел-чырвона-белым сцягом лопаюць, так, кідаюць. Так. І, відаць, это за грошы атракцыёны розныя адбываюцца. Але тым не менш пад бел-чырвона-белым сцягам. О, так. Хлопчыкі кідаюць. О, малайчык. Ну і пакуль дзеткі забаўляюцца, я хачу з адным з удзельнікам пагаварыць. Ён мае шыкоўны такі шалік. Як вас завуць? Илья. Илья. А вы скуль, з Менску? Да. Адкуль вы такі шалік шыкоўны взяли? Что? Вот это адкуль вы взяли шалік? Мне мама дала. Мама дала. А вы пришли на свята з мамай самастойна? Да. Вам самастойна, да, ці з мамай, ці з кім? С мамой, братом и папой. О, целой семьей. И вам падабаецца тут? Да. А что особливо? Что здесь поют песни. Что будет митинг? Концерт. А лопни шарик не хочете будете? Уже лопали. Уже лопали? Да. Добра. Дзякуй вялікі. Ілля цэлай сям'ёй прыйшоў на гэтае святкаванне, паўдзельнічаў, паслухаў мітынг, он сказаў, што это яму цікава. І вось лопні шарик у такім атракцыёне паўдзельнічаў. Давайте мы яшчэ паглядзім іншых. Вот, мой любимый беларускамоўны клоун працягвае анімацыйную праграму з дзеткамі. Сюрпрызы прапануе. Давайте паглядзім і паслухаем. Такі гурт дзяцей вялікі. Разам з беларускамоўным клоунам пускалі мыльныя такія бурбалкі, а зараз пабеглі нейкія сюрпрызы шукаць. Ну што, паглядзім, якія сюрпрызы. Мне здаецца, атмасфера спрыяе, каб мы і з дзеткамі пабылі, паглядзелі іхнія забавы. Пакуль дзеткі гуляюць, я пастараюся дамовіцца з беларускамоўным клоунам на кароткае інтэрв'ю. Добрый день, а можно короткое интервью с вами? Давайте, Можно? вы расскажете, кто вы, и только ближе до камеры. Вы расскажете, кто вы и какие цікавые. Так. Так, незапланаванае інтэрв'ю з чароўным клоунам беларускамоўным. Зараз мы будзем мець эксклюзіў. Эксклюзіўнае інтэрв'ю для Радыё Свабода. Як вас завуць, скажыце, калі ласка? Прывітанне, я Ніка. Ніка, расскажите про себе. Это ваш образ, сцэнічны, ці гэта вы все-таки ў самадзейнасці? І як вам там удаецца з дзеткамі прыгожа гуляць? Не, гэта моя праца. Я аніматар, фокуснік. Сёння мы тут ладзім забавы і гульні для дзяцей, мыльныя бурбалкі, фокусы, шмат гульняў. Нам весело тут, правда? А скажите, як вам удалося з такой парожняй абсолютно торбачкі даставаць такія цудоўныя падарункі? Гэта сакрэт, гэта цуд. Таму што сёння свята, а ў свята адбываюцца цуды. А расскажите, дзе вы працуеце і Я працую сама па сабе. Мяне запрашаюць на святы, дарэчы. Вось можна Індывідуальны прадпрымальнік. Так, менавіта. А дзе знайсці на сайт, старонка, Так, Facebook? Я Вераніка шаравіта.by. Ага, у вас ёсць свой сайт, так? Ёсць. І можна на дзень народзінаў, напрыклад, Можна. сына, унука запрасіць? Можна, калі ласка. На беларускамоўныя святы. Так, канешне. Я праводжу святы на беларускай мове, таму што гэта мова майго сэрца. А скажыце, ну гэта вот сёння вы па прафесіі ці па покліку душы і сэрца? А мы з маімі сяброўкамі ладзім тут свята, так. І самі святкуеце? І самі святкуем, канешне, з дзецьмі, таму што дзеці самыя радасныя сярод усіх. А што яшчэ ў праграме будзе сёння у вас? О, сёння будзе шмат цікавага. У нас тут ужо адбыўся салют з паветраных шарыкаў. У нас тут адбыліся бурбалкі, конкурсы, гульні масавыя, руховыя, розныя ў дзяцей. А таксама плануецца аквагрым, гульні з шарамі яшчэ, таму мы не збіраемся сыходзіць. Вялікая праграма, і надвор'е вам спрыяе. Нам спрыяе, нам сонейка усміхаецца, таму мы сёння ззяем. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй вам. Удачнага дня і прыгожага святкавання. Дзякуй вялікі. Ну, вось такое незапланаванае інтэрв'ю з беларускамоўным клоунам. Яна індывідуальны прадпрымальнік, яна распаўсюджвае, скажем так, сярод дзетак прыгожыя конкурсы, гульні. І ўсё па-беларуску робіць. Яна робіць па-беларуску, таму што, як сказала, гэта мова яе сэрца. Што ж, і гэта вельмі сімпатычная насамрэч яе праца. І сёння яна працягваецца. Давайте яшчэ мы пагуляем сярод людзей, можа, яшчэ каго цікавага пабачым, не менш цікавага, чым беларускамоўны клоун. Ну вось хтосьці прыйшоў на свята і на мыліцаў прычапіў бел-чырвона-белы стужачку. Не магу да вас не абысці міма і не спытаць, як вам, вось вы, не гледзячы на пашкоджанні нагі, прыйшлі, што вас ну, падштурхнула, чаму вы прыйшлі? Ну, прабачце, ёсць як бы святыя рэчы кшталту Дня Волі, як бы падумаеш, там атрымаў траўму, падумаеш, там зламаў нагу, паклалі гіпс. Ну, зрасцецца, это все часова, але ёсць, яшчэ раз кажу, свята, которое штогод для мяне з'яўляецца важным днём, который я стараюся наведваць. Вось Дзень Волі, гэта, ну, хоць і будзем лічыць заўтра, але святкуем мы яго сёння. І учора святкавалі ў Гародні, хутчэй за ўсё, і заўтра будзем святкаваць. Так што хочацца праз ваш, я думаю, жывы эфір павіншаваць усіх з гэтым цудоўным сонечным днём і запрасіць усіх беларусаў менавіта далучыцца да ўрачыстасцяў, да святкаванняў, хто як любіць, хто як хоча. Вось я, напрыклад, рады, што ў гэтым годзе гэта не шэсце, бо мне было б аб'ектыўна складаней прыняць у ім удзел, а тут на канцэрце мне даспадобы. Яшчэ раз, тым больш, не забываем, что такое солнечное теплое надвор'е бывает, по-моему, не часто на 25 сакавіка на моей памяти. Таму, ну, по-моему, все идеально складывается. Толькі скажыце, як вас завуць і хто вы? Меня зовут Илья, я белорус и віншую всех остальных белорусов с Днем Воли. Ілья, дзякуй вам за вашы цёплыя словы і вас са святам. Удзельнічайце. Дзякуй вялікі, вельмі мілы, сімпатычны хлопец, які, не гледзячы на тое, што ў яго гіпс на назе, прыйшоў, ну і рады, што сёння не шэсце, бо ж прайсці бы яму было б цяжка шмат, прайшоў крыху. Ну так, тут людзі з дзеткамі. Ну вось я не магу абмінуць яшчэ аднаго героя, удзельніка ўчарашняга эфіру з Горадні. Ён уключаўся, Зміцер Дашкевич, ішоў з жонкай і прыйшоў з дзеткамі. Добрый дзень, Зміцер, добрый дзень. Ну, як вы тут маецеся? Цудоўна, мы толькі прыйшлі, аглядаемся. А чаму ж вашы дзеткі ў анімацыі яшчэ не ўдзельнічаюць? Там, Яшчэ вот не знайшлі нават. Там беларускамоўны клоун такі вельмі сімпатычны. Клас! Я нават ведаю, як яе завуць. Нават ведаеце. Да, на вялікі жаль, у нас не так шмат беларускамоўных сапраўдных клоунаў. Ну, трэба больш. Так, конечно. Скажыце, калі ласка, а хто з вашых дзетак гатовы даць інтэрв'ю? Старэйшая там наверсе? Ага, як яе завуць? Мара. Мара, Мара, раскажы, сёння ў цябе свята? Не. Чаму не свята? Там. Што, шакаладку не далі? Мара яшчэ, не, можа, не прачнулася да канца, так? Мара, ты прачнулася? Мара. Жыве Беларусь, Мара, ці не? Ну, такое кароткае інтэрв'ю. Адно з самых кароткіх інтэрв'ю ў маім жыцці. Зміцер, ну, я шчыра віншую вас, вельмі прыемна бачыць вас з цэлай сям'ёй на гэтым свяце. Скажыце, вы былі сёння ў касцёле, ў царкве? В церкве протестантской мы ходим, так. Якая была малітва сёння? Молитва за Беларусь. У вас таксама? Так, конечно. На якой мове там была малітва? Ну, якой? Ну, только на одной мове, на матчынай, на якой яшчэ мове? Такія пытанні задаеце. Ну, ёсць розныя мовы ў Беларусі, не толькі беларускія. Так. Ну, а ў вашай царкве па-беларуску? Так. Это якая царква, нагадайце? Пратэстанцкая, Яна Прадвесника. Яна Прадвесніка. Так. Ну, дзякуй вялікі, са святам. Я ведаю, што вы яшчэ будзеце са сцэны выступаць. Так. Дзякуй. Мара, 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 са святам, са святам. Наста. Са святам, добры дзень, старыя знаёмыя сустракаюцца па дарозе. Вось шмат людзей, сапраўды знаёмых, але шмат і незнаёмых, якіх я, можа быць, упершыню бачыў, якія, можа быць, не прыходзілі на ранейшыя мітынгі, шэсці, сутыкненні з міліцыяй, бо, скажам так, ранейшыя святкаванні былі адметныя вось такімі інцыдэнтамі, вось, і затрыманнямі. А зараз адбываецца святкаванне ўжо другі год запар, няма ніякіх, скажам так, парушэнняў правоў чалавека, улады даюць нейкую пляцоўку. Летась далі пляцоўку каля опернага тэатру, і там былі, ну, десяткі тысячаў чалавек прыйшлі. Надвор'е было нашмат горшае, быў яшчэ снег ляжаў, а сёлета, бачыце, і надвор'е спрыяе, і ўжо цёплая траўка прабіваецца. Людзі без шапак ходзяць ужо па-вясноваму, усе апранутыя. Ранняя вясна, сімпатычнае надвор'е, і працягваецца святкаванне ў кіеўскім скверы Менска Дня Волі, 101 угодкаў незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Вось адзін чалавек, якім я таксама хацеў спытаць. Для вас это вялікае свята, скажыце, калі ласка? Вельмі, так, вялікае свята. Я ведаю, што вам удалося адстаяць сваё права быць у Беларусі, і вы маглі б ужо адсвяткаваць недзе ў іншым месцы. Так. Якім чынам, от вы лічыце, цуд такі здарыўся, што вы адстаялі? Толькі агульнымі намаганнямі. Таму што мы ўсе разам, мы ў гэтым разам былі ўсі. За мяне уступілася вельмі багата людзей, вельмі добрых людзей. І гэта былі і простыя грамадзяне, гэта былі і незалежныя СМІ, гэта былі і нават не ведаю, хто быў проці у мяне на гэты раз. Але для вас шчасце вось тут зараз быць з усімі. Так, гэта вялікае свята. Я ўжо і з балонікамі тут, і з фатаграфіямі з нашымі. Вось у нас тут фотазона, я ўжо тут і з ахвяравой скрыняй тут прайшлася. То бок гэта так, для мяне свята, якое я не толькі на ім святкую, але я яго таксама арганізую. Ужо папрасілі беларускае грамадзянства? Не, але вось 23-го учора адбылася для мяне яшчэ адна веха, калі я вось з гэтай кропкі я не маю ніякіх правапарушэнняў, якія маглі бы мне перашкаджаць вот штосьці атрымаць час грамадзянства. Таму я зараз пачну гэтую працэдуру. Так. Добра, не парушайце там правілы дарожнага руху. Это Ганна Красуліна, прэсавая сакратарка Аб'яднанай грамадзянскай партыі. І летась была цэлая эпапея. Улады хацелі выслаць з Беларусі, каб яна не удзельнічала ў мітынгах, у пратэстах, у святкаванні Дня Волі, бо яна мае расійскае грамадзянства. Так. Але гэта удалося адстаяць права яе жыць у Беларусі, заставацца са сваёй сям'ёй і са сваімі аднапартыйцамі, і тым ліку святкаваць Дзень Волі. Краіне, таму што Беларусь зараз для мяне гэта мая краіна, і воля Беларусі для мяне гэта мая воля. Дзякуй вялікі, са святам. Дзякуй. Вельмі прыемна было сустрэць і пагутарыць з спадарыняй Красулінай. Давайте падыдзем яшчэ да іншых намётаў партыйных. Ем да сцэны, там выступы пачаліся. І часам мы дазваляем гэта рабіць. Але тысячу гадоў нашай гісторыі вучаць нас, перамагае толькі той, хто выйдзе шчыльнымі радамі. І таму, дарагія сябры, я хачу, каб мы з вамі зараз хорам і дружна сказалі усім нашым лідарам партый, палітычным актывістам, блогерам, усім, Выступае Павел Севярынец. Зараз Беларусі патрэбна адзінства! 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 Дарагія сябры, зараз і Крэмль, і рэжым. Уганяюць у цела Беларусі цвікі, каб паглядзець, ці жыве яшчэ наша краіна. Колькі яшчэ змогуць цярпець беларусы. Адзін з такіх цвікоў увагнаны ў самае балючае па гісторыі месца Беларусі. Курапаты, у якіх забіта ад 30 до 250 тысячаў невінных людзей. Вы ведаеце, што вось уже 10 месяцаў там стаіць ганебны кабак, у якім п'юць, гуляюць і страляюць феерверкі. Вы ведаеце, што амаль 10 месяцаў там стаяць людзі пад бел-чырвон-белымі сцягамі, якія даюць буклеты, працуюць з наведнікамі, фіксуюць іх, якія стаяць за памяць продкаў і нацыянальны гонар. І мы просім вас далучацца да гэтай курапацкай варты. Кожны дзень з 16 до 21, у сераду з 12 гадзінаў. Калі ласка, прыходзьце і далучайцеся. Мы запрашаем у Курапаты канцлера Аўстрыі Себасьяна Курца, які прыедзе ў Менск 28 сакавіка. І мы просім зараз усіх, хто на гэтай плошчы. Мы просім усіх, хто глядзіць стрымы і навіны. Далучайцеся! Калі нас там будзе шмат, гэты ганебны кабак зачыніцца вельмі хутка. Далучайся! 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 Дарагія сябры, мы з вамі стаім зараз пад сонцам. Чуем, як у парку пяюць птушкі. Але ёсць тыя людзі, якія зараз не могуць бачыць сонца, якія не могуць пачуць птушак, таму што яны ў турме за сваю беларускасць, за свае палітычныя перакананні. Мы не павінны з вамі забывацца, што ў гэты самы час у турме сядзіць беларускі краязнаўца, які будаваў беларускія музеі і ставіў помнікі беларускім паўстанцам Алесь Юркойць. Мы не павінны забывацца, што ў турме сядзіць Святаслаў Баранович, просты хлопец з Вілейкі, які адбіваў удзельнікаў недармаедскіх пратэстаў у 2017. Мы не павінны забывацца, што ў турме зараз сядзяць праваабаронца Михаил Жемчужны і актывіст Зміцер Паліенка. І я прашу вас, каб мы цяпер і разам запатрабавалі для іх свабоды. Рэжым хоча праводзіць у Беларусі еўрапейскія гульні. Мы кажам ім у твар. Хочаце праводзіць еўрапейскія гульні ў Менску, вызваляйце палітычных вязняў. Давайте зараз запатрабуем, каб гэта пачулі ўсе. Свабоды для палітвязняў. Барановичу свабоду! Жемчужному! Аватарову! Тихановичу! Палиенку! Иванову! Жемчужному! Юркойтю! Свободу! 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 Дорогие сябры, Господь Бог даў нам гэтую цудоўную краіну, гэтую цудоўную мову, даў нам гэтае жыццё і даў нам сілу і волю дзеля таго, каб абараніць сваю радзіму. Дык давайте ж будзем зараз рабіць усё ад нас залежнае, каб аднойчы над гэтай краінай залунаў дзяржаўны бел-чырвон-белы сцяг. Давайте рабіць усё, каб понад гэтай краінай вечна гучаў наш нацыянальны вокліч. Годна і вольна! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Беларусь! А зараз я перадаю слова майму наступніку ў маладым фронце, лідару маладога пакалення беларусаў, Чалавеку, які неаднойчы сядзеў у турме за тое, што ён любіць Беларусь. Абаронцу Курапатаў, бацьку траіх дзетак, Змітра Дашкевіча! Жыве Беларусь! Сябры, это сёння вялікі гонар быць разам з вами тут. Дзякуй, што запрасілі. У маіх сацыяльных сетках з фрэндаў недзе прыблізна 101 чалавек. На 101 годзе, значит, прыблізна 101 чалавек прагаласаваў, што будзе тут сёння ў кіеўскім скверы. Ёсць гэтыя людзі? Падыміце рукі. О, вельмі рады вас вітаць. Астатнія не крыўдуйце, далучайцеся ў сацыяльных сетках, будзем франдаваць разам. Але вельмі цікава, ці ёсць тут людзі, якія былі учора ў Гародні, а сёння тут. Падыміце рукі, калі ласка. Вось ёсць гэтыя рукі. Это вялікі гонар, што ёсць такія героі. Нізкі паклон вам. Віталій Рымашэўскі, выходзь, кланяйся. Бяры Юрася Губарэвіча, выходзьце, кланяйцеся. Не хочуць, таму я кланяюсь. Это вялікі гонар, што людзі учора ў Гародні, сёння ў Менску, бо свята Дзень волі. 25 сакавіка гэта тое, што яднае нас, яднае ўсіх прыхільнікаў пераменаў, незалежна ад таго, якія ў нас там тактычныя меркаванні, думкі і якія месцы нашага збору. Вялікі дзень календара гэта свята нават для іх непрыхільнікаў пераменаў. Гэта свята і для шунявак, і для іх там нетаў, і для прапагандыстаў, і нават для самазванца. Бо каб не 25 сакавіка і незалежнасць, дзе б яны зладзейнічалі? Трэцім Рыме, у этой Москве, у Мордоры, размова кароткая, новичка ў чаёк і ідзі ў пекла. Таму давайте павіншуем сёння іх, шунявак, ціхарэй, іх тамнетаў і лжывую прапаганду, самазванца з Днём волі. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Сябры, сёння ў гэты святочны дзень я хачу толькі адну рэч сказаць вам пра бацькоў-заснавальнікаў БНР. 101 год таму, калі яны абвяшчалі незалежнасць, гэта ніхто не мог паверыць ні на захадзе, ні на ўсходзе. Гэта было немагчыма спасцігнуць чалавечай мудрасцю. Але 70 чалавек сабраліся 25 сакавіка і абвесцілі незалежнасць. Дзякуючы гэтаму геройскаму вычыну, мы сёння маем незалежную краіну і нашае свята. Нам можа здавацца, што это было так просто, людзі. Сели, пасвяткавалі, у нас такая атмасфера святочная, все радуются в Гародні, у Менску, в іншых гарадах. Але гэта было вельмі цяжкае рашэнне у вельмі неспрыяльных умовах. І апроч таго, многім і многім з ім давялося заплаціць за гэта рашэнне уласным жыццём. За 25 сакавіка, за абвяшчэнне незалежнасці Беларусі была праліта невінная кроў. Я зачитаю кароткі спіс тых людзей, каго я здолеў знайсці учора ўвечары інфармацыю. Першы старшыня рады БНР Ян Серада. Людзі забітыя, закатаваныя, ці расстраляныя ці змардаваныя ў лагерах. Забіты ў 1943. Другі старшыня рады БНР Язэп Лёсік знішчаны ў 1940. Палута Бадунова ў 1938. Кастусь Язавіта ў 1946. Лявон Заяц у 1935. Антон Аўсяннік у 1933. Язэп Лёсік у 1940. Язэп Мамонька ў 1943. Сымон Рак Михайловскі ў 1938. Аркад Смоліч у 1938. Вацлаў Ластоўскі ў 1938. Антон Луцкевіч у 1942. Раман Скірмунт у 1939. Аляксандр Уласаў у 1940. Вінцэнт Гадлеўскі ў 1942. Гэты спіс можна было працягваць доўга. З яго толькі адзін чалавек, Гадлеўскі, быў закатаваны нацыстамі з Германіі. Все астатнія былі закатаваны нацыстамі з Масквы і мясцовымі нацыстамі з камуністычнай партыі. І кроў гэтых людзей невінная, яна сёння крычыць таксама ў Курапатах. Ці задумваемся мы з вами пра тое, што такое невінная кроў? Мы все паміраем, мы все спакойна кладземся ў зямлю, але ёсць невінная кроў забітых невінных людзей. Все злачынства, якіх было толькі ў тым, што ім сніліся сны аб Беларусі, як пісаў Купала. І мы чытаем першай кнізе Бібліі, калі Каін забіў Абеля, Бог кажа: «Што ты зрабіў, Каін? Голас крыві брата твайго крычыць да мяне з зямлі». Голас крыві крычыць з зямлі. В апошняй кнізе Бібліі мы чытаем, святыя крычаць да Бога: «Дакуль, уладару, праведны і праўдзівы, ты не прыйдзеш помсціць насельнікам зямлі за нашу кроў?» Дакуль ты не прыйдзеш, уладару, узгадаць за невінную кроў? І сёння гэта невінная кроў крычыць у Курапатах, дзе вандалы кожны дзень ламаюць крыжы, псуюць помнікі. Сябры, хто з нас за апошні месяц быў хоць раз у Курапатах? Падыміце рукі. Азірніцеся цяпер. Азірніцеся на паднятыя рукі. Гэта сумна, сябры. Гэта ганьба всяго патрыятычнага руху. Это наш боль, кожнага з нас. Кожны несе ганьбу за тое, што памяць невіннай крыві ганьбіцца кожны дзень, і мы маўчым. І сёння, зараз, пасля этого выступу, я поеду ў Курапаты. Там кожную нядзелю о 16 молитва. Завтра ў нядзелю я заклікаю вас, я пасля працы пойду ў Курапату. І вы прыйдзіце, хто можа, запаліце знічку. Хто можа памаліцца, памаліцеся. Хто можа падтрымаць абаронцаў, падтрымайце. Каб праз год мы не з сумам і не з болем, не са слязьмі на вачах, а з радасцю гукалі гэты вечны лозунг: «Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь!» Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Дарагія сябры, ад імя руху «За свабоду» я маю шчасце павітаць вас і павіншаваць са 101 гадавінай абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. У гістарычным сэнсе 100 гадоў гэта не так і шмат. І праз 100 гадоў у нас ёсць свая моцная незалежная краіна. У нас ёсць тая балонка, якую нам з вами трэба напоўніць рэальным беларускім зместам. І хачу павіншаваць вас з тым, што нас хапіла і на нармальнае моцнае святкаванне ў Гародні, нас хапіла на святкаванне ў Менску. І я ўпэўнены, што праз некалькі гадоў, праз некаторы час гэтыя сцягі, бел-чырвона-белыя сцягі, залунаюць як афіцыйныя дзяржаўныя сцягі Рэспублікі Беларусь. І такія святкаванні будуць адбывацца ў кожным горадзе нашай краіны. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Сябры, насамрэч жыве родная незалежная краіна пад назвай Беларусь! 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 Я табой ганарусь. Сябры, апладысменты гэтым змагарам, сапраўдным мужчынам, патрыётам беларускай зямлі. Ну, вось пакуль хлопцы выступалі, на гэтай сцэне з'явіліся таксама хлопцы, але ў другім напрамку, якія працуюць. Я лічу, вы іх пазналі. Гэта беларуская вельмі вядомая, амаль што легендарная каманда. Як яна завецца, хто ведае? Нешта вось прагучала РСП, да, РСП, як гэта ўсё можна расшыфраваць? А я вас не чую, грамчэй давайте. І яшчэ разок: «Разбитое сердце пацана». Сябры, апладысменты гэтым хлопцам. Ой, лічу, што ў гэтых хлопцаў І аднолькава разбівалася сэрца, таму што такія вось рок-н-рольшчыкі сапраўды проста штабелямі кладуць дзяўчын. Вот, апладысменты, давайце падтрымаем апладысментамі, сябры ўжо рыхтуюць наш звук. Итак, «Разбитое сердце пацана» для вас сегодня Киевский сквер, День воли, 101 год БНР, Минск, са святам, даражэнькія нашы. Калі яшчэ хлопцы падставяцца, нагадаю, што да 4 гадзін працуе дзіцячы аніматар, і ён знаходзіцца вот там амаль у канцы нашай пляцоўкі, там, дзе людзі скончваюцца. Вось, гэта добра, калі у каго ёсць магчымасць, за жаданне, ды дзеткі, падходзім, ды будзем разам сябраваць з добрымі жывёламі анімацыйнымі. Вось, таксама нагадаю, што за сённяшні дзень ужо сабрана амаль што 2000 беларускіх рублёў, но павінна яшчэ быць сабрана амаль што 6. Калі у каго ёсць магчымасць, жаданне, ахвяруем на канцэрт, ахвяруем на незалежнасць, ахвяруем на сонечны дзень, ахвяруем на свята. Што яшчэ магу казаць? Да ўсім добрага настрою, усім добрага настрою, дабрабыту, здароўечка і ўсяго самага светлага і найлепшага. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь, сябры! Са святам! Добры дзень, сябры! Са святам вас! Жыве Беларусь! Перад вамі мае гонар выступіць гурт «Разбитое сердце пацана». Ну што, пачнём. Молодая, симпатичная судья, выпускница по распределению. Молоточком тюкнула, прощай, семья, отбываю я на исполнение. Этим молоточком по голове, як ты с гэтым на районе будешь жить, лучше бы ты выпила, тянула. Но нельзя по закону нельзя, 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 нельзя по закону нельзя. Симпатичная судья, запросил тебе на день рождения. Ты меня в наручники туда-сюда, опустела банка с-под варенья. Молодая симпатичная судья, ты одна сидишь на подоконнике. По годам тебе уже нужна семья, внедорожник дальше два любовника. Но нельзя по закону нельзя, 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 нельзя по закону нельзя. Дзякуй, сябры. Ну што, працягваем рабіць гэты дзень святочным усё ж такі. Свидание с другим, ты сядешь у Макдональдсе съешь. Сгустились тучи и начались грозы дожди. Я якого ты подстерегу, и все батлы я мостыку. А куда ж ты, девчонка, спешишь? Не утекай, подожди. Бейба, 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 на модных джинсах лейба. И я хочу стать лейбачкой на модных джинсах бейбачки. Бейба, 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 на модных джинсах лейба. Я хочу стать лейбачкой на модных джинсах бейбачки. От любви обостримся костры. Сентябрь полыхает, горит наших встреч с тобой сквер. Отпадает сентябрьский лист и остриженный твой металлист. Это белый подходит ветер, ты, малышка, поверь. Бейба, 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 на модных джинсах лейба. Я хочу стать лейбачкой на модных джинсах лейбачки. Бейба, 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 на модных джинсах лейба. Я хочу стать лейбачкой на модных джинсах лейбачки. Everybody see my baby. Everybody see my baby. Everybody see my baby. Everybody see my baby. Со святом! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь, сябры! Наступную песню давайте разом пачнем. Пакажыце, як вы ўмееце спяваць. Пакажыце свой голас на гэтай плошчы. Цяпер вы. А грамчэй! І яшчэ грамчэй! Отчего такие грустный мотив? Адбываецца святкаванне 101-х угодкаў незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Тут мы бачым, з'явіліся новыя музыкі, хутка будуць выступаць. Можа, ну, людзі фатаграфуюцца з імі. Это гурт «Дай дорогу», калі я не памыляюся, учора яны выступалі ў Горадні, а сёння прыехалі ў Менск. Добрый день, добрый день. Ці можна з вамі пагаварыць? Вы прыехалі з Горадні і будзеце выступаць тутака. Да, будем выступать в 16 там с копейками. Скажыце, як вам гарадзенскі канцэрт? Ці прайшло ўсё, як вы планавалі? Хороший был концерт, да, и людей было много, но со слезами на глазах. Чаму? Ну, потому что это ж вроде как праздник, а плакать хочется. Лично мне плакать хочется. У чым менавіта, што не ажыццявілася мара? Ну, потому что... Блин, потому что... Почему? Ну, не знаю. Да много причин есть. Почти все причины о том, чтобы плакать в данной ситуации. Потому что это, ну, не похоже на праздник. И все. Ограниченное время и тому подобное. Ну, какой-то гетто. Какой может быть праздник в гетто? Ну, і такая самая сітуацыя і тут, у Менску, таксама сквер не ў цэнтры горада, абгароджаны вот такімі... Да, то есть как-то странно, что... То есть это тот же день, не знаю, День Победы, Масленица, а здесь, блядь, не знаю, колючая проволока бы еще все обмотали. Ну, какой-то бред. Уж слишком похоже на шизофрению. А што вы будзеце спяваць сёння ў Менску? Ну, боевики свои. Лепшыя песні. Ну, можно сказать и так. Дзякуй вялікі, мы вас разумеем. І людзі таксама разумеюць, але яны хочуць свята. Рэдка бывае такая магчымасць, каб без бітвы, без боек, без арыштаў, затрыманняў адзначыць 25 сакавіка. Да, это удивительно, но хоть странно, что хоть так, но, блин, ну все-таки плачевно. Дзякуй вялікі. Это Ну, извините за пессимизм, но по-другому я тут не могу. Стырскі вас запросіў. Да, Это Юра. быў Юрый Стырскі, лідар гурту «Дай дорогу». Учора выступалі ў Горадні, сёння выступаюць у Менску. 16:30 пачатак ваша, пачатак гэтага выступу. Вось яны такім чынам аб'ядналі два канцэрты, і ён вельмі песімістычна глядзіць на тое, што это все адбываецца як бы ў гета. Ну, такая думка мае права. Дзякуй вялікі, удалага выступу вам. Давайце працягнем размовы нашы святочныя, ці можа і не святочныя, бо ёсць падставы і для роздуму, і не толькі для весялосці у такіх святкаваннях, таму што яны маюць шмат абмежаванняў. Вось, калі яшчэ на пачатку 90-х гадоў пасля аднаўлення незалежнасці Беларусі і, да, скажем так, з'яўлення першага прэзідэнта, гэтыя святкаванні адбываліся на дзяржаўным, амаль што дзяржаўным узроўні, з удзелам кіраўніка дзяржавы, у філармоніі, шэсці па цэнтральных вуліцах святочныя, то потым фактычна з 95-го, 96-го гадоў гэтыя святкаванні пераўтварыліся ў масавыя затрыманні, у пратэсты, у змаганні з міліцыяй, у арышты. Вось, і літаральна апошняе, вось, 2017 годзе было вялікае святкаванне вот такім вось дэструктыўным, я б сказаў, стылі, з арыштамі, затрыманнем, колькасцю вялікай тэхнікі ў Менску, міліцэйскай, самых розных навінак было прадэманстравана. І фактычна нават не дазволілі разгарнуць сцягі на цэнтральных плошчах. Вось, і як бачыце, так, зараз мы спадзяваліся тое, што будзе мірная акцыя, але апошнія навіны аб тым, што нібыта, не магу, пакуль не пацверджана, што затрымалі Змітра Дашкевіча. Ён тут з жонкай і дзецьмі знаходзіўся, Наста Дашкевіч, ягоная жонка напісала, што Змітра затрымалі пасля ягонага выступу, вось палымяны выступ быў за сцэнай Змітра Дашкевіча, і нібыта міліцыя яго затрымала. Будзем спраўджваць гэту інфармацыю. Пашукаем, можа быць, Насту Дашкевіч. Яна была вось апошнім разам, яе бачылі там. Шчыра кажучы, цяжка. Цяжка ўявіць, што была нейкая нагода затрымаць Змітра Дашкевіча, які заклікаў прыйсці ў Курапаты, ушанаваць нявінную кроў, які назваў ахвяраў з айцоў заснавальнікаў Беларускай Народнай Рэспублікі. Вось, і тут няма такой ужо напружанай абстаноўкі. Ну, не бачым мы жонку і дзяцей Змітра Дашкевіча. Давайце падыдзем да такога з арганізатараў. Добры дзень, спадарства, не чулі, што нібыта Змітра Дашкевіча затрымалі? Але вы пабачылі ў Фэйсбуку, Наста Дашкевіч пісала. Ага. Так, будзем яго, можа быць, яго. Зараз кажуць, што ўсё-такі выпусцілі. Шукаем яго. Так, шукаем Дашкевіча. Дзе гэта ён у нас мог быць? Ідзём да дзіцячай пляцоўкі, там, магчыма, і Наста Дашкевіч са сваімі дзеткамі наабяцала, што да аніматараў. І яна нам распавядзе падрабязнасці, што ж такога здарылася. Вось. Так, дзесьці тут з дзеткамі Наста Дашкевіч павінна была б быць. Скажыце, Насту Дашкевіч не бачылі тут? Наста тут. Наста, вітаю. Што там здарылася? Наста, раскажыце. Ну, подошли до Змитра человек шесть под ручки и повели. А што яны казалі? Што не Не, так? они ничего не казалі, просто повели. У форме, без формы? Без формы, але міліцыянты, мы ўжо праз аднаго ў твар ведаем, конечно. Таму павялі туды ў бок аўтобусаў, і ўсё. Што? Будзеце Я яшчэ хацела пасцябацца з яго, таму што ён падышоў, мы тут сцяжкі малявалі. Я бачу, што колькасць людзей в цывільным павялічваецца, ну, непрапарцыйна людзям прысутным. І яшчэ думала, пакуль я вырашала падысці пажартаваць, і яго ўзялі пад руку, і ўсё, падбеглі і вывелі хуценька. Што будзеце рабіць? Ну, чакаць. Чакаць, выпусцяць? Ну, я не ведаю. Не ведаю, пайсці нам яго пашукаць і не варта. Пачакаем пакуль што. Да, я думаю, што трэба пачакаць, можа, будзе нейкая афіцыйная інфармацыя. Не ведаю, усё-такі мерапрыемства нібыта легальнае. Як вы думаеце, за што яго тут можна ўзяць? За Я выступ? думаю, што выступ не спадабаўся. Ну, я нават пераканана, што выступ не спадабаўся. Там нічога крамольнага не было, чыстая Я праўда. думаю, што першы абзац ім не спадабаўся. Самазванца ці што? Ну, там, да, там быў. Ён назваў пра самазванца. Ну, вось выглядае, што. Віталь таксама бачыў. Які Віталь Рымашэўскі? Віталь Рымашэўскі, зараз мы спытаем, што арганізатары могуць прадпрыняць, каб вызваліць бацьку для дзетак, вярнуць на свята. Віталь, ну затрымалі прабачце, затрымалі Дашкевіча Змітра. Мы толькі што звязваліся з міліцыяй, яны сказалі, што нікога не затрымлівалі. Зараз будзем высвятляць сітуацыю. Зміцера адвялі ў бусік. Пакуль што я спадзяюся, што яго зараз адпусцяць, потому что, ну, в принципе, такая неадэкватная рэакцыя. Просто няма слоў. Яны правакуюць людзей на тое, што на несанкцыянаваныя акцыі пратэста, потому что не пакідаюць выбару. Увогуле, пры мне, ну, вось, в принципе, людзі ў штатскім, прычым яны так нахабна дзейнічалі, камандавалі вот этими міліцыямі бачылі? пагонах. Да, я бачыў, мы з Канапацкай хацелі яго абараніць нават, але там, ну, вось, адштурхнулі нас, і я зараз размаўляю, выклікаю кіраўнікоў міліцыі, яны па рацыі сказалі там, вось, людзям, которые стаяць на ахове міліцыі, што, маўляў, Дашкевіча ніхто не затрымліваў, будзем высвятляць сітуацыю, я спадзяюся, што зараз Зміцер з'явіцца тут. Там недзе в адным тых аўтобусаў, так? Вы туды пойдзеце? Ці? Да, мы зараз будзем старэйшым, мы паразмаўляем са старэйшым Ну, адказным за эту акцыю, яны тут хаваюцца ўсе. Так, ну сочым далей, ці ўдасца вызваліць Змітра Дашкевіча. Фактычна ён толькі меў востры такі выступ са сцэны, і шэсць чалавек у цывільным падышлі ад сям'і, ад жонкі, ад дзяцей, ад цяжарнай жонкі, ад дзяцей забралі. Это не вельмі добра. Але Змітру, відаць, не прывыкаць, ён шмат разоў быў затрымлены, быў у турме. І жонка ягоная Наста таксама шмат перажыла. Не хацелася б, каб і ў гэтае свята было змрочана такім арыштам, вось фактычна за выступ. Ну а на пляцоўцы тут на сцэне працягваецца выступ гурту «Разбитое сердце пацана», рыхтуецца таксама да выступу гурт «Дай дарогу». Чакаюцца таксама яшчэ палітычныя выступы іншых палітыкаў, грамадскіх дзеячоў. Ну, не ведаю, пасля таго, як затрымалі Дашкевіча, ці захочуць яны так востра выступаць. Магчыма, гэта такая акцыя запалохвання, каб не гучалі такія вострыя словы на адрас цяперашніх уладаў. У цэлым, за выключэннем этого інцыдэнта, святкаванне праходзіла спакойна. Міліцыя прысутнічае тут, канешне, знаходзіцца паабапал усёй пляцоўкі, пільнуе. Вось гэтае, як сказаў спявак Стыльскі, вось гэтае гета, аналагічнае такому гету, якое было ў Горадні, дзе ён выступаў. Ну, прынамсі, тут далі дазвол, але, як бачыце, затрымліваюць і трымаюць пільнасць беларускія праваахоўныя органы. Можа, падыдзем яшчэ да арганізатараў таксама, пачуем, што яны могуць сказаць аб тым, як будзе працягвацца гэтае святкаванне, гэтая акцыя, гэтыя мітынгі з нагоды 101-х угодкаў незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Але аператар знайшоў вельмі цікавыя вобразы, як танчаць дзеткі пад гукі музыкі «Разбитое сердце пацана» менскага гурту. Гурт «Разбитое сердце пацана» пее песню «Что-то не так». Да? Калісьці гэтая фраза была даволі знанай пасля таго, як правялі здымкі фільма у цэнтры Менску, і калі трэба было нешта гаварыць, на здымках крычалі «Что-то не так». Вось гэтая фраза цяпер ператварылася ў песню, натхніла музыкаў з гурту. Але насамрэч і цяпер что-то не так пайшло, калі пачалі затрымліваць за выступы на легальным, дазволеным мітынгу і канцэрце. Наступная песня з новага альбома называется она «Женщина хочет». Чего она хочет? Знаете, что? Давайте подойдем до этого. Людзі робяць прыгожыя селфі. Давайте падыдзем яшчэ паслухаем крыху гурт «Разбитое сердце пацана». Вось вы паслухаеце, а я, відаць, пайду высвятляць лёс Змітра Дашкевіча. Як толькі я стане больш вядома, я абавязкова пастараюся і яго прывесці для вас, для камеры, каб мы з ім пагутарылі, што ж там такога крамольнага в ягоным выступе пабачыла міліцыя. Альбо апошнюю інфармацыю я, безумоўна, паведамлю праз нейкі час. А пакуль што паслухайце «Разбитое сердце пацана». Меня ночью, меня ночью не заправлю на кровать, не заправлю на кровать. Музыка громче, колготки потоньше, но я не танцует опять. Не замечает и предпочитает лицо у нарезке лежать. Тачка. Зарплаты. Ночь зарплаты. Ночь зарплаты. Вся любица на Зубинской. Сегодня зарплата у учителей. Лидия Львовна, Наталье Петровне, физруку с трудовиком, шабалей, с трудовиком, шабалей, с трудовиком, шабалей. Айтишник позвал на мальчишник, и всем педсоветом труда. Жить за весь вечер, цели на вечер, и кекс в кабинете труда. Дзякуй, сябры. Ну што, цяпер ад вас патрабуюцца дзікія танцы. Бо гэта будзе баевік з баевікоў. Караоке называецца. Музыка. піжама. Куда ж ты, дзяўчонка, не скачала, убежала? Я искал в гардеробе, искал в буфете, в диджейской кабинке, обыскал все на свете. Вольный музон, остановка крутая, и вообще очень четко, я офигеваю. Всякий конкурс приходит у первой избытке. Хочешь, выиграю табе я шоколадную плитку. Караоке, караоке, не затеяли выводи. По-прежнему жестоко, я по-прежнему один. Русской балладой на витрине написал, что пожары я тебя обожал, я тебя обожал. Дзякуй, сябры! Жыве Беларусь! Ну і наша апошняя на сёння песня. Песня, якая прысвячаецца тым козлам, хто зараз не з намі. А можа, где-то і з намі, но мы так, шифруются. Вось ёсць БНР, а ёсць таксама абрэвіатура на 4 літары. Яна нам не вельмі падабаецца, але мы пра яе спяем. БСМ раздавал всем значки, только ты нацепила от солнца очки. Ты их не видишь почти ничего, в том числе отношения моего. Отсюда мои мысли, чего я кисну, от того, что ты в очках. В сторону не смотришь, еще чуть-чуть. Працягваецца канцэрт, выступае гурт «Разбитое сердце пацана» на сцэне в Кіеўскім скверы. Ну, але падзеі грамадска-палітычныя адбываюцца крыху ў іншым куточку гэтай пляцоўкі, абгароджанай пляцоўкі, дзе дазволена бел-чырвона-белыя сцягі. Вось, я гэтым часам, пакуль вы слухалі канцэрт, высвятляў, што там са Змітром Дашкевічам, бачыў ягоную жонку. Вось яна ўжо не спадзяецца, што ён будзе адпушчаны, але апазіцыйныя палітыкі і арганізатары гэтай імпрэзы, вось яны вот в тым куточку літаральна пайшлі вот да міліцыянтаў, сустрэліся з міліцэйскім начальнікам, вялі там інтэнсіўныя перамовы, вось там, дзе стаяць гэты сіні бус, вось, і пайшлі, спрабуюць вызваліць Змітра Дашкевіча, вярнуць яго да двух дзетак і цяжарнай жонкі, каб яны маглі спакойна адзначыць гэтае свята не у пастаронку, а у сямейным коле. Вот. Навін асаблівых, конечно, няма, перамовы працягваюцца, інтэнсіўна там яны нешта махалі рукамі, я бачыў, як гэты момант. Зараз яны, відаць, пайшлі далей. Давайте да Насты падыдзем. Наста тут у дзіцячым коле, дзе анімацыя адбываецца, з дзеткамі была. Спытаем, можа быць, якія навіны яшчэ ёсць з ім звязаныя. Ага, можам паглядзець, як там гэтыя аўтобусы і як там праходжваюцца хіба міліцэйскае начальства па вуліцах кантралююць. Паводле Рымашэўскага, Віталя Рымашэўскага, які асабіста бачыў затрыманне Змітра Дашкевіча, каманду даваў цывільным. Начальнік у цывільным, і шэсць чалавек падышлі і забралі, павялі Змітра Дашкевіча да міліцэйскіх аўтобусаў. Віталь Рымашэўскі і Ганна Канапацкая, дэпутатка Палаты прадстаўнікоў, спрабавалі перапыніць вось гэты арышт, адбіць Змітра, але гэта ім не ўдалося. Потым да іх далучыўся старшыня, выканаўца абавязкаў старшыні Аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалай Казлоў, падпалкоўнік у міліцыі у адстаўцы, які, можа, і ведае гэтых начальнікаў і мог бы ім патлумачыць, чаму гэта кепска затрымліваць за тое, што выступіў са сцэне, сказаў нейкія тыя словы, якія камусьці не спадабаліся. Вось. Ну, пакуль навін няма, давайте падыдзем да. А, Віталій дзе? Віталь правёў перамовы, Рымашэўскі, з міліцыянтамі. Мы яго папросім зараз адпавесці, ці ёсць які-небудзь вынік. Віталь, ці сустрэліся вы з начальствам? Ну, ведаеце, мы сустрэліся з некалькімі хамамі штатскім. Я вёў стрімы, вы можете паглядзець усе на маёй старонцы Фейсбуку, яны ёсць, гэтыя людзі. Людзі ў штатскім, которые паводзяць сябе вельмі нахабна, тут, зрэшты, яшчэ раз пацвердзілі, што яны загадваюць міліцыі, которые з пагонамі, яны хаваюць свае твары, вот, людзі маглі бачыць. Я думаю, што это альбо КДБ, альбо, вось, альбо КДБ, альбо просто, в принципе, вышэйшае кіраўніцтва, которое, ну, зневажае нават міліцыю, потому что, ну, вот яны сказали, что ніхто не затрыманы, что Зміцер Дашкевич не затрыманы, і как бы вось пакуль што інфармацыю больш ніякую не пацверджваюць. Я спадзяюся, што ён будзе вызвалены сёння. І мы адназначна, як арганізатары, ацэньваем гэта як правакацыю, накіраваную на тое, каб менш людзей сёння прыйшло. Таму што яны бачаць на дынаміку наведвальнікаў, і у нас гурт НРМ будзе выступаць праз гадзіну, людзі ўсё падыходзяць, іх становіцца больш, моладзі ў тым ліку. І яны хацелі, каб эта інфармацыя пра затрыманне пашла ў СМІ, я перакананы. І, магчыма, дадатак штосьці са выступа Зміцера іх раздражніла. Абсалютна, ну вот, гэта правакацыя. Я спадзяюся, Зміцер сёння, мы все зробім, каб ён сёння ноччу дома со сваёй сям'ёй, потому что гэта, ну, это безмежжа. Вот, то есть, і, дарэчы, я хочу сказаць, что вот у Гародні по выніку міліцыя падпісала пратакол про тое, што 600 чалавек было удзельнікаў, а нам яна вынеслі уже папярэджанне пасля першай гадзіны канцэрта, то што на пляцоўцы знаходіцца больш за 1300 чалавек. Яны вынеслі нам папярэджанне як арганізатарам, ну, што, маўляў, мы перавысілі колькасць, хаця, в принципе, такі ж самы фармат замовы. За Зміцера будзем змагацца. Усіх, хто глядзіць зараз стрім, я заклікаю, ну, прыходзьце сюды. Яны ж гэта зрабілі, каб вы не прыйшлі. Яны гэта зрабілі, каб вось зменшыць колькасць удзельнікаў. Давайте прыйдзем і запатрабуем свабоду Зміцеру Дашкевічу. Гэта тое, што мы мусім зрабіць. Скажыце, Мікалай Казлоў, там іншыя яшчэ пайшлі перамовы з міліцыяй весці ці не? Да, мы зараз шукаем, ну, паколькі вось міліцыя, ну, паводзіць сябе, блин, хаваецца просто паўсюль, мы шукаем Зміцера, абтэлефаноўваем ГУВД, там спрабуем звязацца з кіраўніцтвам іх для того, каб, ну, в принципе, яго вызваліць і до конца уже канцэрта, каб ён быў тут і зноў выйшаў на сцэну пад апладысменты. Я веру, спадзяюся, што это будзе. Далучайцеся, ад вашага ўдзелу залежыць сёння, дзе будзе ночыць Зміцер Дашкевич. Дзякуй, дзякуй вялікі. Віталь Рымашэўскі працягвае дамагацца вызвалення затрыманага міліцыяй Змітра Дашкевіча. Это адзін чалавек, які затрымалі тут на канцэрце на святкаванні гадавіны незалежнасці БНР. Вядома, што яшчэ быў заблакаваны блогер Кабанаў у Бярозе. Вось, ну, на гэтым як бы і адзін быў п'яны падышоў, яго не пусцілі сюды. Вось все інцыдэнты. Прыкра, што гэта адбылося, бо в прынцыпе само святкаванне спакойнае. Сябры, я гэту карціну Выступае Пушкін, Алесь Пушкін, мастак. час ад часу. І вот зараз покажу вам. Гэта тое, што чакае гэту ўладу, калі яна будзе далей незаконна утрымліваць нас у адсталасці. Тое, што яна ўжо 25 год не змяняецца. Тое, што мы не бачым, нашы дзеці не бачаць сацыяльных ліфтоў, нам наканаваны калгасны фашызм і фермы. Моладзь наша хоча з'ехаць. Я думаю, што гэту карціну можна трактаваць по-разнаму. Я б не хацеў, каб будучыня і заўтра наше было такое. Самае страшнае гэта все-таки, калі гэта сякера, заместа таго, каб Строить новый дом, чесать смолистые сосновые бярвённы и рабіць прыгожы новый беларускі дом, опусціцца на галовы гэтых людзей, якія зажраліся, іхныя спецслужбы, іхныя менты. Это все можа здарыцца, і мы ў адначассе можам страціць нашу цудоўную, спакойную краіну. Разумееце, самае жахлівае — гэта ненавісць. Самае жахлівае — гэта вось работа, которую ніколі б не было б просто ў рэальнасці, каб гэта не было. Для гэтага я, як мастак, заўсёды паказваю чыноўнікам, розным уладарам, которые робяць несправядлівасць. Вы разумееце, першыя парасткі таго, што ў нас нешта ненармальнае робіцца, гэта выбух у метро, гэта трагедыя ў Стоўбцах, гэта вось гэтыя дзеці чыноўніку, которые ножамі поруць людзей і за гэта не нясуць адказнасці. Вы разумееце ўсё гэта. Таму давайте зараз яе зноў запакуем у чорную тканіну і пажадаем, чтоб такога не было ў нас на Беларусі. Паважаныя сябры, вось на гэтай сцэне яшчэ адзін прадстаўнік мастацкай сям'і дадзенай краіны, Рэспублікі Беларусь. Алесь Марачкін, вашы апладысменты. Як на троне у нас мудак, что-то не так, что-то не так. Повторяю еще раз, что-то не так, что-то не так. Дорогие сябры, со святом вас. Я думаю, что у нас все будет так, как мы задумали. Так что плюну здоровья и оптимизму. У день, ці у дні такой хомута неволи мы все-таки святкуем День воли, и у хуткім часе ён будзе дзяржаўным святам. І хай гэты, хто на троне, паўзе туды, як ён вяртаўся ў Маскву. Вось. А нам сёння трэба адпаўзаць ад гэтай арды і будаваць сваю краіну, сваю радзіму, сваю Беларусь. Жыве Беларусь! Жыве! Алесь, вялікі дзякуй, насамрэч, жыве Беларусь! Працягваецца канцэрт і мітынг на пляцоўцы Кіеўская сфера ў Менску. Мы пацікавімся ў адно з арганізатараў Юрася Губарэвіча, як ідуць перамовы пра вызваленне Змітра Дашкевіча. Ён выступіў на сцэне і быў затрыманы. Міліцыя робіць выгляд, што яе тут няма, бо мы падыходзім да тых, хто відавочна кіруе іншымі супрацоўнікамі, яны ад нас хаваюцца, робяць выгляд, што яны не адказныя, не могуць нават сказаць, хто кіраўнік штаба, адказнага за бяспеку. Я нагадаю, што мы з імі падпісалі дамову. В этой дамове чётко обозначено, что организаторы контактуют с этими выканаўцамі, с милицией. Міліцыя робіць выгляд, што яны не пры справе. Наша галоўная задача даведацца, што здарылася са Змітром Дашкевічам, калі ён затрыманы, то на якой падставе, і мы патрабуем, каб ён быў вызвалены. Відавочна, міністр унутраных спраў мог пакрыўдзіцца на словы, якія агучыў Зміцер Дашкевіч са сцэны. І вось гэта персанальная крыўдлівасць показывает, что выше, чем законы, ихние какие-то персональные амбиции, те эмоции. То такое не повинно быть. И самое главное, что нема нигде отказных. За тое, каб высветліць эту сітуацыю. Зараз іншыя арганізатары спрабуюць знайсці, дзе ж усё ж такі месціцца міліцэйскі штаб, і галоўнае патрабаванне — это вызваленне усіх, хто незаконна сёння быў затрыманы. Но маем інфармацыю пра Змітра Дашкевіча, так. Но спадзяемся, што гэта не будзе далей мець нейкага працягу, і расцэньваем вось гэтае дзеянне як спроба таксама нашкодзіць, нейкай ступені сарваць мерапрыемства, бо тут тысячи людзей, натуральна, яны будуць абураныя гэтым фактам. Дзякуй вялікі. Это Юрась Губарэвіч, адзін з арганізатараў сённяшняга святкавання. А я не магу не прамінуць іншага выступоўца, які толькі што выступіў са сцэны Кіеўскага скверу, мастака Алеся Пушкіна. Вось Алесь Пушкін дэманстраваў карціну са сцэны і патлумачыў, чаму ён гэта дэманстраваў. Мы чулі выдатна вашу аргументацыю, Алесь. Віншую вас з Днём Волі. Вось пра мастацтва мы пагаворым крыху, можа быць, пазней. А зараз я хацеў бы, каб вы згадалі вашы, бо фактычна вы былі першым 30 гадоў роўна Студэнты, тут, калі які адзначыў у Менску нелегальна Дзень Волі, і вы былі затрыманы, як сёння Зміцер Дашкевіч. Так, і 36 чалавек са мной таксама было затрымана тады 25 сакавіка 1989 года. Былі суды, і аднаму нават далі 2 года умоўна, Зелянкоўскі слесар І вам быў. далі не? Мне далі 5 год умоўнага тэрміну з недазволам выезду і штампам у пашпарце. 5 год я стаяў на ўліку ў Віцебскім УВД, потому что адразу паехаў працаваць у Віцебск па размеркаванню. Ну, Алесь, скажыце, калі ласка, як вы мяркуеце, можна параўнаць 89 і 2000, прайшло 30 гадоў. Што змянілася? Мы маем ужо якія-то падставовыя рэчы. Мы, слава Богу, яшчэ маем на мапе палітычнай света краіну Беларусь. Уже не БССР, а Беларусь, рэспубліку. У нас пакуль што прамежкавая каланіяльная сімволіка. Пакуль я не зрэалізаваў той плакат, дзе я напісаў досыць сацыялістычны «Адновім народную Беларусь». На жаль, з гэтага няма. Ёсць, конечно, поспехі ў эканомікі, людзі пабагацелі, поўна машын, в рэстаранах поўна людзей, добрыя там у Мінскі тратуары, але ў правінцыі выязджаюць дзяўчаты, выязджаюць хлопцы ў гэты резиновый Мінскі, маруць выехаць за граніцу. Гэта вельмі дрэнна. У 89 годзе такого не было. Мы ўсе ехалі працаваць у Магілёў па размеркаванню, у Віцебск. Я з радасцю абраў размеркаванне ў Віцебск, потому что у мяне ў галаве не было куды-то з'ехаць. У меня хацелось рабіць нешта у новай краіне под новым небом. А гэта самае асноўнае, што ў нашай моладзі зараз песімізм і неверы ў будучыню Беларусі. Я ў 89 годзе верыў у сваю Беларусь, і мы ўсе верылі. Адзінкі, не было эміграцыі. Вось гэта асноўнае. А так, я думаю, што ўлада, вось я паказаў гэтую працу, сякеру, которая можа опуститься на голову этой улады, якая зажралась, которая, прабачце мяне, няма механізма нават перадачы этой улады. Ніякія не выбары, нічога. Нейкі прынц появляется, нейкі адзіны чалавек і свайму дзецям можа перадаць. Это вельмі непрыемна. Вось. Таму я ў мастацкай форме, як цывілізованы хрысціянін, заўсёды это раблю перформансамі, канцэртамі, там якімі-небудзь спектаклямі, але, сябры, кажу, вы таксама грамадзяне этой краіны, давайте будзем яе будаваць і будаваць паступова, эвалюцыйна. Я супраць рэвалюцыі. А калі у вас будзе акцыя да Дня Волі? Заўтра. Заўтра ў Бабры ў 12:00 я выстаўляю апошнія свае працы і цэлы дзень раблю пленэр вольнасці. Я малюю, бо я сябра Віцебскай абласной арганізацыі з мастакоў, прыязджаюць міліцыя, прыходзіць старшыня сельсавета, мне натхненне, я малюю. Яны кажуць: «Ну колькі?» Я говорю: «Цэлы дзень». І цэлы дзень у мястэчке Бобру, як мне это выдатна, што Мозыр, там, Баранавічы, Віцебск, было б добра, калі б все актывісты ў сваіх мястэчках 25 нешта рабілі. Добрае, стваральнае, крэатыўнае. Дзякую, зычу вам натхнення заўтра ў мастацкі дзень і святочны дзень у Бабры, і не толькі ў Бабры, таксама ў Менску і іншых гарадах. Свободу! На сцэне патрабуюць свабоду. Змітру Дашкевічу у тым ліку. Таксама крымінальныя справы былі заведзеныя на брэсцкіх блогераў Пятрухіна і Кабанова. Людзі змагаюцца супраць акумулятарнага заводу ў іх рэгіёне. Яны хочуць жыць у чыстым экалагічным горадзе, а не ў сметніцы, забруджанай кітайскімі заводамі. Яны змагаюцца супраць гэтага, і яны дамогуцца чыстага і светлага Берасця і светлай будучыні. Таму давайце разам павіншуем Берасце з Днём Волі. З Днём Волі, Берасце! Жыве Беларусь! Са святам вас яшчэ раз, спадарства, цешуся бачыць так шмат людзей сёння. Тысячы чалавек я бачу са сцэны. І цешуся, што частка з вас учора была ў Гародні, частка прыехала сёння святкаваць у Менск. І спадзяюся, што заўтра частка з вас у складзе кветкі на Валадарскага ў памяць айцоў-заснавальнікаў, што заснавалі нашу вольную незалежную Беларусь. Жыве Беларусь! Вялікі дзякуй, сябры, ажно дах з'ехаў ад такіх маладзёвых прамоў. Гэта значыць, усё будзе добра ў нас. Усё будзе цудоўна. Нагадаю, што ад імя арганізатараў асабліва дзякуем за падтрымку Дня Волі згуртавання беларускай моладзі ў Амерыцы і яго старшыню спадара Міколу, а таксама і дзякуем спадару Віталію Петуху, спадарыні Тацяне і іншым ахвярадаўцам. Сябры, усіх са святам! А на гэтай сцэне ўжо з'явіліся хлопцы, якія учора бомбілі, пампавалі паветра ў Гародні, а сёння яны ўжо тут. Што за гурт? Я вас не чую! Дай дарогу! Дай дарогу! Дай дарогу! Хей! Прывітанне, шаноўныя. Со святом всех. Со слезами на глазах, но живи Беларусь. Короче говоря, вся надежда сегодня на вас. Если знаете припев, обязаны все кричать. Все припевы, а то вырубим газ. Помоги. Ваши руки! Лет прошло и ничего не поменялось. Я сижу на том же месте и зарплата не поднялась. На конвейере мороз, мои ноги стынут в валенках. Это вам не на Гавайях загорать в купальниках. От аванса до зарплаты ровно 2 недели. Вы не поверите в это, но мы на рултонах потолстели. Валя говорит, пора бы нам уже ребенка. А у меня слезы градом, мы живем на съемке. Я целую твои брюки, протяни на свои руки. Не хватает нам твоей любви, помоги нам, помоги. Я целую твои брюки, протяни нам свои руки. Не хватает нам твоей любви, помоги нам, помоги. Больше сил, короче, я пишу Григорьевичу. Шаноўнае спадарства, працягваецца канцэрт, мітынг на Кіеўскім скверы ў Менску да Дня Волі, 101 гадавіны Незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. У нас ёсць невялікія тэхнічныя праблемы, мы вымушаны замяніць батарэю, некалькі хвілін не будзе карцінкі, але я буду працягваць расказваць і каментаваць. Ну і дзве асноўныя падзеі: пакуль невядома, дзе затрыманы Зміцер Дашкевіч, якога затрымалі пасля выступу са сцэны, а таксама, паводле апошняй інфармацыі, Віталь Рымашэўскі, адзін з сустаршыняў БХД, быў затрыманы міліцыяй, які імкнуўся вызваліць. Скажыце, праўда, затрымалі Рымашэўскага? Вот я хотел сказать, что телефоны отключены, и некоторые бачылі, что нібыта яго затрымлівалі, сапраўды. Проста ўзялі ў рукі, павялі туды да аўтобуса. Да, таму зараз телефон недоступны, гэта сапраўды праблема. Мы шукаем, і в тым ліку супрацоўнікаў міліцыі кампетэнтныя, якія бы маглі патлумачыць, што адбываецца і ці затрымлівалі яго. Так, дзякую. Гэта быў Ігар Барысаў, старшыня Сацыял-дэмакратычнай партыі. Ну, выглядае, што два затрыманых на гэты момант. Будзем далей сачыць за іхным лёсам. Калі будзе невялікі перапынак у нашай трансляцыі, не пераключайцеся, заставайцеся з намі. Мы адновім трансляцыю, як толькі памяняем батарэі. З вамі Валер Каліноўскі, я яшчэ буду выходзіць па тэлефоне на прамую сувязь. Нашу трансляцыю, Максіма, пакуль што ў тэлефонным рэжыме, мы мяняем батарэі. Хачу сказаць, што дзве навіны, кепскія, скажам, дзве добрыя навіны. Выступае гурт «Дай дарогу» зараз на сцэне. Яго вельмі добра, прыязна ўспрымае публіка. Гурт «Дай дарогу» з Берасця. Учора ён выступаў у Горадні і таксама сабраў шмат прыхільнікаў сваёй творчасці. Перад выступам мы пагаварылі з Юрам Пенскім, лідарам гурту. Ён не быў вельмі ўцешаны выступам у горадзе і тут. А чаму? Таму што фактычна гэтыя канцэрты адбываюцца ў гета. На ягоную думку, што паказвае, што ўлада паказвае людзям: вось ваша месца. Ну, але тым не менш ён абяцаў іх зараз выконваць, адыграць все свае хіты на сцэне і для мінчан, так жа старанна, як былі і для гамельчан, і для гарадзенцаў. І дзве навіны кепскія, што затрыманы Віктор Дашкевіч, міліцыя, пасля таго, як ён выступіў са сцэны гэтай пляцоўкі, заявіў пра самазванца, заявіў пра, значит, супрацоўнікаў міліцыі. Гэта, магчыма, было ўспрынята негатыўна кіраўніцтвам міліцейскімі. Яны загадалі ўзяць яго і адвезці міліцейскі аўтобус. Взялі яго, забраўшы ад жонкі, ад двух дзетак, і цяжарнай жонкі, в аўтобус. Ягоным лёсам адразу зацікавіліся арганізатары акцыі, у тым ліку Віталій Рымашэўскі, прадстаўнік Беларускай хрысціянскай дэмакратыі. І ён хадзіў да міліцейскіх начальнікаў, ён нават стрым павёў за тымі міліцейскімі начальнікамі, здымаў на відэо перамову з ім наконт Зміцера Дашкевіча. Я нават крыху бачу, як там, якая там была спрэчка паміж імі, але яны цямнага нічога не казалі, абвяргалі, што Зміцер Дашкевіч затрыманы, не прадстаўляліся. І от пасля гэтага стрыму, пасля гэтых намаганняў з боку Віталя Рымашэўскага забралі і яго. Сведкі тут недалёка бачылі гэты інцыдэнт, недалёка ад аднаго з уваходаў на пляцоўку, які тут заснаваны, што яго таксама затрымалі. Магчыма, звязана гэта з тым, што ён дамагаецца вызвалення Зміцера Дашкевіча і што ён гэты стрым правёў. Скажыце, што вядома, я зараз Юрыся Губарэвіча пытаюся пра Віталя Рымашэўскага. Ці праўда яго затрымалі, вы бачылі? Ну, пакуль невядома, ён пайшоў высвятляць да супрацоўнікаў міліцыі, што з Дашкевічам, но і на дадзены момант няма ніякіх звестак, дзе ён сам знаходзіцца. Мы высвятляем па этой ситуации. Цалкам магчыма затрыманне там ці спроба ізаляцыі, но, конечно, это вельмі такія неправільныя паводзіны з боку міліцыі, бо яны самі правакуюць тут абурэнне з боку удзельнікаў мерапрыемства, якія сабраліся святочна адзначыць цалкам мірна, і вось гэта затрыманне абсалютна недарэчнае, яны правакацыйныя. Такім чынам, Юрась Губарэвіч нам пракаментаваў апошні інцыдэнт. Яны сапраўды псуюць атмасферу свята тут, у Кіеўскім скверы, на пляцоўцы для ушанавання чарговых угодкаў незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Вось, паводле вытлумачэнняў Юрася Губарэвіча, што, магчыма, Віталь Рымашэўскі і не затрыманы. А магчыма, ён проста пайшоў, яго ўзялі на нейкія перамовы, каб вызваліць Зміцера Дашкевіча, і я спадзяюся, што гэта так і ёсць. Вось, а тым часам што? Мы ўжо аднавілі магчымасць трансляцыі, так, ну, так, вот мы ёсць у нас размяшчэнне працаваць у радыйным рэжыме, наш рэпартаж здесь Кіеўскага сквера. Вось, працягваецца канцэрт гурту Берасцейска «Дай дарогу». Я бачу, што ўжо рыхтуецца да выступу НРМ. Это будзе, відаць, апошні канцэрт на этой пляцоўцы. А агулам арганізатары збіраюцца працягваць тут святкаванне. Тут святкаванне, урачыстасці да 18:30. Колькасць людзей павялічваецца, падыходзяць, ну, нехта пабыў і сыходзіць, нехта падыходзіць. Вось тут хіба я б сказаў бы, што ёсць адзін недахоп невялікі, а можа, і вялікі. Тут няма прыбіральні, тут людзям фактычна трэба зноў праходзіць праз тыя металашукальнікі, каб можна папіць гарбаты, але не лезть в туалет. Это як бы недапрацоўка. Але ўлічваючы тое, што было всего 4 дні на тое, каб арганізаваць гэтую імпрэзу, каб зладзіць і музычную сцэну, і фудкорты, і там розныя намёты, і ахову, і заплаціць, дамовіцца, там, можа, яшчэ не Такім чынам, мы працягваем свой рэпартаж. Мы працягваем свой рэпартаж са сквера, Кіеўскага сквера ў Менску, дзе праходзіць святкаванне 101-х угодкаў незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Некалькі тысяч чалавек сапраўды сабраліся тут і знаходзяцца шмат бел-чырвона-белых сцягоў, шмат партыйнай сімволікі, ёсць партыйныя намёты, ёсць фудкорты, ёсць продаж кнігаў і сімволікі. Працягваецца канцэрт, выступы розных музычных беларускіх калектываў. Зараз выступае гурт «Дай дарогу» з Берасця. Ён учора добра адыграў у Горадні, сёння прыехаў у Берасці. Вось, ну, мы некалькі песен ужо пачулі яго, мы яшчэ працягнем некаторыя бачыць. Давайте мы пройдзем паабапал, пабачым, з чым яшчэ людзі жывуць апрача музычных выступаў. Вось, ну і найперш, канешне, пацікавімся лёсам двух палітыкаў, якія тут удзельнічалі у мітынгу на гэтай сцэне. Я маю на ўвазе Змітра Дашкевіча, які вельмі востра выступіў, заявіўшы, што беларускія ўлады не шануюць тых, хто стваралі гэтую фактычна ідэю і дзяржаву, і дзеля і таго, што яны гэта зрабілі, цяперашнія ўлады могуць кіраваць, маюць сваю незалежнасць. І ён называў некаторых людзей, значыцца, фігурантаў з гэтых уладаў як самазванцамі. Вось, і пасля гэтага быў Зміцер Дашкевіч вот дзесьці ў гэтым месцы затрыманы міліцыяй. 6 чалавек яго забралі ад жонкі, цяжарнай жонкі і дваіх дзяцей. Яны прыйшлі на свята адзначыць. І павялі вось тыя аўтобусы, якія там стаяць. Іншыя апазіцыйныя палітыкі працягвалі, спрабавалі яго вызваліць. Вось у тым ліку Віталій Рымашэўскі, і вось Віталій Рымашэўскі таксама знік. А не, Віталій Рымашэўскі з'явіўся. Віталій Рымашэўскі, мы ўжо думалі, што вас затрымалі былі. Мяне затрымалі, насамрэч, затрымалі вот тут, каля дзіцячай пляцоўцы. Ну, вот это просто безмежжа это. Я им уже казаў, они посадили, запихнули меня в милицейский микроавтобус, обвозили некалькі колаў, потом поступил им загад по рации, они меня привезли сюды, сказали: «Вы один с организаторов, не провокуйте милицию, не здымайце людей в штатском, не ведите стримы, не здымайце людей в штатском». Я просто нават заклікаў да сумлення, таму што, ведаеце, я кажу, ну можна ў любым месцы затрымліваць, там на выхадзе з КПП, там дзе заўгодна. Вот тут дзіцячая пляцоўка, бачыце? Вот на вачах у дзяцей, ведаеце, я ім казаў, што ў нармальных краінах это злачынства просто. Калі на вачах у дачкі цягнуць бацьку ў міліцэйскі этот мікроавтобус. Сябры, я спадзяюся, што Зміцер Дашкевіч таксама будзе на свабодзе до конца канцэрту. Прыходзьце. Вось гэтыя рэчы яны робяць, каб у тым ліку вот на свабодзе стріме было і ў мяне. Бачыце, пры стріме, што тут затрымліваюць людзей, не прыходзьце. Но будзем разам. Ну давайте все ж таки казаць, што мы годныя людзі, што мы не баімся. Ну і прыходзьце, НРМ яшчэ будзе. Я спадзяюся, што Змітра Дашкевіча мы дачакаемся до конца гэтага мітынгу. Это Віталь Рымашэўскі, які некалькі колаў гонару з міліцэйскім аўтобусіку так праехаў. Я хотел сказать, что еще затрымлівалі яны тут на вачах у дачкі, и это просто, ну, как бы, да, жестко вельмі цягнули, без всяких консультаций, и везли в нейкім кірунку невядомым. Потым по рации вось ім сказали вернуть мяне, подвезли до КПП и до одного з пропускных пунктов, и подошел этот человек штатским, их начальник, и сказал, что попросил не здымаць супрацоўнікаў штатскім, потому что я вел вельмі шмат стрімаў зараз і здымаў Зміцера, ну, патрабаваў, каб выпусцілі Змітра Дашкевіча, ну і сказаў, што гэта з'яўляецца правакацыяй, нібыта вось калі здымаеш людзей в штатскім, гэта з'яўляецца правакацыяй, якім чынам правакуе міліцыю. Хаця я лічу, што, па-першае, правакацыя затрымання Зміцера Дашкевіча. Я спадзяюся, ён будзе на свабодзе сёння яшчэ до конца канцэрта. Это залежыць, дарэчы, ад вас, колькасці людзей, которые прыйдзе. Па-другое, ну это просто, ну, несумленно, хлопцы. В штатскім, не в штатскім. Да знаете, па якія бакі барыкад вы не былі, у нас дзеці ва ўсіх. Затрымліваць каля дзіцячай пляцоўкі дарослых. Ну, вы думаеце, напэўна, што менш беларусаў нас падтрымліваць стане, беларускую хрысціянскую дэмакратыю, Змітра Дашкевіча? Не. Я веру ў Беларусь, у беларусаў, што ад такіх рэчаў толькі больш будзе ненавісці да ўлады, ну і больш падтрымка дэмакратычным сілам. Віталій Рымашэўскі, дзякуй. Ну, як мы меркавалі, што вось гэты стрым, калі была спрэчка ў яго з міліцэйскімі начальнікамі ў цывільным, відаць, ён і стаў прычынай таго, што спачатку затрымалі, а потым врэшце як арганізатара вызвалілі, таму што ён мусіць забяспечыць парадак тут. А ствараюцца ачагі, скажем так, канфрантацыі і несвяточнасці. Скажыце, Наста, нешта міліцыя вам патлумачыла пра Змітра? Я не размаўляла з ім. Вы не размаўлялі? Просто Я себе в жыцці столько наговорилась, что уже. Вы просто будете чакаць. Як доўга вы тут яшчэ пабудзеце? Ну, до конца побуду уже. До конца побуду, там поглядим. Уже, ну, будем спадзявацца, што з'явіцца ён тут, каб да хаты паехаць на святочную вячэру. Так. А што у вас на святочную вячэру? Завтра святочная вечера. Завтра будзе святочная вячэра. Добра. Дзякуй вам вялікі. Наста, трымайцеся. Чакаем, чакаем Змітра, і мы абавязкова з ім пагутарым, калі ён вернецца сюды да канца імпрэзы. І калі не, ну. Ну што, працягваем свой рэпартаж, і сапраўды такія падзеі, як затрыманне апазіцыйных палітыкаў, адбываюцца вось тут, на дзіцячай пляцоўцы, на вачах у дзяцей, родных дзяцей гэтых палітыкаў, Віталя Рымашэўскага і Змітра Дашкевіча, і іншых дзетак, якія прыйшлі пазабавіцца са сваімі бацькамі на гэтым свяце, з беларускамоўным клоунам, пагуляць у нейкія гульні, адчуць свята, паслухаць музыку, але тут вось гэта сапраўды азмрочвае. На жаль, улады не зусім правільна робяць міліцэйскія. Ну, але гэта не першы год і не першы выпадак, калі такое адбываецца, так што навіны вялікай у гэтым няма. Так, мы тым часам працягваем стрым. Слухаем, як пяе берасцейскі гурт «Дай дарогу». Пасля яго таксама чакаецца невялікі мітынг, не выступоўцы нейкія будуць, і будзе гурт НРМ. Вось на уваходах, на такіх чэкпоінтах людзі яшчэ і выходзяць, і заходзяць. Гэта значыцца не знаць, што ўсе увесь час адбываюць падчас свайго святкавання. Пабылі некалькі, пайшлі, новыя прыйшлі. Само святкаванне будзе доўжыцца фактычна каля 6 гадзін. Вось, пакуль светла і арганізатары збіраюцца да 18:30. Хорошая песня, она будет очень даже кстати. Да. Половина. Половина всё. Спасибо. Ну тогда за встречу, друзья. Хороший повод, да. Ну, давайце падыдзем бліжэй да сцэны, паслухаем яшчэ крыху музыкаў. Гурт «Дай дарогу» з Берасця на сцэне. Итак, всем те, кто на съемочке. Колбаса на акции, нам главное успеть. Завтра доллар может быть уже по 76. Один раз такое в жизни даром отдаю. А я по-любому нужно брать, пока дает. Мама есть деревня, если у нее кабан. Холодильник полный будет 20 килограмм. Танцует поле, катапана наберем. Саня, не волнуйся, не умрем. Лишь бы нам за съемную хату не подняла хозяйка квартплату и носками зарплату не выдали, а то будем глотать костыли. Весна уже и скоро урожай. Кукурузку собирай, грызи и загорай. Цены устаканятся, протянем как-нибудь. Ремешки потуже нужно только затянуть. А скоро уже выборы и телек нам поет. Все будет стабильно, а у них наоборот. Но только доллары мы в баночки красиво закатаем и на Новый год разменяем. Лишь бы нам за съемную хату не подняла хозяйка квартплату и носками зарплату не выдали, а то будем глотать костыли. Ваши руки! Лишь бы нам за сраную хату ЖКХ не подняла квартплату и носками зарплату не выдали, а то будем глотать костыли. Ну факт ведь! Дякую. Ну, давайте еще о вашей мечте. Готовы? Ну, делаем. Для начала воду в ванной песка себе домой. Полчаса на тропике, все елками запалим. Сомиков запустим, пусть ныряют вместе с нами. Поменяем лампочки, найдем автозагар. Есть обогреватель, значит, будет солнечный угар. Позвоним родным, пускай послушают прибой. Вот она, фортуна, мы покончили с мечтой. Мальдивы, страна, водопад красивый. Сено, вентилятор, сила. Крабовые палки, пиво. Вот вам ваши перспективы. Motherfucker! Никаких загадок, все вообще легко понять. Постараться для себя и в жизни что-то поменять. Хоть бы кто на самом деле, все только болтают. Но под лежачий камень океан не затекает. Ни здоровьем, ни баблом не надо рисковать. Если нету тачки, на худой конец мешков набрать. Все, наверное, думают, что я вообще блефую. Очень-очень страшно. Пароходом тоже могут все. Короче, созвонились. Как же нам на самом деле? Мы працягваем наш рэпартаж з сквера Кіеўскага ў Менску. Тут адбываецца канцэрт і святкаванне угодкаў БНР. Вось і мы бачым, як палітык з Рух за свабоду Юрась Губарэвіч працягвае перамовы з міліцыянтамі у цывільным наконт вызвалення Змітра Дашкевіча, затрыманага ўжо фактычна гадзіну таму на дзіцячай пляцоўцы ад жонкі і дзяцей. Вось, Юрась, раскажыце, штосьці вы дамовіліся з гэтымі супрацоўнікамі? Ну, па-першае, мы патрабуем па-ранейшаму, каб нікога з прысутных не затрымлівалі. І недавно прайшла інфармацыя пра затрыманне Віталя Рамашэўскага. Па іх звестках ізноў ён не быў затрыманы, па нашых звестках, што ўсё ж такі его садзілі ў машыну, некуды адвозілі, але пасля выпусцілі. Тое ж самае мы патрабуем, каб было дачыненне да кожнага. Тут няма правапарушальнікаў. І Зміцер Дашкевіч таксама такім не з'яўляецца. І на дадзены момант нічога не вядома пра тое, дзе ён знаходзіцца. І наша патрабаванне, каб ён вызвалены быў, каб ён быў тут разам з намі на свяце. Но міліцыя ізноў как бы адмаўляецца даваць нейкія каментары, робіць выгляд, што яны нічога не ведаюць, нічога не разумеюць. От пытанне, за што мы плацім грошы. Я думаю, што это адзін з кіраўнікоў штаба аховы сённяшняга мерапрыемства. Сябе яны не называюць, хаця абавязаны былі гэта зрабіць. Но я думаю, не цяжка будзе пасля высветліць ягоную асобу. Пытанне яшчэ прэтэнзій да нас па колькасці. Яны лічаць, што мы значна перавысілі тую колькасць людзей, якая першапачаткова падавалась заяўцы. Нагадаю, што і ў Менску, і ў Гародні арганізатары мерапрыемства вырашылі падаваць да 1000 удзельнікаў, бо гэта залежыць ад гэтага сума аплаты. Но і от міліцыя ўжо з самага пачатку мерапрыемства гаворыць, што ў нас вялікае перавышэнне і, напэўна, давядзецца даплочваць. Но будзем разбірацца ўжо па завяршэнні. А за паездку Рымашэўскага і за затрыманне Дашкевіча таксама даплочваць? Ну, вось на што ідуць, на жаль, нашыя грошы. Бо замест таго, каб рэальна займацца аховай правапарадку, сачыць, каб не было нейкіх эксцэсаў, яны іх самі ствараюць. Вот такімі дзеяннямі яны самі ствараюць тут правакацыі. Зразумела, дзякуй. Будете яшчэ дамагацца нешта зрабіць? Так, канешне. Будзем высвятляць лёс Дашкевіча, ну і Прыватнасці спрабаваць дамагчыся нешта ці ад іх, ці ад тых, хто, ну, рэальна хаця б можа взять на себя хоць нейкую адказнасць. Начальнік міліцыі Менска ці хто там? Цяжка сказаць, бо не прадстаўляецца, не называецца. Недаступны начальнік, не? Хтось кіраўнік? Таксама Максім Грышчанка, які ад пачатку кантактаваў з намі на этапе падрыхтоўкі, гаворыць, што ў яго сёння ці то выходны, ці то што, яго тут няма. Зразумела. Юрась Губарэвіч, кіраўнік руху «За свабоду», адзін з арганізатараў цяперашняга вось святкавання, працягвае перамовы з міліцыяй, якая не называецца, вось яны стаяць у цывільным. Вот. І нічога не ведаюць пра лёс Дашкевіча і, наадварот, маюць прэтэнзіі да арганізатараў святкавання, што яны перавысілі норму ў 1000 чалавек, бо ад гэтай нормы залежыць аплата міліцэйскіх паслуг. Нягледзячы на тое, што падаткаплатнікі і аплачваюць працу міліцыі не толькі на гэтым мітынгу, але і агулам, а фактычна прыходзіцца два разы плаціць за адны і тыя самыя паслугі. Ну і калі можна назваць паслугамі тое, што адбываецца са Змітром Дашкевічам, з Віталём Рымашэўскім, і вось гэтымі затрыманні, гэты ўціск, запалохванні на вачах у іхных дзяцей. Если ты еще живой, ты будешь мой герой. Ты будешь мой герой. Ты будешь мой герой. А мы давайте тым часам яшчэ разок пройдземся па асноўных мясцінах, асноўных кутках вот гэтага сквера, дзе адбываюцца, ну, розныя імпрэзы. Вось паглядзім, як дзеткі весяляцца пад кіраўніцтвам беларускамоўнага сімпатычнага клоуна. Так? Они гуляюцца з балёнчыкамі, запускаюць мырныя бурбалкі, гуляюць у розныя фокусы. Бел-чырвоныя такія белыя балёнчыкі. Сярод гэтых дзетак гуляюць і двое дзяцей Змітра Дашкевіча, затрыманага міліцыяй, якая, аднак, не прызнаецца вось у тым, што затрымала. Лёс яго не высветлены, але 6 чалавек яго павезлі в гэтыя аўтобусы. Можа, ўжо недзе ў пастарунку, магчыма. Ён быў затрыманы пасля таго, як сказаў непрыемныя словы для беларускіх уладаў, для кіраўніцтва міліцыі, для цяперашняга кіраўніка Беларусі, які ён назваў самазванцам. Вось, ну і пасля гэтага міліцыя затрымала. А таксама затрымала аднаго з арганізатараў святкавання Віталя Рымашэўскага, які вёў стрым, паказаў вот гэтых міліцэйскіх начальнікаў у сваім стрыме ў Фейсбуку, і гэта яны палічылі, не зусім аргументаваным, абгрунтаваным, і таксама на нейкі час затрымалі яго, павазілі ў міліцэйскім уазіку вакол тут сквера, але потым вырашылі ўсё ж адпусціць яго. Яшчэ паўтары гадзіны такое будзе святкаванне паводле пляна арганізатараў. Тут збіраюць таксама грошы на курапацкія крыжы. Мы можам паглядзець, колькі там насыпалі. Крыху людзі насыпалі, пяцёркі, дзесяткі ахвяраванні на курапацкія крыжы. Я думаю, што і мне можна таксама памагчы. Вось. І там працягваюцца розныя імпрэзы. Паказвайце. Давайте я таксама унесу сваю лепту у курапацкія крыжы. Там сапраўды разбурэнне ідзе крыжоў у Курапатах. Яны, невядомыя людзі, ламаюць гэтыя крыжы. Таксама невядомыя паганьваюць помнікі, у тым ліку помнік ахвярам габрэям. Вось, і такія прыкрыя інцыдэнты адбываюцца. Была разбітая лава Клінтона. прэзідэнта Злучаных Штатаў, які адкрыў яе ў 94 годзе. Вось і са сцэны тут палітыкі заклікалі бараніць Курапаты, у тым ліку і ад вандалаў, і бараніць ад рэстарацыі «Паедзем, паедзім». Палітычныя партыі вось тут працягваюць працаваць з патэнцыйным электаратам. Міліцыянты ўжо заявілі, што тут было больш за 1000 людзей і нібыта трэба будзе больш заплаціць. Ну, сапраўды некалькі тысяч чалавек прайшло праз гэтую пляцоўку. Было шмат музычных гуртоў, выступаў. Вось. Давайте яшчэ паглядзім, як выглядаюць кніжныя шэрагі і всякая сімволіка. Ці распрадалі, ці раскупілі. Ну, прынамсі, шашлык ідзе неблага. Бачым, што фудкорт працуе. Можна тут падсілкавацца, і людзі гэтай магчымасцю карыстаюцца. П'юць гарбату, п'юць каву, ядуць шашлычкі. Дыскутуюць, абмяркоўваюць апошнія навіны і падзеі. Мне чамусьці хочацца спытаць прадаўцоў кніжнай прадукцыі, як разыходзіцца яна, ці бяруць літаратуру, прысвечаную гадавіне Беларускай Народнай Рэспублікі. Шмат, бачыце, літаратуры, кніжак, беларускамоўных часопісаў, дзіцячых, дарослых, гістарычных, навуковых, рознага кшталту. Тут і гісторыя Расіі, якая выйшла на беларускай мове. Тут і Леў Сапега, вялікі беларус. Вось так, гэта свежыя ідуць успаміны Станіслава Шушкевіча пра тое, як ён удзельнічаў у палітыцы Савецкага Саюза і ў развале гэтага Савецкага Саюза. Вось і Лявона Баршчэўскага кнігі, і дзіцячых вельмі шмат. Вось. Так. Скажыце, як гандаль ідзе кніжкамі? Выдатна. Добра прадаюцца, людзі цікавяцца вельмі добра. А чым найбольш? Гісторыя найбольш, і мастацкай літаратурай. Дзякуй вялікі. Бачыце, прадаўцы кажуць, што выдатна разыходзіцца. Дзякуй, са святам. Разыходзіцца літаратура, асабліва гістарычная. Вось. Мы на пачатку нашай трансляцыі размаўлялі з выдаўцамі «Архэ», дык я хацеў спытаць, як тут пайшоў гандаль, распрадаліся кніжкі і што пайшло? Вельмі добра і пайшоў гандаль. Мы ўжо набліжаемся да круглых адзінак, як у плане выручкі, так і ў плане колькасці прададзеных пазіцый. А лідары сёння гэта... Але што у нас лідары? Гэта апошні нумар нашай гісторыі з Касцюшкам на вокладцы. Таксама «Архэ», апошні нумар не слаба прадаецца, ўжо так, не найгорш. А з кніжак на гэтым развале, то гэта кніжка «Балахоўцы», Дарота Міхалюк, ля вытокаў беларускай дзяржаўнасці, а таксама кнігі пра вайну Александр Бракель, Баранавіччына і Богдан Мусіл, «Савецкія партызаны». Слухайце, хочу сабе такую. Колькі это каштуе? 5,50. Ну вось скарыстаюся нагодай такой, дык я таксама сабе набуду часопіс. 5,50 трэба заплаціць. Вось. Я гэта яшчэ не чытаў, а папярэднія, канешне, чытаў. Люблю, падабаецца. Так. Чаму не скарыстацца такой магчымасцю купіць свежы часопіс нашай гісторыі? Бачым, што калі паглядзець на уваход людзі яшчэ заходзяць, прыходзяць, знаходзяць сабе занятак, не толькі музыка. Вось, давайте мы вернемся бліжэй да сцэны. Там, канешне, вельмі гучна, там цяжэй камунікаваць, але там асноўная падзея. Вы бачыце, як эмацыйна рэагуюць людзі, прысутныя на выступ гурта «Дай дарогу», як яны махаюць рукамі. Вось, бачна, што контакт у іх ёсць з музыкамі. Ці ў музыкаў ёсць кантакт з публікай вельмі добры. Давайте мы таксама бліжэй падыдзем і паслухаем яшчэ гурт «Дай дарогу». Окей. ставишь точки. Правильно, Саня, колхозу. Чтобы мотыгой быстрее гребли. Каждому тяпку, лопату, ведро. Чтобы крестьянам еще веселее было. Эти барыги совсем гляньте на жопы, какие отъели. Много жуют дорогой колбасы. Знаю, что делать налогом души. Мы с тобой, Саня, дадим еще жару. Будем плевать текилы на пару. Слушай меня, и все будет окей. Мы с тобой, Саня, еще поиграем в караоке. Будешь у нас властелином вселенной. Ведь у тебя королевские гены. Яшчэ будзе легендарны гурт НРМ. Ну как, она я замотала? Это знаю. О, посмотри только, не ошибись. И будет у нас, Санек, все зашибись. Если какие проблемы, звони. Сам понимаю, дорога еще впереди. Неграм Юпитер, индейцев на Марс. Пусть похохочут, теперь они с нас. А гурьбой на Камчатку мы, бородаты, научим порядку. Им что-то надо, ты приоткрой, Саню, шире глаза. Я просто уверен, что это планета твоя. Еще раз со святом, друзья. Вельмі дзякую. Сябры, вас відчувають тільки що гурт «Дай дорогу» дав такі цудоўны энергічны экспрэсію, а вы нешта маўчыце. Дзе вы? Дзе ваши ручки? Дай дорогу! Дай дорогу! Дай дорогу! Беларусь! Сябры, усім прыемнага настрою! А цяпер на гэтай сцэне з'яўляецца, ну, другія музыкі. Сёння у нас яшчэ будзе адзін такі гурт, усе вы яго ведаеце. Но напрыканцы, канешне, будзем ставіць гурты ўжо такія дыназаўраў, да, айчыннага рок-н-ролу. Але аб гэтым трышку пазней. Цяпер на гэтай сцэне я запрашаю старшыню Беларускай асацыяцыі журналістаў Андрэя Бастунца і Аляксандра Ярашука. Апладысменты вашы бурныя! Вітаю, шаноўнае спадарства. Са святам усіх. Сёння я неяк узгадаў, як мой сталейшы сябра сказаў, што ў савецкія часы ён нават і думаць не мог, што будзе жыць у незалежнай Беларусі. Але сёння гэта ўжо факт, якому больш за чвэрць стагоддзя незалежная Беларусь. І тым не менш гэты факт трэба сцвярджаць кожны дзень. Я лічу пагрозай Беларусі, незалежнасці краіны тое, што на беларускім тэлебачанні 60% перадач гэта праграмы расійскай вытворчасці. У той час, калі Крэмль хоча прымусіць бачыць нас саміх праз акуляры крэмлёўскія, нашыя тэлебосы спрыяюць гэтаму. Я лічу пагрозай незалежнасці беларусаў, незалежнасці беларускай дзяржавы тое, што на незалежных журналістаў аказваецца вельмі сур'ёзны ціск. І мінулы год, і гэты год гэта толькі сцвярджаюць. Тут і тыя крымінальныя справы супраць блогераў, якія сёння ўзгадваліся, і ганебная справа Белта, я думаю, вы усе памятаеце, што гэта такое было, і пераслед журналістаў, якія супрацоўнічаюць з замежнымі медыямі, і справа супраць кіраўніка агенцыі «Белапан» Алеся Ліпая, які, дарэчы, год таму выступаў на гэтым свяце, але заўчасна сышоў з жыцця, і я думаю, гэта таксама на сумленні тых, хто узбудзіў справу супраць яго і супраць інфармацыйнай агенцыі, якую ён узначальвае. Незалежныя медыа з'яўляюцца часткай незалежнай краіны, неабходнай часткай, неабходным складнікам. Вольнае слово можа быць і мусіць быць толькі ў вольнай краіне, але і вольная краіна можа быць толькі з вольным словам. Жыве Беларусь! Жыве вольная Беларусь! Жыве вольная дэмакратычная Беларусь! Жыве! Мяне тут назвалі, але не растлумачылі, чым я займаюся. Я старшыня Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў. Са святам! Лепшыя ў свеце людзі! Беларусы! Са святам лепшыя з беларусаў, якія сабраліся тут! Са святам, Днём Волі! Паважаныя сябры, я не ведаю, ці адчуваеце вы, якая канцэнтрацыя волі, свабоды вось тут, на гэтым месцы? Я думаю, адчуваеце. Я цудоўна адчуваю. На парадак раз у 10 больш, чым у любым другім месцы нашай сталіцы, Менску, у любым другім месцы нашай краіне, роднай Беларусі. Што з гэтага выцякае? А выцякае вельмі простае. Для таго, каб жыць нам у вольнай, незалежнай, дэмакратычнай Беларусі, нам трэба вось гэтае месца, канцэнтрацыю волі гэтага месца перанесці на ўсю нашу краіну. Цяжка? Канешне, цяжка. Але хто, калі не мы? Дарагія мае, і мы гэта зробім! Мы будзем жыць у свабоднай, вольнай, незалежнай Беларусі. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Гэта выглядае, што апошні такі мітынг, які перад канцэртам гурта НРМ выступілі старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў і незалежных прафсаюзаў. Вось. Паважаныя сябры, нагадаю, што скора мы ўжо будзем заканчваць наша мерапрыемства, але пакуль яшчэ ёсць порах, яшчэ ёсць моц. Ну і, конечно, ёсць гурт, які ўжо з'явіўся на гэтай сцэне, амаль кожны з вас пазнаў яго. Дыназаўры рок-н-ролу беларускага. Ну, нехта, можа, ведае, нехта, можа, і не ведае гэтых хлопцаў, але я лічу, што па першаму акорду, па першай музычнай імпрэзе вы ўсе пазнаеце гэтай цудоўнай, амаль кожнаму знаёмыя песні. Нагадаю, што сабрана ўжо амаль 4,5 тысячы беларускіх рублёў. Гэта ўсё на пакрыццё выдаткаў, на арганізацыю канцэрта, на музыкаў, на ўсё, што сёння мы тут бачым. Калі у вас ёсць, і ўжо ўбачылі, конечно, калі у вас ёсць магчымасць, ахвяруйце, сябры, ахвяруйце, колькі ў каго ёсць. Ну, пажадана, конечно, паболей, але ў каго ёсць якая магчымасць. Усім добрага настрою, прыемнага вечару. Жыве Беларусь, вольная, незалежная краіна. Я вас не чую! Я вас не чую! Я вас не чую увогуле аніяк! О, вось час пачуў. Добра, беларусы, нацыя, краіна, незалежнасць, усё гэта пра нас сёння. Ну, насамрэч, вось такія хлопцы тут стаяць, нехта вось хто паблізу, але у каго дрэнны зрок, я вось, ну, нагадаю некалькі такіх строк. Калі раптам адчуеш камунальныя пахі. О, далей вы ведаеце. Я ведаў, што вы ведаеце гэтыя цудоўныя строкі, гэтую песню. Ну, наколькі я разумею, вы ўсе здагадаліся, што на гэтай сцэне з'явіліся... Хто? Не чую! Я вас не чую! О, вось так нешта я пачуў і левым, і правым гукам. Насамрэч, сябры, гэта культ, гэта традыцыя, гэта легенда беларускага року, гурт НРМ! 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 Ну, вось так будзем скандынаваць, які песні, калі пачуем знаёмыя песні, а песні ўсе будуць знаёмыя. Хлопцы ўжо тут літаральна парачку хвіліначак, і мы пачнем валіць проста такі моцна запампаваны пад добры настрой рок-н-рол. Ну, нагадаю, усім добрага настрою, жыве Беларусь, вольная Беларусь, незалежная, усім прыемнага настрою, прыемнага вечару. Усё у нас будзе добра. Пакуль гурт НРМ наладжвае свае інструменты, давайте крыху адыдзем. Мы абавязкова паглядзім гэты легендарны гурт і ягоныя хіты. Цяж цікава паслухаць і цікава паглядзець, як публіка будзе ўспрымаць гэта легендаў беларускага рок-н-ролу. Вось. Ну, тым часам давайте мы яшчэ, можа, з кім-небудзь пагаворым. Хаця, канешне, мяне хвалюе, ці адпусцяць Змітра Дашкевіча. Тут пагаварыў з некаторымі, пакуль была паўза, быў канцэрт, з некаторымі ягонымі паплечнікамі, палітыкамі. Ну, на жаль, няма пэўнасці і няма такога спадзеву, што удасца яго вызваліць да канца гэтай імпрэзы, да якой застаецца крыху больш за гадзіну. Цягам вось гэтай гадзіны мы яшчэ пакажам вам, як выглядае гэта пляцоўка, колькі людзей прыйшло, чым бавяцца дзеці, чым бавяцца дарослыя, што чытаюць і што купляюць. Вось, а таксама паслухаем выступ гурта НРМ. Дзякую вам за працу. Ну Добры вось да дзень. нас, бачыце, да нас самі падышлі. Добры дзень, як вас завуць? Мяне завуць Вольга. Вольга, вы адкуль? З Мінску. І чым займаецеся? Увогуле ці тут? Увогуле. Увогуле. Жыву, работаю, люблю. А чаму сюды прыйшлі? Чаму сюды? Таму што сёння праздник, сегодня День воли, потому что я беларуска, таму я здесь. Ну і вось, паколькі вы звярнулі ўвагу, што мы з Радыё Свабода і веды так і скажыце вашыя пажаданні, чтоб вы пажадалі, якое заданне далі б журналістам Радыё Свабода. Журналістам больш пытаць людзей, таму што нашы беларусы, яны такія вельмі, как это сказать по-белоруску, скромные, скажу по-руску, сціплыя, да. І вельмі шмат людзей баяцца выказаць сваю думку, а калі беларуса спросить, то ён адкажа. Калі не спросить, то не. Ну, якая ваша думка? Якая ваша думка, што трэба, каб свята было не толькі на гэтай пляцоўцы агароджанай, а на плошчах, на вуліцах, чтоб шанавалі сваіх продкаў, якія дамагліся незалежнасці ці дамагаліся незалежнасці БНР? Я думаю, трэба аб'яднацца часцей, не толькі на Дзень волі. Я думаю, гэта наша сіла. Калі мы аб'яднаемся, мы будзем сильными. Дзякуй вялікі, это была думка Вольгі з Менску, якая чытае і сайт Радыё Свабода, слухае і глядзіць Радыё Свабода і ўдзельнічала ў стрыме Радыё Свабода. Са святам вас! Ну, мы, бачыце, мы працягнем тады. О, пачаліся хіба ўжо хіты стары. Вяртаемся, пачаліся вельмі крутыя хіты гурту НРМ. Вось гэты гурт я ведаю лепш за ўсіх іншых, я і тут прагучалі і люблю вельмі. Партизаны пришли и меняли Киев, але нас не спинить, але нас не тримать. Это что Пра Дашкевіча пакуль нічога. Да, Віталь Рымашэўскі сказаў, што пра Змітра Дашкевіча інфармацыі пакуль няма. Партизаны, ясные браты, мы партизаны, с войной мы на ты. Мы партизаны, любим наш край, очистим наш край от чужинских край. И наши люди не предполуки расползутся на все, на четыре боки и будут родиму свою вызволять, стрелять под руки, скидать огники. Мы партизаны, ясные браты, мы партизаны, с войной мы на ты. Мы партизаны, любим наш край, очистим наш край, ай, zwei, drei. Самогонки за наши пуши, лесы и погорки, за вольный наш край, за конец войны. Мы партизаны, белорусские сыны. Мы партизаны, лесные браты. Мы партизаны, с войной мы на ты. Мы партизаны, любим наш край, очистим наш край. Ein, zwei, drei. Добрый день, с Днем воли вас! Живе! У вас тут крышечку холодновато для гитаров, тому мы будем подлаживаться, как не крivдить ваш слых. Наступная песня. «Тры чарапахі 2». Разлічана сур'ёзна паглядзець на гэты свет. Трэба мець цвярозы розум і спакой у галаве. Гэта сур'ёзна, добра ты позна. Мы проста дзеці, блукаем па свеце. Солнце нам светит, а ў галаве ветер. Калі ўласная кар'ера падымаецца ўгару, трэба дзякаваць Карнегі, Фройду, Шапенгауэру. Гэта сур'ёзна, добра ты позна. Мы проста дзеці, блукаем па свеце. Солнце нам светит, а ў галаве ветер. Цябе ў парадку, будзе добра ўсё з табой. Будуць грошы, будуць грошы, хлеба, гліна, перагной. Будзе добрая ўлада, будзе нешта на стале. Аптымальныя расклады, ты чагосьці не стане. Гэта сур'ёзна, добра і позна. Мы проста дзеці, блукаем па свеце. Солнце нам светит, а ў галаве ветер. Мы проста дзеці, блукаем па свеце. Солнце нам светит, а ў галаве ветер. Непрадказальнымі будуць учынкі, шматкаляровымі зробяцца хмары. Хтосьці прадскажа грабовыя сны, і будзеш ведаць, што ты хочаш, і будзеш самая светлая. Чистая. Сёння легендарны гурт НРМ спявае на сцэне святкавання Дня Волі ў Менску. Будзе яшчэ некалькі хітоў, мы здалёк будзем чуць. Ну, а давайце яшчэ. Одну хвіліначку, ну а цяпер мы запускаем гістарычны беларускі, па-сапраўднаму наш сцяг па вашым рукам. Эпагей такі гэтага святкавання, бел-чырвона-белы сцяг. Давайце будзем глядзець. Дзяўчаткі, давайце дапамагайце нам. Літаральна Гістарычны 10 сцяг. хвілін, і будзем прыцягваць імпрэзу НРМа. Сябры, усіх са святам! Пагналі! Жыве! Сябры, чаму скончыліся? Таму што, мабыць, будзе прадаўжацца імпрэза музычная. Ну, окей. Ой, давайце адыдзем адсюль крыху. Секунда. Ну, гэта хіба быў эпагей сённяшняга свята. Калі быў зняты вялікі бел-чырвона-белы сцяг і пайшоў над усім натоўпам, над усімі людзьмі, якія прыйшлі на гэтае святкаванне. Некалькі тысяч чалавек агулам за гэты дзень пабывалі. Міліцыянты нават палічылі, што зашмат прыйдзецца даплаціць за іхныя паслугі. Гэтак яны сказалі арганізатарам. Я пагутарыў з гэтымі арганізатарамі, што фактычна, праз некалькі дзесяткаў хвілін, калі скончыцца канцэрт гурту НРМ, будзе згортвацца гэтае святкаванне. Ўжо бачым, і сонейка заходзіць, дзеткі весяляцца. Гэта дзеткі з Змітра Дашкевіча, калі не памыляюся. На жаль, яны не могуць свайго бацьку. Ну, нас ад бацькі нічога не чуваць, так? Ну што, відаць, паедзеце, ўжо будзеце чакаць дома? Я думаю, што ёсць сэнс дачакацца канца мерапрыемства, паглядзім, а там уже о 19-й ёсць сэнс званіць ці ехаць у Раус. Які гэта раён? Цэнтральны. Цэнтральны? Тут Недалёка. недалёка. Паедзеце ў Раус, так? Ну, альбо буду званіць, буду глядзець па сітуацыі. Ну, вызваляць трэба. Ці прынамсі ведаць, Ну што да, там з ім. да. Ну, трымайцеся, Ну, таком дзякую. свята такое вдалося. Ну, Наста Дашкевіч чакае інфармацыі пра яе мужа, але ніякай інфармацыі яму не далі патэлефанаваць жонкі, выглядае жонцы, і не далі магчымасці закончыць гэта сённяшняе святкаванне. Пасля такой ён выступіў з крытыкай на адрас беларускіх уладаў, крытыкай жорсткай. Сцяг зараз у руках дзетак. Сцяг не згубілі. Да, просіць вярнуць. Бліжэй да сцэны назад сцяг зараз. Не чую. А што жыве? Ну так давайце ў гэтым темпе, вось сцяг едзе да нас. Пагналі! Так, у межах вось гэтай агароджанай тэрыторыі можна насіць сцяг. За межы я баюся, што пільна міліцыянты стаяць і глядзяць на гэта, за межы не дазволяць. Падчас леташняга святкавання стагоддзя Беларускай Народнай Рэспублікі каля опернага тэатру, калі хто выходзіў за межы загародкі з бел-чырвона-белымі сцягамі, міліцыя затрымлівала. Ну, але, напрыклад, учора ў горадні, калі адбылося святкаванне там, маштабнае святкаванне, было шмат людзей з бел-чырвона-белымі сцягамі, там ужо яны маглі вольна хадзіць па горадзе, і нібыта ніхто за бела-чырвона-белы сцяг не чапаў. Адна з удзельніц сёлетняга мітынгу, дэпутатка Ганна Канапацкая, паведаміла, што яна падрыхтавала і падала ў палату прадстаўнікоў закон аб тым, каб прызнаць вось гэты сцяг, пад якім была абвешчаная Беларуская Народная Рэспубліка і Рэспубліка Беларусь, 100 гадоў, адпаведна, 101 год таму і, адпаведна, у 91 годзе, это 28 гадоў таму. Вось, каб ён быў прызнаны гістарычнай культурнай каштоўнасцю і каб ім можна было вольна карыстацца не толькі вось на такіх агароджаных тэрыторыях, не толькі ў часе дазволеных акцыяў для дэмакратычнай супольнасці, для апазіцыі, але паўсюль, каб яго можна было вольна вывесіць на балкон, прайсціся па ім фанатам, і калі яны заўзеюць за сваю каманду. Таму што гэта гістарычныя колеры Беларусі, з якімі адраджалася і стваралася гэтая дзяржава, яны суправаджалі яе. Але цяпер в Беларусі дзяржаўнай лічыцца мадыфікаваная савецкая сімволіка. А за выкарыстанне старой дзяржаўнай, былой дзяржаўнай сімволікі, нацыянальнай сімволікі застаюцца людзі пад пагрозай пакарання. Арганізатары это святкавання казалі мне, што пасля выступу гурту НРМ будуць завяршаць ужо, развітвацца і дзякаваць удзельнікам і гледачам гэтага шэсця. Так што набліжаецца такім чынам наше святкаванне да канца. Вось, у цэлым яно было такім пазітыўным, святочным, даволі такім без інцыдэнтаў, за выключэннем некалькіх выпадкаў. Сярод іх два затрымання. Два затрымання палітыкаў Змітра Дашкевіча, Віталя Рымашэўскага. Віталя Рымашэўскага адпусцілі, Змітра Дашкевіча не адпусцілі і нават не далі магчымасці звязацца з жонкай Наста, якая тут знаходзіцца і якая не ведае, дзе яе муж. Магчыма, у пастарунку, магчыма, дзе яшчэ паедзе шукаць пасля заканчэння свята. А тым часам людзі працягваюць насіць вялікі бел-чырвоны-белы сцяг па вось гэтай тэрыторыі кіеўскага сквера. Вось, можа быць, з кім паговорым яшчэ, праўда? Вось, жанчына прыйшла з балёнікамі. Добры дзень! А дзе ваш бел-чырвоны-белы сцяг? Ці у вас такі гэта? Вось. Ага. А, ёсць. Такі маленькі. Раскажыце, як вашы ўражанні? Доўга вы тут былі? Сколькі часу? Хто вам спадабаўся з гуртоў? Каля часу мы. Каля адной гадзіны пабылі, да? Да, адна гадзіна, Хто так. вам спадабаўся? Вот, вось гэта. НРМ. Мы, да. Вы спецыяльна на РМ? Спецыяльна, да, ішлі. З дзеткамі? Вось, гэта Як? мой сын. Як завуць хлопчыка? Тимур. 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 Тры чарапахі любіш? Да, Ну? люблю. Да. Ён яшчэ не вельмі разумее, але ж, так, да, А жыве жывеце тут беларус. недалёка? Не. Дзе? Мы жывём на Бельскага. А, тут трэба было б Да, мы сюда добирались, на троллейбусе. Ехать сюда пришлось далеко. Як? Ехать сюда. Далеко. Ехать пришлось далеко. Для вас это свято? Так, свято. Свято, і вельмі цікаво. Цікаві гурти. І, на жаль, вельмі мало народу. Мало народу, так, виглядає народу. Учора ось у Городні було поболі. Мені так бачилося. Я там Глядели відео? Онлайн, да, онлайн Які глядела. глядели онлайн, який? Радіо Свобода. А, ось ви зараз удільничаєте в онлайні Радіо Свобода. Да, тоді привітання Аліні Радкевич. Я її ведаю, яна моя сестра. Ваша сестра? Да, моя кузина. Кузина. Ось, так, велике привітання. Добре, дякую вам велике, перекажемо обов'язково. Сподіваємося, що вона бачить свою сестру двоюродную у стрімі Радіо Свобода. Дякую велике. До побачення. Це було випадково, нічого не підстроєно. Просто пригожа жінка стояла з балоніками, я вирішив, з нею варто поговорити. Давайте ми ще поговоримо ось з гэтымі, з молодими людьми. Добрий день. Это ваша детка там на переде? Як вас Наша. зовут? Эльвира. Як? Эльвира. Эльвира, вы з Мінску? А, ну так. З Мінску. Скажите, калі ласка, вы сколько тут побыли часу? Насамрэч, не шмат, хвилин, напэўна, гадзіну. Гадзіну побыли. Так. Ну, сподобається вам? Так, падабаецца. Много людей, мало людей? Больш павінна было быць? Лічу, што павінна было быць больш, вядома ж. Але колькі прыйшло, толькі цудоўна. Спадзяюся, што наступным годзе будзе больш і далей таксама. Для вас это важное свято? Так, конечно, это свято моих близких, моих сяброў, моей семьи, мяне персонально, конечно. Свято моей краины. Дзякуй вам вялікі. Ваша дзетка ўжо недзе пабегла, трэба даганяць. Так, ну, там тата даганяе. А, тата дапільнуе. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Да пабачэння. Так, сапраўды даволі шмат людзей з дзеткамі. І дзеткі тут бегаюць. Ну, канешне, паслухаць гурты, пабегаць на такім свяце адно задавальненне для маладых людзей. Вось яшчэ ідзе адзін актывіст, ідзе малады чалавек. Можна вас на хвілінку? Добры дзень. А дзе вы такі сцяг узялі? Набыў у краме Сымбаль Бай. А, Сымбаль Бай. І што, многія маладыя людзі там купляюць такія сцягі? На жаль, не ведаю, але мне... Вашы сябры? Але не ведаю. Не ведаеце? Не. А дзе вы вучыцеся ці працуеце? Працую і вучуся. Адначасова, так? Адначасова, так. Ну, а як вот настрой сярод вашых калег, аднакласнікаў, аднакурснікаў? Ці для іх гэта свята, ці яны шануюць гісторыю Беларускай Народнай Рэспублікі, ці не ведаюць? Ведаеце, для мяне гэта свята, а для астатніх я лічу, што патрэбна гэта як-небудзь больш паказваць людзям, якія не ведаюць пра гэта свята, каб яны далучаліся да нас. А як это можна паказваць у відэо, у фота, у сайт? У інтэрнэце, увогуле, вось, неяк так. Добра, дзякуй вам вялікі. Дзякуй вам вялікі. Вось святы айцец ідзе. Добры дзень, як вам свята? Ну, цудоўна, добра. Я рады, што людзі сабраліся, і Бог спрыяе, надвор'е добрае нам даў. Так што свята ўдаецца. І ідзе ўжо не адзін дзень, ужо некалькі дзён, ужо адкрываліся выставы, ідуць паседжанні. Учора быў банкет, з канцэртам. Вот сёння свята, заўтра яшчэ, там паслязаўтра, будуць людзі, адзначэнні ідуць. Вот заўтра, напрыклад, зноў мы думаем сабрацца ўвечары пасля працы у кавярні на Бэнэраўскай 7. Гэта Валадарская 7, дзе ўжо ўстаноўлена па маёй ініцыятыве і просьбе ад Народнага фронту шыльда Шатэрнікава, першы варыянт. Зроблена галерэя айцоў БНР і іншыя творы, дзе адкрытая выстава у гэтай кавярні. І заўтра мы будзем зноў збірацца чарговым разам, спяваць гімны, спяваць беларускія песні, успамінаць айцоў БНР і святкаваць. Дзякуй вялікі, дзякуй айцам Дай БНР. Бог. Прыходзьце заўтра, Дзякуй. о 6 вечара. Да. Ну, заўтра так, трэба сказаць, што заўтра якраз і будзе гадавіна 25 сакавіка, 101 гадавіна абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі, прыняцця устаў трэцяй устаўной граматы. Гэта падзея адбылася на цяперашняй вуліцы Валадарскага, дом 9. Над гэтым будынкам пакуль яшчэ няма шыльды. У гонар гэтай значнай падзеі ў беларускай гісторыі яна была вырабленая, ўжо нават дзве такія шыльды былі вырабленыя, але ўлады менскія не дазволілі яе ўсталяваць, паставіць, павесіць на гэты будынак. Вось, ну, але гэта можа і не важна, не самае важнае. Калі-небудзь гэта здарыцца, але спадар, айцец, святы айцец паведаміў, што ў суседнім будынку ў кавярні ёсць унутры і партрэты айцоў БНР, і экспазіцыя, і шыльды ушанавання. Гэта будынак, гэтае месца ушанаванае. Бачна, што людзей становіцца меней, все-таки ўжо разыходзяцца. Некаторыя падыходзяць яшчэ, хто не быў, але пабыўшы пару гадзін, купіўшы там часопісы, налепкі, ці там што, людзі разыходзяцца, падходзяць новыя, але бачна, што все-таки заканчваецца ў цэлым такое святкаванне. Давайте яшчэ выкарыстаем гэтую магчымасць і пагутарым з удзельнікамі. Вось не магу не абмінуць вельмі прыгожым строі жанчыну. Добры дзень, а хто так прыгожа апрануты? У кого такія? Только что гукали весну. Вы весну гукали? Так, мы гукали весну в Вязнице, но, на жаль, вот так вот организаторы зрабілі, что сегодня и там, и там, и хотелось разорваться, и вот там погукали, теперь приехали сюда. Ну, як пришла весна туды к вам, у Вязанку? Пришла, мы нават Маргаритку бачили. Да. Так. И тут вы нам помогаете гукать? Ну, постараемся. Вы фольклорный гурт некий, так? Не, мы просто так. Просто так. А сами по себе гукаете весну? Сами по себе. И свободу. Будете гукать весну и свободу Обовязково. для белорусского народа, так? Конечно. Как вас зовут? Наталья. Наталья, дякую вам. А ваша дочушка? Вероника. Вероника. Со святом вас. Со Дякую, святом. вас Дякую, так само. велике. Дзякуй вялікі. Ну вось такім чынам людзі святкуюць, спяшаюцца, хтосьці спазніўся на пачатак, прыйшоў к канцу. Давайце мы же, можа, з каго-небудзь яшчэ з арганізатараў пагутарым, каб падвесці вынікі. Перш чым яны будуць абвешчаныя. Ну, перш чым яны абвесцяць ўжо, відаць, заканчэнне сённяшняга святкавання, можа, мы яшчэ мець эксклюзіўную магчымасць запісаць з імі інтэрв'ю у жывым эфіры. Ну і прапануем вам насалоджвацца прыгожымі відамі, прыгожымі дзеткамі, якія тут святкуюць, дзяўчатамі, якія прыгожа апранутыя, з бела-чырвона-белымі сцягамі сядзяць таксама, ўжо расслабіліся крыху, такое, відаць, цэлы дзень святкаваць напружана, але прыгажосці гэта не адмяняе. Прыгожыя ўборы, прыгожыя людзі. І ў цэлым удалае святкаванне, ў цэлым сімпатычнае, можа, менш маштабнае, ну, напэўна, менш маштабнае, чым летась, калі адзначаліся сотыя ўгодкі незалежнасці БНР, вялікі круглы юбілей, значная дата. Вось, але тым не менш гэта цікава. Цікава тое, што свята прыйшло ў Горадню учора, сёння ў спальны рэгіён Менску. Вось, не, магчыма, не на саму плошчу Вон-Галор, которую вельмі не любіць апазіцыя і любіць пасылаць туды ўлады побач, але тым не менш людзі з мясцовых вуліц таксама мелі магчымасць прыйсці, паглядзець. Тут жыве шмат людзей, шмат інтэлігенцыі беларускай. Вось так, таму і тут варта прынамсі выкарыстоўваць любую магчымасць. І, як сказалі арганізатары, яны хочуць і на наступным годзе арганізоўваць такія святкаванні ў Менску і ва ўсіх абласных цэнтрах. Прынамсі, такія намеры ёсць, а як ужо там улады будуць дазваляць, не дазваляць. Вось нікога з арганізатараў не бачу, недзе яны сканцэнтраваліся. З кім я яшчэ хацеў вельмі пагаварыць, і, можа быць, это паспрабуем, гэта з вядоўцам цяперашняй канцэртнай праграмы. Калі ён захоча, ён напружаны дзень правёў, не менш напружаны, чым я. Вось. Ці можна Івана паклікаць? Давайце мы яшчэ перагаворым з Іванам, які вёў эту сённяшні канцэрт. Вы яшчэ не скончылі сваю працу? Не, мы яшчэ не скончылі, але там сцэна, дах падае, дык нам пагэтуль патрэбна быць там на месцы. Ну, тады некаторы некалькі механічна, пра окей. сябе і пра гурт, які вы вялі сённяшні канцэрт цэлы дзень, але вы яшчэ Так, гэта спявалі. Так, спяваў Вас завуць трышку. Іван? Іван Помыц мяне завуць, я сябра Беларускай сацыялістычнай партыі «Грамада». Вось, ёсць у мяне таксама гурт, ён завецца «Нехай». Ну, спяваем такі класічны рок-н-рол, але ёсць прадпасылкі для таго, каб нейкі гістарычны момант учапіць у гэта ўсё. Ну і каснуцца актуальных тэм, якія таксама сёння хвалююць беларусаў, хвалююць мяне таксама, таму што я ў гэтай краіне жыву. Літаральна, што я магу яшчэ казаць? Вось, я люблю сваю краіну і хачу, каб беларуская мова жыла, каб яна набірала абароты і каб усё ў гэтай краіне было, супер насамрэч на 150%. І што вы адчувалі, калі на этой сцэне гаварылі такія добрыя словы і спявалі свае песні? Я адчуваў гонар за сваю краіну, я адчуваю тое, што сёння ёсць такія людзі, што беларусы, яны такія партызаны, маўчаць, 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 але калі ёсць магчымасць, а магчымасць ужо здаўна з'явілася, яны будуць гаварыць, яны будуць адстойваць свае рубяжы, яны хочуць, каб наша краіна была незалежная, каб я гэта не згубіла гэту якасць і была на самым высокім узроўні ў гэтым напрамку. Мы мірныя людзі, мы павінны сябраваць, мы хочам сябраваць з усімі, але без націску, але без нейкіх там гвалтаванняў. Не хочам мы гэтага, мы хацім жыць, кахаць і будаваць сваю краіну. Што ўжо ёсць, гэта прыўмнажаць патрэбна, прыўмнажаць патрэбна на вялікім узроўні. Ведаеце ўсё гэта. Я лічу, што ўсё ў нас атрымаецца. Дзякуй вам вялікі, удалага завяршэння. Добра, добра, добра. Дзякуй вам. Дзякуй За вялікі вам. святкаванне. За святам. Да пабачэння. Ну, вось такі эмацыйны, яшчэ шмат эмоцый захаваў вядоўца сённяшняй праграмы. НРМ тым часам спявае свае гіты. І мы бачым, як публіка рэагуе. Давайце яшчэ паслухаем гэты суперхіт гурту НРМ. Гэта апошні музычны гурт, які выступае са сцэны свята незалежнасці ў Менску, у Кіеўскім скверы. Гурт НРМ свае класічныя хіты выконвае на Менскім свяце незалежнасці з нагоды абвяшчэння незалежнасці БНР 101 год таму. Давайце яшчэ паслухаем адзін гурт. Гэта ўжо завяршэнне канцэрту. Калі сцены сціскаюць у пустым пакоі, і тэлеэкран паралізуе волю. За гарамі, за пушчай, за сінім полем я прымрою сабе краіну мною. Ностальгія і параноя, я цябе з табой параўнаю. Моя Мая, ці ты? Тепер раю, країну раю. Ностальгія і параноя, я тебе з тобою паралоною. Ностальгія, параноя, моя моя, и ты здесь моя, моя моя, и ты здесь моя. Пакуль грае гурт НРМ, а мы працягваем нашу жывую трансляцыю з Менскага свята незалежнасці ў кіеўскім скверы. І выглядае, што недзе праз паўгадзіну канцэрты, свята і мітынгі ўсё скончыцца і будуць разыходзіцца. І ёсць магчымасць пагутарыць з арганізатарам сённяшняй імпрэзы Юрасём Губарэвічам з руху «За свабоду». Юрась, падвядзіце вынікі, што ўдалося, што не ўдалося, які досвед вынеслі і які працяг? Я лічу, што свята атрымалася, бо пляцоўка была запоўнена фактычна цалкам. Вольных месцаў не было, людзі былі размеркаваны і каля сцэны, і каля фудкорта, і каля намётаў арганізатараў. Святочны радасны настрой, сонца надвор'е гэтаму спрыяла. Канешне, тыя правакацыі, якія зрабіла міліцыя, гэта затрыманне некаторых судзельнікаў, яны адбіліся на мерапрыемстве, бо пэўная частка, напэўна, атрымаўшы гэтую інфармацыю, вырашыла, што бяспечней будзе сысці. Таму тут зараз напрыканцы мы маем трошкі менш людзей, чым было на піку. Але па ацэнках міліцыі мы істотна перабольшылі заяўленую колькасць. Дзякую, Юрась. Ну што, да новых святаў, да новых сустрэч. Дзякуй вялікі вам за працу. Дзякуй вялікі. Мы тым часам дзякуем Юрасю Губарэвічу за добрую арганізацыю, цікавае свята. Яшчэ працягнем хіба некалькі хітоў, хацелася б паслухаць і даць вам магчымасць. Гурт НРМ. Цікаві самыя лепшыя хіты. Прыспеў, напэўна, час паветрам свабоды дыхі я. У незамернай праца ды сто неадкладных справаў, якія 100 разоў я адкладаў. Падымі мяне понад зямлёй, падымі мяне, сляпы абшар, падымі мяне над мітуснёй, падымі мяне паветраны шар. Казалі мне пра няўдзячны лёс і пра сумны фінал. Але тыкаў неба я, бачыў неба я канал. Падымі мяне понад зямлёй, падымі мяне, светлы шар, падымі мяне. Невялікі збой атрымаўся, прапала электрычнасць, і нават ледзь не звалілася сама сцэна тут надзіманая. І гэта вот такую сімвалічная песня «Падымі мяне па-над зямлёю». Людзі закрычалі: «Падымі мяне», сцэна паднялася. Так. Пабачым, ці адновіцца яшчэ электрычнасць, каб НРМ змог даграць, змог сваю праграму, тое, што яны запланавалі. Яшчэ некалькі хітоў мы маглі б пачуць гэтага легендарнага гурту. Вось, але як цікава было, калі знікла, ну, зноў, так, электрычнасць, тут яна з генератарамі забяспечаная за кошт генератараў, і вось заглох адзін з генератараў, няма электрычнасці. Вось зараз інтэнсіўна заводзіць. Давайте мы, можа, нават паглядзім, як гэта робіцца, што там. Можа, пойдзем паглядзім там, як ну, ратуецца сітуацыя. Добра, я буду каментаваць, што адбываецца ззаду. Там, знаете, так, завялі рухавік, генератар запрацаваў. Пайшоў. Не, зноў заглох. Ну, гэта было нешта неверагоднае. Піт Паўлаў разам з сваімі прыхільнікамі, слухачамі заспявалі акапела, без всякіх мікрафонаў, без усякіх музычных інструментаў. Шматгадовы хіт НРМ «Тры чарапахі». Сказалі, што зараз вот яно само, як зламалася, так само зараз і запусціцца. Над гэтым працуюць кампетэнтныя органы. Вот я уже чую. Ну, гэта сапраўдная кульмінацыя сённяшняга свята. «Тры чарапахі», заспяваныя усімі прысутнымі тут, і пры гэтым Піт Паўлаў яшчэ падказваў рукамі, як выглядалі чарапахі, як выглядаюць сланы з біўнямі, што там пад нагамі. Это было неверагоднае, канешне, відовішча. Можа быць, і нейкае такое больш значнае, чым гэта было б у шараговым звычайным выкананні. Это вельмі крутого хіта, аднаго з лепшых хітоў гурту НРМ. Піт Паўлаў спадзяецца, што ўсё яшчэ удасца завяршыць запланаваную праграму. Ну, нібыта зноў запрацаваў генератар, электрычнасць аднаўляецца, надзімаецца, паднімае паветраны шар у выглядзе з паўсцэны. О, так, Піт Паўлаў абяцаў. І яно рэалізавана. Музыка вярнулася. Ну что, в нашем списке осталась одна песня. Раз. Святло, гасі святло, па плечы снегу намяло. Ці то є снег, ці проста час змяняе свет, змяняе нас. Растуць дамы пасля дажджу, будуем мы сваю мяжу, будуем мы магутны мур, каб там схаваць сваю душу. Лёгкія, лёгкія, нашы далёкія, цяжкія, цяжкія, блізкія, нашыя светлыя, нашы памятныя, цёмныя, цёмныя, нашы штодзённыя. У цёмным сне, у светлых снах сказали мне, что ты моя. Ніхто не чый, усе свае, і кожны дбае пра сябе. І кожны сам сабе бальзам на раны я ночной порой. І мы глядзім бязглузды фільм, дзе кожны сам сабе герой. Лёгкія, лёгкія, нашы далёкія, цяжкія, цяжкія, блізкія, нашыя светлыя, светлыя, нашы памерлыя, цёмныя, цёмныя, нашы штодзённыя. Ой-ой, наша зла не придавуйся наши бой. Над нами страх, не придався, и мы живем. Снимайся зло, запальвай газ, уйдем до гостя, до. Снимайся зло, один зло, попляши снегу на нас. Лёгкие, лёгкие, наши далёкие, тяжкие, тяжкие, близкие, наши светлые, светлые, наши понятные, тёмные, тёмные, наши штодзённыя, лёгкие, лёгкие. Тяжкие, тяжкие, светлые, светлые, наши понятные, тёмные, тёмные, наши штодзённыя. Ну что, это была апошняя песня, и мы сваливаем. Демонстративно. Не, ну як гэта дэманстратыўна НРМ звальваюць акапельна, «Тры чарапахі» былі, да, а вось гуртом з электрычным гукам не было. Чаму так? Ну, некаторыя былі невыпадковыя моманты, конечно, да, і гэта просто генератор звар'яцеў ад такой зорнасці выканаўцаў. Сябры, гэта насамрэч так. Дах немного пашатнуўся, а генератор звар'яцеў. Усё мы зрабілі добрым ладам, і ўсё у нас добра і цудоўна. Ну, я лічу, хлопцы яшчэ павінны вернуться хотя бы на одну композицию. Ну, «Тры чарапахі», акапельна на НРМ. Ну что вы себе дозволяете, хлопцы? НРМ! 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 Вот хлопцы чакаюць, калі нешта вельмі чагосьці захацець, яно здарыцца абавязкова. Хлопцы ўжо тут, я лічу, што вы зразумелі, што наперад будзе якая кампазіцыя? Не, можа, не яна, але я вельмі спадзяюся, што гэта будзе кампазіцыя «Тры чарапахі». Так, сябры, слухаем, падпяваем не акапельна, у нас сёння ўсё добра, добрага настрою. Ну і калі у каго ёсць яшчэ магчымасць, ахвяруйце, ўжо сабраны каля 4500 беларускіх рублёў. Калі ёсць магчымасць у кагосьці, ахвяруйце, вон там на намётах ёсць скарбоначкі такія цудоўныя. Ну, усім добрага настрою і, конечно, чакаем імпрэз музычных яшчэ. Ну что, это хіба апошняя? Дарэчы, эта песня таксама ўжо нам не належыць. Яна належыць фанатам Батэя. Калі раптам адчуеш камунальныя багі, жыццё цябе можна каплю. Зразумееш тады, што тры чарапахі па-ранейшаму цягнуць зямлю. Калі выйдзеш у горад і залезеш у горы, і з людзьмі усталюеш кантакт. Зразумееш тады, і сёння, і ўчора наша месца на крок і так разам. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, сюрпрызаў не будзе. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Не было Галілея, ні Боба Марлея, не было Сальвадора Далі. Ні Леніна, ні Леннона, ні Карла Ліннея, а кіты чарапахі былі. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, сюрпрызаў не будзе. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Каб любіць Беларусь, нашу милую. Чакай, сюрпрызаў не будзе. Эй! Ніхто не чакае, і ты не чакай. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, сюрпрызаў не будзе. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, сюрпрызаў не будзе. Эй, ла-ла-ла-лай, ніхто не чакае, і ты не чакай. Ну что, мы яшчэ одну песню вам нарасход падрыхтавалі. Эта песня таксама не наша, не зусім наша, хотя мы ее все жыццё выконваем, и мы яе записали. Эта песня с народного альбома, и там вельмі простыя словы. Простыя словы, простыя рэчы, хлеб на стале, полымя ў печы. Гэта так проста, гэта так добра, як з галавою залезці на скуру. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Прысінкам сінім, зімовай парою, у доме бацькоўскім усё так знаёма. Ёсць чым сагрэцца, ёсць дзе схавацца, у доме бацькоўскім, у матчынай хаце. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Всё так надзейна, всё так грунтоўна, што тут дадаць, хіба што нічога. Можна жыць далей, дзень прыйдзе новы, дабранач, паненкі, дабранач, панове. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. З Днём Волі! Дзякую! Для вас сёння граў НРМ, натуральна. НРМ! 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 Малайцы! Другіх слоў у мяне, конечно ж, няма. Но, сябры, на жаль, наша мерапрыемства ўжо падыходзіць да лагічнага завяршэння. І на гэтую сцэну я запрашаю арганізацыю гэтага дзеяння, гэтага мерапрыемства. Старшыня Беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі Ігар Барысаў. Выконваючы старшыні Аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалай Казлоў. Старшыня Руху за свабоду Юрый Губарэвіч. Сустаршыні Беларускай хрысціянскай дэмакратыі Віталій Рымашэўскі і Вольга Кавалькова. Сустракаем, сябры! Дарагія сябры, што ж гэта за мітынг без рэзалюцыі? Таму мы яшчэ крышачку затрымаемся. 101 год таму айцы-заснавальнікі Беларускай Народнай Рэспублікі зрабілі першы крок да адраджэння незалежнасці нашай краіны. Праз стварэнне Беларускай Народнай Рэспублікі і аб'яўленне незалежнасці беларускі народ выказаў сваю волю аб стварэнні ўласнай дзяржавы. Беларусы заявілі аб сваім праве людзьмі звацца. Але сёння, як 101 год таму над Беларусію, пагроза страты незалежнасці. Аўтарытарная сістэма кіравання стварае глебу для карупцыі і бясправя, робяць нашу краіну слабой і ўразлівай перад знешнімі пагрозамі. Адсутнасць справядлівых судоў і сумленных выбараў пазбаўляюць грамадзян нашай краіны на годнае жыццё. Мы заяўляем аб тым, што толькі беларускі народ з'яўляецца адзіным надзейным гарантам незалежнасці. Мы патрабуем свабоды і павагі для кожнага беларуса, незалежнасці для Беларусі. Мы патрабуем рэформы судовай сістэмы дзеля абароны грамадзян ад карупцыі і беззаконня, правядзення свабодных выбараў, рэальна дзяржаўнага статуса беларускай мовы, забеспячэння права працоўных на годныя заробкі, пенсіянераў на годнае жыццё. Патрабуем гарантыі абароны маёмасці грамадзян і прыватнага бізнесу. Патрабуем выхаду Беларусі з АДКБ і дамовы аб саюзнай дзяржаве. Мы заклікаем усіх тых, каму дарага незалежнасць нашай радзімы, хто любіць Беларусь, далучыцца да кампаніі «Наш сцяг, наша мова, наша незалежнасць». Толькі разам мы абаронім нашу бацькаўшчыну, маці Беларусь. Разам мы пераможам. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Хто за тое, каб падтрымаць гэту рэзалюцыю? Калі ласка! Дарагія сябры, сёння журналісты пыталі, колькі тут было людзей. І я сказаў ім, што сёння было роўна 300 чалавек. Роўна 300 мужных хлопцаў і дзяўчат. Як 300 спартанцаў некалі спынілі навалу, спыніўшы гвалт над сваёй краіне, так 300 чалавек, кожны з вас, за которым стаіць 10 мільёнаў беларусаў, здольныя спыніць гэта безмежжа, гэты гвалт, который пануе над нашай краінай. Зміцер Дашкевіч, на жаль, дагэтуль не выпущены. Я зараз звяртаюся да міністра МВД персанальна Шуневіча. Магчыма, ён пакрыўдзіўся на словы Зміцера Дашкевіча. Ведаеце, гэта не па-мужчынску хапаць чалавека, бацьку на вачах у яго дзяцей. Я заклікаю да вас праявіць годнасць і вызваліць, каб Зміцер Дашкевіч сёння сустрэў вечар і ноч у сваёй сям'і. Свабоду Зміцеру Дашкевічу! Свабоду! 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 Сёння мы, яшчэ наш дзень не скончаны, мы будзем змагацца за вызваленне Зміцера Дашкевіча, будзем зараз звязвацца. Міліцыя дагэтуль кажа, што ён не затрыманы, будзем шукаць яго, я спадзяюся, што ён будзе на свабодзе. Апошняе, я дзякую вам. Сёння вы галоўныя дзеючыя героі гэтага свята. Сябры, і дзякую вам за падтрымку, дзякую за ахвяраванні, дзякую. Яшчэ не спынена падтрымліваць эту кампанію цягам 10 дзён, яшчэ прымаюцца ахвяраванні. Будзем разам. Жыве Беларусь! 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 Паважаныя сябры, і напрыканцы давайте разам выканаем гімн, духоўны гімн Беларусі под назвай «Магутны Божа». Раней вам былі розданы раздрукоўкі, хто не ведае слоў, хуценька прагугліце. Ну, я лічу, гэтыя словы ва ўсіх на слуху. Магутны Божа, ўладар сусветаў, вялізных сонцаў і сэрц малых, над Беларусяй ціхай і ветлай расы праменне свае хвалы. Дай спору працы у дзённай шэрай, на хлеб штодзённы народны край, павагу, сілу і веліч веры ў нашу праўду прышласць дай. Даю радлівай жытнёвым нівам, учынкам нашым пайшлі ў малот. Зрабі свабоднай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Зрабі свабоднай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Жыве, сябра, Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь вечна! Дзякуй вялікі! Свята не заканчивается, свята працягваецца. Завтра 25 сакавіка, менавіта гэты дзень была прынятая третья уставная грамота. Святкуем разам, святкуем на ўсіх пляцоўках і пабачымся наступны раз на такой вялікай пляцоўцы в цэнтры Мінска ў наступным годзе. І нас будзе нашмат болей, бо Беларусь у нашых сэрцах. Жыве Беларусь! С праздником, друзья! До новых встреч! Ну вось, падвялі вынікі арганізатары сённяшняе святкаванне. Яно доўжылася роўна, як яны абяцалі, 5,5 гадзін, пачалося ў 13 і закончылася ў 18:30. Ужо сонейка зайшло, і людзі пачалі разыходзіцца. Цягам гэтага святкавання выступіла некалькі гуртоў, я зараз могу палічыць, 5 гуртоў: «Водар», «Кас», «Няхай», «Разбітае сэрца пацана», «Дай дарогу» і «НРМ». Паміж гэтымі выступамі гэтых гуртоў адбываліся палітычныя выступы актывістаў апазіцыі, дэпутатаў палаты прадстаўнікоў ад апазіцыі, грамадскіх дзеячоў, мастакоў, людзей, якія маюць што сказаць пра свята Беларускай Народнай Рэспублікі, пра гадавіну, пра тыя падзеі, пра актуальныя моманты. Адзін з такіх выступаў, на жаль, скончыўся і затрыманнем. Зміцер Дашкевіч востра выказваўся з гэтай сцэны наконт цяперашніх беларускіх уладаў, наконт міліцыі, называў міліцыянтаў словам, якое, магчыма, ім не спадабалася, і быў затрыманы. Ён быў затрыманы на вачах у сваіх дзяцей і цяжарнай жонкі. І да гэтага часу і жонцы ён не патэлефанаваў, які ягоны статус, невядома. Апазіцыйныя палітыкі дамагаюцца даведацца, што з ім, і спадзяюцца, што ўсё ж вечарам яго адпусцяць. Вось. На нейкі час быў затрыманы адзін з арганізатараў гэтага свята, палітык Віталій Рымашэўскі. Ён спрабаваў высветліць, дзе ж Зміцер, і ў стрыме паказаў апранутых у цывільныя куратараў гэтага свята з міліцэйскага боку ці з нейкіх іншых органаў, якія не мелі такога жадання, каб іх паказвалі ў стрыме, і вось затрымалі на нейкі час Віталя Рымашэўскага, павазілі тут навокал пляцоўкі, ўсё ж вырашылі як арганізатара адпусціць. Цягам гэтага дня працавалі тут крамы па продажу сувеніраў, нацыянальнай сімволікі, беларускіх кніг, адзення з беларускай сімволікай. Быў фудкорт, вельмі цікавая была праграма для дзяцей у дзіцячым куточку анімацыі, працавала беларускамоўная клоун, і была сапраўды сімпатычная здесь праграма і таксама і для дзяцей. Гэта святкаванне адбылося ў другі дзень, у суботу. Перад гэтым аналагічнае свята было ў Горадні, у Калоскім скверы. Магчыма, оно было крыху больш шматлюднае, можа, менш шматлюднае. Такога спаборніцтва паміж арганізатарамі, хаця яно як бы адчувалася, насамрэч не было, бо гэтае свята, як прызнаваліся арганізатары, якія былі ў Горадні, Саранчук, напрыклад, у нашым эфіры, што гэта свята для ўсяго беларускага народа, для ўсіх гарадоў. І заўтра працягнуцца таксама ўрачыстыя імпрэзы, будзе ўшанаванне будынка, дзе была абвешчана Беларуская Народная Рэспубліка на вуліцы Валадарскага. Будуць нейкія імпрэзы ў клубах, у хатах. Свята якраз заўтра будзе і працягвацца на 3 дні. Як казалі арганізатары, яны спадзяюцца, што будзе працягвацца гэтае свята і праз год. То яны хочуць наладзіць адзначэнне чарговых 102-х угодах Беларускай Народнай Рэспублікі ў Менску, а таксама ва ўсіх абласных цэнтрах. Гэтае свята, якое мы бачылі учора ў Горадні, а сёння ў Менску, яно арганізавана на грошы звычайных людзей, на грошы тых, хто заплаціў праз інтэрнэт нейкія унёскі унёс, або хто тут заплаціў. Было вельмі мала часу, каб арганізаваць свята ў Менску, усяго 4 дні. І збор сродкаў ішоў, скажем так, даволі хутка, але сабралі яшчэ не ўсе патрэбныя грошы. Тут у скрынькі збіралі дадатковыя сумы, і яшчэ не хапае. Можа быць, хапае ўжо на тое, каб заплаціць міліцыянтам, але яшчэ патрэбна і пажарнікам, трэба і музыкам ганарар заплаціць. І гэтае свята было сапраўды арганізаванае чыста на народныя грошы. Віталь Рымашэўскі, арганізатар гэтага свята, які нейкі час быў затрыманым за гэта. Скажыце, вашыя высновы з усяго. Варта, годна? Ведаеце, Святочна. па-першае, дзякую. Дзякую всем, хто прыйшоў. Колькі было чалавек, я ўжо сказаў. Было роўна 300. 300 беларусаў, як некалі 300 спартанцаў, абаранілі Грэцыю ад навалы і гвалту. Так вось, сёння 300 беларусаў. Гэта сімвалічная лічба, за которыми стаяць 10 мільёнаў. Годныя хлопцы і дзяўчаты. Мы вытрымалі гэты фармат, і мы ўжо сёння абвяшчаем тое, што ў наступным годзе мы бярэмся за арганізацыю такіх мерапрыемстваў па ўсёй краіне. Ва ўсіх абласных гарадах будуць замоўлены такія ж свята. Зараз мы едзем па РУВД шукаць Зміцера Дашкевіча. Буду удзячны, калі вы мне патэлефануеце гэтак гадзінкі праз 3, таму што я думаю, што для мяне персанальна можа быць не ўсё скончана, бо вельмі разазліліся міліцыянты за тое, што я здымаў людзей в штатскім, которые вось Зміцера схапілі. І яны меня папярэдзілі, што менавіта за гэта я быў затрыманы. Я расцэньваю это як правакацыю. Што я хочу сказаць, што Шуневіч, напэўна, пакрыўдзіўся на словы Дашкевіча, але наступствы негатыўныя будуць для ўсёй краіны за тое, што затрыманы незаконным чынам вось адзін чалавек нават. Спадзяюся, ён будзе на свабодзе. Всё атрымалася, всё добра, цудоўна, нават лепш, чым я чакаў. За 3 дні немагчыма было арганізаваць. Это народнае свята на народныя грошы. Народнае свята на народныя грошы. Дзякую вам, сябры, усе. Дзякуй вялікі. Это Мы збіраем. Я нагадаю, што мы працягваем збіраць ахвяраванне, таму што музыкам мы заплацілі. Але застаўся яшчэ Міліцыянтам не заплацілі. Міліцыянты пачакаюць, але цягам 10 дзён нам трэба сабраць яшчэ суму на міліцыю і на Зеленстрой, на хуткую дапамогу. Сябры, далучайцеся, рахункі все дзейсныя, актуальныя. Можете персонально сустракацца, перадаваць арганізатарам грошы. Дзякую вам. Дзякуй вялікі. Это быў Віталій Рымашэўскі, адзін з арганізатараў гэтага святкавання. Давайте паглядзім, што это ўжо фактычна і завяршэнне. Людзі даволі хутка разышліся. Разышліся з бел-чырвона-белымі сцягамі, і некаторыя, я бачу, там пайшлі далей, трымаючы сцягі, але большасць іх згортвае, здымае з плеч, ну, таму што за межамі вось гэтай пляцоўкі, агароджанай такімі міліцэйскімі і звычайнымі такім плотам, вось небяспечна, пакуль яшчэ небяспечна хадзіць. Хаця, як на гэтым мітынгу сёння заявіла дэпутатка Канапацкая Ганна, што яна падае такі законапраект, каб прызнаць гэты сцяг каштоўнасцю гісторыка-культурнай, каб з ім можна вольна было б святкаваць і адзначаць розныя падзеі і не толькі у такіх загародках, а ў цэлым па краіне. Ну і на гэтым хіба мы будзем завяршаць нашу трансляцыю, якая доўжылася 5,5 гадзін, роўна столькі, колькі і было гэтае свята. З вами быў Валер Каліноўскі і Андрэй Рабчык, які вытрымаў цудоўна гэты марафон і паказаў вам самыя цікавыя моманты свята, самыя цікавыя інтэрв'ю, самыя цікавыя, прыгожыя спевы і песні. Мне асабіста найбольш спадабалася выкананне «Тры чарапахі» акапела, калі знікла электрычнасць і не працавалі мікрафоны, і Піт Паўлаў і ягоныя фанаты заспявалі гэты неўміручы хіт разам. Дзякую вам вялікі, з вами быў Валер Каліноўскі. Да новых сустрэчаў у эфіры.